Так, пачалі эфір. Я яшчэ спасылкі параскідваю пакуль. Добре. Такс. Так, пачалі эфір. Я яшчэ спасылкі. Такс. Уя. Так, Discord. X. Ну і здаецца ўсё. Ты там ужо Так, у разабралася? мяне таксама падаецца, ці ўсё, ці амаль усё. Зараз галоўнае не запусціць трансляцыю на Координацыйную раду. Да ладно, у вас там 5 чалавек сядзіць на трансляцыях. Слухай, ну калі нічога цікавага, калі нешта цікавае, то ўжо Так, вось, то напрыклад, ўжо адзін. выпадкова. Так. Ну ўсё, таксама пачнем. Напішыце пакуль гледачы на маім канале, наколькі добра нас чуваць. Так. Цікава. Так, ты ўжо запусцілася ў сябе? Зараз паглядзім. Не. Відаць, усё ж таки пачала трансляцыю на Координацыйнай радзе, але зараз праверу. Да, нічога страшнага. Не, ну так, можа. Новы вірусны контент. Так, неўраслоп. Окей. Старт. Блин, мне реально зараз панічка здарыцца таго, што я буду стрыміць на канал Координацыйнай рады зараз. Господи, боже мой. Ну там перыядычна ёсць спазненне, то бок нават калі пачынаеш трансляцыю, то яна пачынаецца. Ну я разумею, але ну просто звычайна ён бачыць як мінімум тое, што я ОБС запусціла, так ён мусіць мне паказаць, што нешта адбываецца. Шоу. Ну, альбо зараз просто у цябе тады правядзем. Так. Там же як будзе. Збяру сябе усіх вашых 5 гледачоў КР. Дзякуй. Яны Ты іх не развудзі, калі ласка. Яны больш ніколі не прыйдуць на вашы трансляцыі. Не, ласка, не. Хай людзі ходзяць. Ну, нехта ўжо глядзіць гэтыя трансляцыі. Ужо што вам замінае? Дайце людзям паглядзець трансляцыі Координацыйнай рады. Контент. Так. Лайф. Ну не. Просто нідзе нічога няма. Ну, цікава. Окей, давай я буду змагацца пакуль, а ты можаш пачынаць спакойна, калі што. Так, змагацца вось з рэжымам ОБС. Наш любімы занятак. Ну што ж, я тады вітаю ўсіх, хто паспеў ужо далучыцца да стрыму на маім канале. Спадзяюся, што я сабраў усіх лізіных падпісчыкаў ужо. Паколькі ў яе трансляцыя пакуль што не запусцілася, будзем спадзявацца, што гэта ўсё ж такі атрымаецца. Вось, я вітаю ўсіх на нашым традыцыйным эфіры, які мы праводзім па суботах. Сёння ў нас у гасцёх Ліза Пракопчык, кандыдатка ў Координацыйную раду з фракцыі, это ж фракцыя называецца, правільна, гэта не партыі палітычнай, менавіта фракцыя, з фракцыі моладзевы наступ. Вось, ну і пакуль што атрымліваецца, што сапраўды не я ў гасцёх у Лізы, а Ліза ў мяне, таму што ў яе стрым не працуе, то папрашу цябе распавесці нашим гледачам, хто ты, што ты, чым займаешся, каб у прынцыпе было б зразумела ім, пра што пытаць, пра што цікавіцца, над чым сцебацца і гэтак далей.
Так, мяне клічуць Ліза, мне колькі 27 гадоў. Вось з 18 гадоў я змагаюся з рэжымам. Вось пра гэта можна пытацца, даволі весела. Раней было весела, зараз не так весела, шчыра скажу. Вось. Волей судьбы апынулася ў Коардынацыйнай радзе, і нешта мяне гэтая справа засасала так, што я не пакуль не хочацца адтуль сыходзіць, пакуль мне гэта рэальна дае больш, падаецца, чым я даю Коардынацыйнай радзе, вось. І хацелася б неяк працягваць працаваць у Коардынацыйнай радзе, але хацелася б, каб і Коардынацыйная рада працавала, а не толькі я ў ёй. На гэтым, падаецца, ўсё. Я нават не ведаю проста, што людзі не ведаюць, а ўсю біяграфію я не ведаю, ці гэта мэтазгодна пераказваць. Да, ў прынцыпе, думаю, не. А я пра сябе распавяду. Вось я думаў, ты запусціш трансляцыю ў сябе, і я пра сябе распавяду. Все, ладно. Ну, можаш у мяне запытацца, я зараз запущу. Можаш у мяне яшчэ нешта запытацца тады, каб я не это. Што за мікрафон такі цудоўны? Значит, мікрафон Генезіс фірма, падаецца, польская нават. Не ведаю, ці яна, дарэчы, працуе, таму што я свой гук зараз не чую. Я падлучыла без аўдыёкарты. Купляла ў медыямаркеце, падаецца, 80 злотых каштаваў. У цэлым магу параіць. А ў мяне вось такі бімба-мікрафон. Бля, ён вельмі круты. Так, у яго 3 нагі. Блин, ну ён выглядае як рэтра-мікрафон з 50-х. Не, ён каштаваў $40, калі я яго купляў. Так, то бок у 2 разы даражэй. Я правільна разумею? То бок ты ў 2 разы больш багаты чалавек за мяне. Ну, хутчэй за ўсё так. Вось бачыш, якая ў мяне цудоўная белая сцяна за спіной, а ў цябе там так нешта такое. Сумнеўнага зместу. Так, на свалцы трошкі жыву. А што там за надпіс такі? Мы абавязкова што? Там вось напісана, мы абавязкова ёбнем, спадзяюся. Не, выжывем, просто выжывем. Ну, недалёкасяжныя нейкія мэты. Ну да ладно, карацей кажучы, ось... Это гледзячы ад таго, колькі ты збіраешся жыць, як бы. Я збіраюся жыць доўга, таму даволі доўгабегучыя, так, мэтам. Тэкс. Ну, распавядзі тады пакуль нашым гледачам, што такое выбары УКР, чаму гэта ў прынцыпе важна на твой погляд. Ну, як бы заўсёды вось пытаюся, чаму гэта важна. Я не ведаю, як бы ці важна гэта агулам, я не ведаю. Таксама я не ведаю, ці важна гэта для каго-небудзь, акрамя там нейкага жорсткага кор-актыву беларускай тусоўкі, так? Я лічу, што выбары важны, трэба на любых выбарах, у якіх ёсць магчымасць у любым выпадку удзельнічаць. Выбары Координацыйную раду агулам важна схадзіць і прагаласаваць за тых, хто вам падабаецца, каб не прайшлі ці прайшлі ў меншай ступені тыя, хто вам падабаюцца, не прайшлі тых, хто не падабаюцца. Вось і ўсё, як бы на гэтым ўсё. Калі гэта ігнараваць, яно нікуды не сыдзе, на жаль, яно нікуды не сыдзе, вам прыйдзецца жыць з вынікамі, з тымі рэзультатамі галасаванняў, якія ёсць, якія былі, як бы з выбарам, які зрабіў нехта іншы за вас. О Боже, падлучылася Гасподь всемагущий. Так, на тваім канале таксама? Зараз. Што ўжо ОБС хоць бы інфу перадае на YouTube. Ну, я нібыта бачу трансляцыю, так. Так, на нейкую, але все, больш я яе не бачу. Вау! Так, ну, стрым наладаў, гэта класіка. Ну, я нібыта бачу яе, але там не бачна нас. Але не бачу. Не бачна нас. Ты клікні на Discord. А зараз, напэўна, мусіць быць бачна. Так, все, я клікнуў. Зараз мусіць быць бачна. Так, праверым.
Окей. Ну, калі яно записываецца, я не ведаю, там гук. Спадзяюся, ёсць, вось я сябе і бачу ўжо. Цудоўна. Ну, значыцца, магу і пра сябе пару словаў сказаць. Так. Дякую. Я слынны ў ніжнім інтэрнэце пад нікнеймам Маргінез. Зваць мяне Владзімир. Я стрімер. У прынцыпе, гэта амаль што ўсё, чым я займаюся. На гэты момант там нейкая таямнічая рука на заднім фоне з'явілася, але спадзяюся, гэта... Это нормально, яшчэ ёсць людзі проста. Так. Вось, значыцца, я стрымлю, то бок я не ніякі відэаблогер, я вельмі рэдка раблю відэа, толькі па нейкіх сапраўды тэрміновых абставінах. У асноўным я стрымлю з самага пачатку сваёй кар'еры на Ютубе, я стрымлю, то бок праводжу прамыя трансляцыі па некалькі гадзін на раз. І гэты фармат не тое, каб усім адпавядае, але прынамсі маладая аўдыторыя нашмат лепей цягнецца менавіта да такога кантэнту, чым да кароткіх відэа. Ну, сапраўды, людзі любяць сабе паставіць нешта на фон, вось як у былыя часы гэта было тэлебачанне, сёння гэта падкасты і стрымы. І я менавіта такога фармату дзеяч, гэта хутчэй падобна на радыёвядучага, ведаеце, чым на блогера ці навінніка класычнага. Ну і на сваіх трансляцыях, уласна кажучы, я са сваімі гледачамі напрамую кантактую, чытаю паведамленні ў чаце, мы абмяркоўваем бягучую палітыку, абмяркоўваем нейкія палітычныя ідэалогіі. У нас на трансляцыях часта бываюць госці, з якімі атрымліваюцца такія напаў інтэрв'ю, напаў дыскусіі. Перыядычна... Стой. У меня просто агулам такое, а як ты вырашыў гэта рабіць агулам, так, вось пытанне. Як ты такі прачнуўся раніцай, такі, я буду стрымерам, ці як? І чаму вось у пэўны момант, я просто, я не сачу, прабач, калі ласка, але, вось як так сталася, што ты зацікавіўся менавіта беларускай палітычнай тусоўкай, так, і вось пра яе нешта яшчэ робіш, нейкія там стрымы? Ну, я зацікаўлены не тое, каб менавіта палітычнай беларускай тусоўкай, гэта пастолькі паколькі у мяне вельмі рознашорстныя госці бываюць на стрымах, то бок літаральна ад украінскіх добраахвотнікаў, там, беларускіх ва ўкраіне я маю на ўвазе, да людзей па тыпу Усава, па тыпу, там, не ведаю, гендерфлюіднага вертасексуала. У нас на стрымах нават быў саліст у гурту Гадстауэр. То бок сапраўды кантэнт вельмі разнастайны. Я не тое, каб знайшоў ужо сваю нішу канкрэтную, пад якую я хачу затачыць свой кантэнт, таму раблю ўсё, што атрымліваецца рабіць. Чаму менавіта стрымамі я пачаў займацца? Ну, на мой погляд, стрымы гэта такая ніша, шырокая ніша кантэнту, у якую можна адносна проста ўвайсці. Вам не спатрэбіцца ніякі монтаж высокага ўзроўню, вам не трэба праходзіць ніякія курсы. Усё, што вам патрэбна для таго, каб зрабіцца стрымерам, гэта танны мікрафон, адносна добры нейкі ноут ці комп, на якім можна стрыміць у прынцыпе. Ну і разабрацца, як працуе OBS. На мой погляд, нашмат прасцей, чым разабрацца, як працуе які-небудзь там Adobe Premiere, ці ў якіх вы там прыладах любіце мантаваць свае відосікі. Ці, напрыклад, скажем, нашмат прасцей, чым зрабіцца тыктокерам якім-небудзь, ці рабіць рылсы ў Instagram. Таму што гэта таксама трэба нешта прыдумаць, ідэю, трэба пакруціцца перад камерай, там патанчыць, пакрыўляцца, вось як беларусіяна. Гэта ўсё, ведаеце, кантэнт, над якім трэба старацца. І гэтае старанне у кантэксце беларускай медыйкі яны ў 99,9% выпадкаў не прыносяць вам ніякага профіту. Таму я лічу, што беларусы, ведаеце, яны павінны атрымліваць кантэнт, які яны заслугоўваюць. А пакуль што яны вось заслугоўваюць толькі мае стрымы. Власна кажучы, так. Я б тебе, як гэта, кіраўніком БТ прызначыла нейкім. Кіраўніком БТ.
Так, ну беларусы атрымліваюць той контент, як бы які Не, ну заслугоўваюць. БТ яно ж спансуецца, разумееш, не, у БТ іншая стратэгія. У БТ стратэгія, што беларусы заслугоўваюць такі контент, які захацеў беларускі рэжым. А ў мяне стратэгія вось літаральна вось на што надонацілі, тым я і займаюся. То бок мы, напрыклад, глядзім відэа на маіх стрымах, і гэта ну часта гэта асноўны контент. Мне замаўляюць нейкія відэа на прагляд. Гэта вельмі папулярны фармат на расейскамоўным Ютубе, на расейскамоўных стрымах, і я вырашыў рэалізаваць яго па-беларуску, таму што пакуль што з таго, што мне вядома, ніякіх падобных праектаў не ўзнікала. Ну то бок там людзі перыядычна ўзгадваюць стрымы Пальчыса, перыядычна хтосьці можа ўзгадаць, там не ведаю, больш бумерскі такі фармат стрымоў быў у Курэйчыка, калі ён таксама відосы глядзеў, але фактычна вось з моладзевай аўдыторыяй і ў фармаце стрымоў на пастаяннай аснове ніхто і не кантактаваў. Таму я карыстаюся яшчэ і тым, што аўдыторыя, якая пачне мяне глядзець і якой прынцыпова глядзець контент па-беларуску, яна замацуецца і будзе лаяльнай. Гэта перавага рабіць контент па-беларуску, таму што тваім гледачам, груба кажучы, няма куды падзецца і так. У іх няма асабліва выбару, акрамя таго, каб глядзець твой контент, твае трансляцыі. Круто ты придумал, реально. Пастка маргінеза. І я фармую, ведаеш, зараз такую хвалю ніжняга інтэрнэту, якая паступова захопіць усю беларускую прастору, таму раю або падрыхтавацца, або падпарадкавацца. Таму што гаўном закідае ўсіх. Так, паглядзім. О, не, дзякуй, не трэба. Гаўном тут закидываю я. Да ладно. Мы ж усе ведаем, што есці кал гэта не амаральна. Так я ж не кажу пра... Ну, так не, есці... не амаральна. Потому што я не ведаю, як на гэта ўвогуле нацянуць хоць нейкую катэгорыю маралі. Прабачце, я спрабавала пасля гэтага дыялогу з Яраславам. Ну, давай паспрабуем у рамках нашага дыялогу паразважаць на гэтую тэму, паколькі з Яраславам, выбачаюся, вы абмяркоўвалі такія бягучыя справы, там выбары УКР, а мы давай з табой паспрабуем глыбей трошкі капнуць, як сапраўдныя інтэлектуальныя контент-мейкеры. Вось што такое мараль у прынцыпе? Мараль гэта нейкая сістэма поглядаў для канкрэтнай папуляцыі людзей, якая вызначае, што рабіць прымальна ў гэтым грамадстве, а чаго рабіць нельга, што будзе асуджацца ў гэтым самым грамадстве. Адпаведна, мы не можам сказаць, што мараль гэта нейкая агульная, не ведаю, агульная катэгорыя, агульная, не ведаю, сістэма поглядаў, хіба што мы хрысціяне. Вось я, напрыклад, не хрысціянін, мне абсалютна цалкам адпавядае, што па ўсім свеце ў розных папуляцыях ёсць розныя ўяўленні пра маральныя і немаральныя ўчынкі. Вось, адпаведна, у канкрэтных грамадствах есці кал можа асуджацца або не асуджацца. Гэта можа быць маральным або немаральным учынкам, чаму б і не. Ну вось агулам, канешне, я згодная, але просто для мяне мараль і этыка абсалютна не падзяляльныя рэчы, так? Ну тыпу, ці этычна есць кал? Так, таму што, калі ты не прымушаеш нікога есць кал, ты не прымушаеш нікога глядзець на тое, ці еш ты кал, ты, там, не ведаю, падабаецца табе есць кал, не ведаю. Вот ёсць у Познані, ёсць легенда пра познанскага камнаеда, вось яна непрыемная, то бок я б не хацела ў такую сітуацыю трапіць. Там, калі коратка, хлопец запрашае дзяўчын на спатканне, потым яны ідуць дадому, потым у дзяўчыны нешта чамусьці скрушвае жывот, яна ідзе ў туалет, чамусьці туалет не смываецца, хлопец ідзе, ест кал з туалета, так, і дзяўчына такая, а што адбываецца? Гэта непрыемна, таму што ты А што не так? Вау. Насамрэч, а вось ці мае гэтая гісторыя чагосьці супольнага з выпадкам, калі вас закідалі памідорамі у Познані?
Не. Ну, я думаю, што не, таму што я не ведаю як бы асабіста позніцкага гаўнаеда. На жаль, я проста ведаю сябровак, якія траплялі ў гэтую сітуацыю. Так, я не ведаю асабіста гэтых людзей. Я там як бы да гаўна маю дачыненне, але трошкі іншае, калі мы ў Кіеве Я таксама. амбасаду Беларусі гаўном закідывалі. Вось гэта было весела. А так, ну, карацей, проста этычна, ці этычна есть гаўно? Ну, як бы, а чаму не? Гэта дакладна не неэтычна есть гаўно. А маральна, просто для мяне мараль гэта не проста сістэма поглядаў, так? Гэта тыпу не проста, што прымальна ці непрымальна грамадстве. Ну, можа, я тут, канешне, трошкі загульваю у нейкага сіндромовага ці не ведаю каго заўгодна. Тыпу, ну ёсць нейкія рэчы, якія відавочна добрыя і відавочна дрэнныя, так? Вось забіваць людзей дрэнна, але так? Вось, тыпу, калі гэта самаабарона, ты ўжо не можаш так проста сказаць, што ты забіў чалавека, ты зрабіў амаральны ўчынак. І тут тое самае, як бы, ну, мне эстэтычна мне не падабаецца ні кал, ні... Ну, эстэтыка гэта ўжо, магчыма, іншае пытанне. Так, іншае. Этычна, этычна, ці, як бы, гэта дакладна не этычна есть кал, і гэта дакладна не амаральна, калі мяне не прымушаюць есть кал, то бок хай чалавек есть кал. Мне ўсё роўна, і ў маім грамадстве, такім мікраграмадстве, у якім я існую, гэта таксама наўрад ці, ну, хутчэй за ўсё, гэта б, канешне, здзівіла. Можа, трошкі ўвяло бы ступар. Але калі чалавек яшчэ і не расказвае пра тое, што ён ест кал, то ты ніколі не даведаешся, ці ест ён кал. Ну, глядзі, вось ты сказала, што калі чалавек есць кал, то гэта не з'яўляецца ані амаральным, ані антыэтычным, неэтычным, вось з ягонага менавіта пункту гледжання. Але мараль гэта ўсё ж такі катэгорыя нібыта папуляцыйная, грамадская, то бок маральныя ці немаральныя ўчынкі можа толькі грамадства сфармаваць, то бок уяўленне пра тое, якія ўчынкі з'яўляюцца амаральнымі, якія маральнымі. Ці чалавек можа ў любы момант проста вырашаць сам для сябе, якія ўчынкі ён лічыць добрымі, а якія дрэннымі. Ну, добрымі і дрэннымі відавочна ўчынкі кожны чалавек сам вырашае. Ну, як бы, ну, ладно, так, о, боже. Па-першае, хто можа казаць ад імя грамадства, так? Вось, ну, напрыклад, мы можам казаць, што дзяржава можа казаць, калі фармуе нейкія законы, так, там, ці там адміністратыўны кодекс, ці крымінальны кодекс, вось яна фіксуе, што грамадства лічыць правільным ці неправільным, так? Ну, хутчэй неправільным. Вось за неправільныя рэчы мы будзем караць людзей. Яны мусяць панесці нейкую адказнасць за тое, што не робяць неправільныя рэчы. Але у якім бляха-муха грамадстве у крымінальным ці адміністратыўным кодексе будзе напісана, што там нельга пераходзіць там на чырвонае святло светлафора, а потым нельга есть гаўно. Публік. Ну, я хочу цябе пераканаць, што есці гаўно ў публічных месцах будзе расцэнена як асацыяльныя паводзіны. І ў такім выпадку гэта будзе карацца законам. Але шмат чаго, як асацыяльныя паводзіны можна разглядзець, калі гэта ты робіш у публічнай прасторы, так? Ну, ўсё, што реально... Звычайна, вось крытэрыям таго, якія канкрэтна паводзіны з'яўляюцца асацыяльнымі з'яўляецца тое, што на цябе людзі тыкаюць пальцамі і крычаць: «Фу, блядь, з'ябіся хутчэй адсюль». Тут дзеці прысутнічаюць, а ты дастаў свой кал і пачынаеш яго хуярыць ложкамі. То бок, яны будуць тэлефанаваць у паліцыю і казаць: «Тут нейкі вар'ят узяўся есці гаўно. Ён падобны на нейкага кандыдата ў каардынацыйную раду. Зрабіце з гэтым тэрмінова штосьці». Так, я згодная, але вось ты як бы ты ўсё ж такі дадаеш тут кантэкст, якога ў нас з Ярославам у дыскусіі не было, так? Ці ты еш публічна гэтае гаўно, ці ты дома закрыўся і жрэш гаўно. Глядзі, а тады па-іншаму падыдзем да гэтага пытання. Вось чалавек, які есць гаўно, ён нікому пра гэта не распавядае, пры гэтым кантактуе нармальна з людзьмі у сваім штодзённым такім жыцці.
Але пры тым, што простое, што ён кушае кал чалавечы, ну, або не чалавечы, неважна, ну, скажем, допустим, чалавечы, ён можа ў свой арганізм запусціць вельмі шмат усялякіх чарвякоў, глістоў, магчыма, нават хваробаў. І такім чынам пераносіць гэтыя хваробы потым на іншых людзей, якія нічога не будуць падазраваць. То бок з гэтага пункту гледжання есці кал патаемна яшчэ горш, чым рабіць гэта на публіку. Таму што калі ты робіш гэта на публіку, то ўсе адразу бачаць, што ты вар'ят. А калі ты ціхенька робіш гэта дома, то ну, ніхто не разумее, адкуль чакаць пагрозы. Просто роўна такі ж узровень, ну, тыпу, господи, роўна такі ж узровень ой, матка боска. Роўна такі ж узровень небяспекі прадстаўляюць людзі, якія не моюць рукі пасля туалета, напрыклад. Ці ты правяраеш, ці маральна не мыць рукі пасля туалета? Ну, ўсё ж такі... як па мне, больш маральна, чым есці гаўно. Не, ну ўсё ж такі, калі чалавек не памые рукі, пагроза, якую ён нясе пасля гэтага, яна не настолькі вялікая, як у выпадку, калі ён кушае кал. Вельмі вяліка, асабліва калі ты гэта пасля публічнага туалету, а там, ну, калі што... Ну, асабліва, калі пасля таго, як ты наеўся гаўна. Так, у публічным туалеце. І ты ні зубы не пачысціў, ні рукі не памыў. Вось гэта рэальна непрыемна. Ну, карацей, просто глядзі, я бы просто не хацела Ой, боже, я не веру, што я про гэта кажу. Я не хацела б стыгматызаваць групу людзей, якая есці гаўно, пакуль існуе значна больш вялікая група людзей, якая не мое рукі пасля туалета, разумееш? То бок я б хацела ўсё ж такі спачатку, каб усе людзі пачалі мыць рукі пасля туалета, тады ўжо можна стыгматызаваць усіх астатніх людзей. Пакуль кожны раз пасля туалета не будуць мыць рукі, я патрабую таго, каб не чапалі калаедаў. Ну, пачакай, але калі мы гэты самы прынцып застасуем да актуальнага права, ты фактычна кажаш нешта кшталту, пакуль не знікнуць усе хуліганы ў грамадстве, якія разбіваюць вокны, мы не будзем караць людзей за забойства. Таму што вось нібыта забіваюць людзей менш асобаў у грамадстве, чым разбівае вокны. Ну, гэта нейкае глупства. Не, я не згодна абсолютно. Я полностью у тваім прыкладзе прывяла як бы прыклад, які рэальна існуе і які рэальна несе тыя ж пагрозы, якія ты пералічыў. Абсолютно тыя ж. Калі ты пасля публічнага туалету не моеш рукі, ты ж разумееш, колькі як бактэрыяў знаходзіцца агулам у кабінцы нават. Асабліва, калі людзі не закрываюць стульчак, вось гэта не пускаюць, так, не закрываюць крышку унітаза, усе бактэрыі кожны раз вылетаюць проста на ўсё вакол, ніхто ніколі не мое ніводную стенку унітаза, туалета, так, вось гэтай кабінкі, дзе ты знаходзішся. Ну, і гэта проста кал кожнага чалавека апынаецца потым на гэтых стенках, і ты пасля гэтага не моеш рукі. То бок гэта, ну, як па мне, гэта нават большыя пагрозы несе грамадству, чым проста чалавек, які есть кал. Ад яго будзе пахнуць непрыемна. Калі чалавек памыў ці не памыў рукі пасля туалета, вось ты рэальна не даведаешся. Рэальна. Окей. Я яшчэ хацеў трошкі гэтую тэму завесці ведаеш, у такую вобласць таго, адкуль у прынцыпе бяруцца маральныя і немаральныя дзеянні. Вы скажам, ёсць цэлы шэраг рэлігіяў, якія забараняюць нават датыкацца калу. Так, ты знікла на секунду. Так, я тут. Так. Ёсць шэраг рэлігіяў, якія не дазваляюць нават датыкацца калу свайго ўласнага часта, не тое, каб яго есці. І гэта вынікае проста з таго, што калі чалавек будзе есці кал, ён здохне рана ці позна ад гэтых самых глістоў або хваробаў. Вось, адпаведна, адсюль бярэцца такая, ну, здавалася б, маральная устаноўка аб тым, што, ну, кал нават кранаць нельга. І... Ну, я б не хацела кранаць кал, звычайна не кранаю кал. Раскажу. Так, ну то бок маральныя сцверджанні, яны не тое, каб бяруцца з паветра, яны часта абумоўлены досыць канкрэтнымі, ну,
фізіялагічнымі фізычнымі умовамі грамадства. Окей. Але просто гэта яшчэ раз я просто бачу тут вялікае супярэчанне якраз з тым прыкладам, які я прывяла, і калі просто калі мы ставім такія высокія рамкі, так высокія патрабаванні да ўсіх людзей вакол, то давайте хоць бы мыць рукі. Все, канец думкі, калі шчыра. Не, я нічога не маю супраць таго, каб мыць рукі, і я цалкам згодны, напрыклад, са сцверджаннем, што няма нейкай агульнай маралі, якая б забараняла есці гаўно. Але ёсць грамадствы, у якіх есці гаўно забаронена. Ёсць грамадствы, у якіх есці гаўно абсалютна добра ўспрымаецца. Скажам, напрыклад, індыйская кухня. Гэта ж абсалютна... яны не ідуць, а ты не еў ніколі, калі што, у індыйскай кухні не ідуць гаўно. Просто па-першае. Пачакай. Адкуль такая інфармацыя? Не, пачакай, калі ты кушала індыйскую кухню ў еўрапейскіх рэстаранах, гэта не тое ж самае, што кушаць індыйскую кухню ў Індыі. У сэнсе, што, яны моюць рукі ў Еўропе, правильно? У тым ліку. Не сруць у каструлю, там, не ведаю, не смажыць сваю мачу. Калі ты кажаш пра гэты відос чала, які ездзіў там кудысьці ў Індыю, нейкую вёску, і там нейкае свята, дзе кідаецца гаўно, калі ты пра гэта кажаш, то мне нешта падаецца, што гэта не вельмі папулярная практыка, і так нават не ва ўсёй Індыі робяць, правильно? Не ведаю, мне здаецца, гэта твоя еўрапейская расійская оптыка. Ты дапускаеш, што ўсе грамадствы павінны дрэнна ставіцца да спажывання калу. Я-то акурат нічога супраць не маю. Ёсць вельмі шмат культураў на свеце, і для кожнай з гэтых культураў ёсць свой спіс рэчаў, якія рабіць недазволеныя, якія рабіць усхваляецца. Вось. То бок, у залежнасці ад грамадства, у залежнасці ад канкрэтнай камуны, там, групы людзей, есці кал можа быць амаральна або маральна. У чым праблема? Не, на здарове. Як бы кідацца вы гаўно, калі хочаце, таксама окей. Яшчэ раз, тут все утыкаецца ў тое, ці хочаш ты есць кал, ці не хочаш. Я не хачу. Я думаю, што на гэтым трэба гэта пытанне закрыць, таму што гэта ўжо немагчыма для мяне асабіста, я ўжо больш не магу пра гэта размаўляць. А насамрэч тэма-то досыць глыбокая, таму што з яе можна адразу перайсці на ідэалогію лібертарыянства, наколькі я ведаю, ты сябе да яе прылічваеш. Так, прылічваю. Так, вось скажы, калі ласка, што такое лібертарыянства у тваім ісходзе, таму што ад чалавека да чалавека часта, калі ён называе сябе лібертарыянцам, гэтыя паняцці адрозніваюцца кардынальна, часта супрацьлеглыя рэчы людзі кажуць. Вось, калі ласка, распавядзі, што ты разумееш пад лібертарыянствам, калі сябе да яго залічваеш. Як бы агулам я просто падзяляю, па-першае, я думаю, што гэта ўсё ж такі ўсе лібертарыянцы, ладно, у той ці іншай меры падзяляюць гэта прынцып адсутнасці актыўнага гвалту, правильно? Ты не можаш першы просто так над кімсьці вяршыць гвалт. Гэта агулам першае. Другое, я агулам вельмі прарынкавых поглядаў. Гэта таксама звычайна называюць лібертарыянствам, анкапам, як заўгодна. Але што мяне, напэўна, адрознівае ад большасці беларускага лібертарыянскага дзвіжу, гэта тое, што я прагрэсівістка, так, у тым сэнсе, што я культурна, хутчэй за ўсё, дакладна не з большасцю кансерватараў у адным поле, так, напрыклад. Я там за ЛГБТ, вось гэта ўсё, як бы там, за тое, щоб усе жылі, як яны хочуць, там не абавязкова ў касцёл хадзіць штотыдзень і гэтак далей. Так, а што думаеш пра свабоду асацыяцыі? Я
думаю, што а што мне пра яе трэба думаць? Ну, тыпу, ну, гэта Ну давай я свабода слова. паясню Альбо ёсць, альбо яе няма. Всё, канец. каротка паясню, што я разумею пад свабодай асацыяцыі на прыкладзе таго ж самага гаўна. Вось допустим, у нас ёсць грамадства, група людзей просто сабралася група людзей і вырашыла стварыць такое мікраграмадства, у якім можна будзе есці кал, і ў прынцыпе гэтага не саромецца, там у дзіцячыя сталовыя заводзіць яго масава. Ну, просто таму, што яны так вырашылі для сваёй камуны, для свайго маленькага калектыву. А ёсць другая група людзей, якая вырашыла наадварот, што ў іхным грамадстве есці кал недапушчальна. І ўсе людзі, якія лічаць, што есці кал нармальна, у гэтае грамадства патрапіць не могуць. Там стаіць якая-небудзь велізарная сцяна, на якой там па перыметры стаяць вежы, на вежах людзі з аўтаматамі, якія адстрэльваюць усіх капрофілаў. Вось як ты думаеш, ці ў лібертарыянскім грамадстве такія вось две камуны маглі б існаваць легітымна? Відавочна, што так. Ну, тут просто варта зазначыць, што ты апісаў такі трошкі рэжым, так, звычайна, калі размаўляюць пра нейкія камуны, так, анкапаўскія, ўсё ж такі не настолькі жорсткія умовы, што капрофілы адстрэльваюць. Не, увогуле, канешне, на здароўе, але... Ну, просто тут варта зазначыць, што ўсё ж такі, калі мы кажам пра свабоду аб'яднання, гэта адзначае свабоду аб'яднання, свабоду змены юрысдыкцыі, так, то бок, калі табе калісьці спадабалася паесці гаўна, ты паел гаўно, але потым ты разумееш, што, ну, табе нешта не падабаецца больш жыць у гэтым асяроддзі, ты мусіш мець права як мінімум выйсці з гэтай юрысдыкцыі. Не факт, што сябе, канешне, прымуць у іншую, не ведаю, якія там у ёй будуць правілы, так, можа, там увогуле прымаюць столькі людзей, якія ніколі ў сваім жыцці не елі гаўно. Ну, тады табе проста трэба будзе знайсці нейкую іншую суполку. Ну, адпаведна, і з ЛГБТ тая ж самая гісторыя, ці не? Ну, вось... Ну так, але трэба тут просто як забяспечыць, так, калі мы, ну, я як бы веру ва ўсе гэтыя юрысдыкцыі, мне падабаецца пра гэта разважаць абстрактна, так, але я просто не тое, каб веру, што гэта магчыма ў бліжэйшай будучыні, і я ўсё ж такі, кіруючыся ўсімі гэтымі прынцыпамі, хацела б, каб людзі неяк змаглі жыць просто ўжо побач адно з адным, раз мы ўжо жывем побач адно з адным. Відавочна, што ёсць там краіны больш прыязныя да ЛГБТ і менш прыязныя, туды-сюды, але я проста лічу, што як бы базава чалавек, гэта даволі важная істота, у тым сэнсе, што для чалавека чалавек мусіць быць важным, нават калі яны ў чымсьці не пагаджаюцца. Па-другое, я лічу, што персанальная недакранальнасць у сённяшнім выглядзе, то есть я не разумею, як гэта арганізаваць без вось прымусовай, там, не ведаю, дэпартацыі геяў, там, у усходнюю Польшу, так, ці з усходняй Польшу ў заходнюю, ці неяк так. Я не ведаю, як гэта арганізаваць, каб гэта ўсе зрабілі добраахвотна. Ну, калі гэта немагчыма зрабіць так, каб усе зрабілі добраахвотна, то трэба неяк тады атрымліваецца жыць побач. Типу, я не супраць там ЛГБТ-маршу, анты-ЛГБТ-маршу, калі ласка, хадзіце ўсе, толькі не біцеся і не забівайце аднаго, калі ласка. Усё астатняе можаце крычаць што заўгодна, там, любыя плакаты прыносіць. Калі ласка, на здароўе, выказвайце сваё меркаванне, я, як бы, меркаванне вашае дакладна перажыву. Ну, ты вось зараз апісала карціну досыць несвабоднага грамадства, таму што ў гэтым грамадстве ўсе людзі вымушаныя жыць побач з іншымі людзьмі, якія ім не падабаюцца, і пры гэтым не маюць выбару, ну, груба кажучы, увайсці ў іншую юрысдыкцыю. І я б тут трошачкі аднёсся яшчэ да тваіх словаў наконт таго, што мы ўжо зараз усе перамяшаныя, таму няма выбару наконт таго, адносна таго, каб
фармаваць нейкія больш блізкія сабе ідэалагічныя там колы, гарады, супольнасці гэтак далей. Але на прыкладзе сённяшніх грамадстваў мы бачым, што людзі ўжо так ці іначай падзеленыя. Хтосьці жыве ў гарадах, дзе сапраўды ўсе перамяшаныя, а хтосьці абірае жыць у маленькіх мястэчках, вёсках, дзе жыве досыць невялікая колькасць людзей, і гэтыя людзі збольшага прытрымліваюцца кансерватыўных каштоўнасцяў. І вось гэтым людзям, якія жывуць у сваіх невялічкіх камунах, у сваіх невялічкіх супольнасцях, ты дазволіла б фармаваць сваё ўласнае бачанне таго, вось як павінна выглядаць іхняе проста нейкая іхні, грубо кажучы, двор, не ведаю, як гэта назваць, іхняя юрысдыкцыя. Ці могуць яны абмежавацца ад ЛГБТ-ідэалогіі, напрыклад? Ну, як бы агулам я просто не тое, каб веру прапаганду ЛГБТ, так? Ну, то есть мне цяжка, можа, нават у гэтых катэгорыях праз гэта разважаць, так? Я не тое, каб думаю, што нейкія злобныя геі прыязджаюць у нейкія маленькія вёскі і хочуць, каб все было па-гейску ад гэтага моманту, вось. Але агулам, канешне, людзі, якія жывуць, ну, тыпу, я агулам падзяляю думку, што чым менш юрысдыкцыя, тым лепей, так, тым лепей яна кіруецца і гэтак далей. То бок, канешне, на ўзроўні вёскі, калі жыхары вёскі могуць укладаць там шмат часу, ці не шмат часу, ці проста знайсці грошы, каб дэлегаваць гэта нейкай кампаніі, якая зробіць так, як ім падабаецца, і ўсё такое, гэта круто. Але калі мы кажам пра вось такія культурныя вымярэнні, так, там, мы не хочам, каб у нашай вёсцы былі геі, напрыклад, забараніць. А як потым наступным пакаленням, які там, ну, яны там вырастуць, напрыклад, у гэтай вёсцы, нават нехта будзе прытрымлівацца гэтых жа поглядаў, але некаторыя, ну, там, у 16 год такія, а чаму у нашай вёсцы нельга, каб былі геі? Табе скажуць, ну так вырашылі, тыпу, жыхары вёскі. А як гэта зменіць? А ніяк, трэба пачакаць, пакуль папярэднія жыхары вёскі памруць, Ну так. і ты мусіш там пераехаць у іншую вёску. Ну пачакай, але так жа сама гэта працуе для гораду. Вось, напрыклад, нараджаецца дзіцяці, дасягае 16 год. Дарэчы, я акурат супраць ювенальнай юстыцыі. Для мяне 16 год гэта не нейкая магічная лічба, але дапусцім, што вось зрабілася дзіцяці 16 год або 18, ён цяпер паўналетні, і ён прытрымліваецца кансерватыўных каштоўнасцяў, і каб яму змяніць вось гэтае самае палажэнне рэчаў у горадзе, дзе большасць людзей прытрымліваецца поглядаў прагрэсівісцкіх, яму прыйдзецца чакаць яшчэ даўжэй, таму што людзей у горадзе нашмат больш, і чакаць, пакуль яны ўсе памруць, ну не прыходзіцца, і таму так ці іначай ягоным выбарам будзе або маленькае мястэчка, або вёска. Слухай, ну вот тут якраз зноў-такі, тыпу, калі мы кажам пра тое, што мы хочам зрабіць, ну, вось, калі мы кажам, як бы параўноўваем прагрэсівісцкі, так, вось гэты падыход, што умоўна мы хочам, каб усе жылі разам, так, і не сварыліся, ці сварыліся, але там не біліся і гэтак далей, гэта адно, тыпу. Ты хочаш зрабіць так, каб усе людзі маглі прыехаць і пажыць, з'ехаць, там нейкія правілы напісаць, якія нельга парушаць, таму што зноў-такі, як ты даведаешся, што нехта гей ці не гей, гэта, ну, тыпу, нейкі па чэрапу там мерыць, ну, рэальна. А калі мы кажам пра чалавека, які ў горадзе, ён кансерватыўных поглядаў, ну, мне падаецца, што зараз, што раней, нейкіх кансерватыўных суполак тыпу царквы заўсёды хапала. То бок няма такога, што ты не можаш знайсці сабе асяроддзе, каб, ну, просто там комфортна сабе пачуваць. Што, ну, у горадзе для кожнай, мне падаецца, не ведаю, ідэалогіі, групоўкі, фан-клуба, яшчэ нечага, калі гэта, ну, такі там сярэдні і да вялікага гораду, ну, відавочна, што гэта для кожнага там знойдзецца месца. Я проста як чалавек, які якраз вырас у маленькім горадзе, магу сказаць, што ў маленькіх гарадах хутчэй, ну, ва всялякім разе, як бы,
праз ну як бы эмпірычна так выяўлена, што ну так можа і кансерватыўныя погляды і ўсё такое, але звычайна гэтыя кансерватыўныя погляды ўсе скончваюцца на тым, што мужык бухае, а жанчына працуе так. Ну і ўжо неяк і не вельмі кансерватыўна атрымліваецца. Жанчына працуе, выхоўвае дзяцей, мужык, дай Бог, працуе проста. І ну карацей просто ў гэтае падзяленне так Ну то бок у цябе не было такім чынам досведу жыцця ў кансерватыўным грамадстве. А у тебе был, ты хочешь сказать, то бок, что, ну просто Не, что я, ты назовешь? я не навязываю там свой досвед. Просто ты сказала, что у консервативных грамадствах принято, каб жанчына працавала, а мужик просто бухаў, ляжаў на канапе. Гэта ўсё ж таки не тое, што звычайна характарызуецца як кансерватыўныя каштоўнасці. Ну так, шмат это зразумела, што як бы кансерватыўныя каштоўнасці ад грамадства к грамадству будуць таксама адрознівацца і гэтак далей. Але ну калі кажам там пра еўрапейскае грамадства, нават калі мы разважаем пра Беларусь як частку гэтага еўрапейскага грамадства, так тыпу мне падаецца, што ўсё ж такі ўсё яшчэ прынята, што там мужчына працуе, жанчына нараджае, выхоўвае, не ведаю там. Ну, вось гэта ўжо больш нагадвае кансерватыўныя каштоўнасці. Так, але мой прыклад пра тое, што у маленькім горадзе, дзе я расла і пражыла большую частку жыцця, так, гэта як бы агульная думка з'яўляецца, што правільна так, але відавочна, што грошаў не хапае там сям'і, калі працуе толькі мужчына, то бок жанчына таксама абавязана працаваць у любым выпадку, тыпу калі вы хочаце зрабіць сям'ю, просто таму што тады ну вы просто не пражывеце, так, асабліва калі вы яшчэ дзяцей нараджаеце. Потым як бы праблема ўсіх маленькіх гарадоў, мне падаецца, у Беларусі гэта алкагалізм ці нейкія іншыя залежнасці, у тым ліку наркатычныя, у тым ліку іграманія. Не тое, каб толькі маленькіх насамрэч. Ну так, але просто мне падаецца, што ў маленькіх гарадах гэта заўсёды просто крытычна часта адчуваецца. Просто ну тыпу ты не бачыш іншага жыцця літаральна, так ты бачыш толькі вось гэтую разруху у тым ліку нейкую маральную. Ну я згодны, але просто трэба разумець, што Беларусь гэта досыць спецыфічнае грамадства, постсавецкае, у значнай ступені ўсё яшчэ савецкае, без рыначнай эканомікі, без перспектываў, але напрыклад, калі прыязджаеш у якую-небудзь польскую вёску, польскае маленькае мястэчка, то ты там бачыш ну абсалютна іншую карціну. Не тое, каб там няма праблемаў з алкагалізмам, але прынамсі узровень просто чалавечых гэтых самых кансерватыўных каштоўнасцяў у прынцыпе чалавечага матэрыялу, таму што няма такога, што абсалютна ўся моладзь з'язджае ў гарады значна вышэй. Ну напэўна пагаджуся, але зноў-такі калі мы вяртаемся да таго як бы дзе прасцей жыць чалавеку кансерватыўнаму ў вялікім горадзе ці чалавеку прагрэсіўнаму ў маленькім мястэчку, мне ўсё ж такі падаецца, што кансерватыўнаму чалавеку ў горадзе значна прасцей проста таму, што як бы ён у любы момант можа знайсці сабе асяроддзе, якое яго падтрымае ці падтрымлівае гэтыя погляды і гэтак далей. А чалавеку з прагрэсіўнымі поглядамі ну тыпу чакаць там нейкага моманту, калі яна можа зарабляць дастаткова грошаў, каб там з'ехаць ад бацькоў, напрыклад, так, ці з'ехаць з гэтай вёскі, гэтак далей. Ну, карацей, просто, ну, але можа гэта, канешне, моя жаночая псеўдафеміністычная прызма. Не ведаю, па-мойму, калі ты адкрыты кансерватар, то знайсці сабе працу ў рамках гораду трошкі складаней. Ну, то бок так ці іначай свае погляды ў бальшыні месцаў прыйдзецца прыхоўваць у бальшыні месцаў працы. Гэта дарэчы ты давно на працу уладкоўваўся, калі ў тебя пры прыняцці на працу запытваліся пра твае палітычныя погляды. Не, гэта не зусім так працуе. Цябе могуць прыняць на працу, таму што звычайна падчас суразмовы, канешне, цябе не пытае ніхто, падтрымліваеш ты ЛГБТ, хаця насамрэч, напрыклад, талеранцыйнасць і здольнасць да працы ў любых калектывах, яна акурат падтрымліваецца, калі ты напішаш гэта ў CV. Але прама цябе ніхто не запытае, ці ходзіш ты там у касцёл, якіх каштоўнасцяў канкрэтна прытрымліваешся і гэтак далей.
Але калі падчас працы ты, ну, напрыклад, не ведаю, пажартуеш як-небудзь непрыемна для жанчыны якой-небудзь, якая будзе міма праходзіць, або для прадстаўніка іншай расы, то цябе з гэтай працы звольняць просто за жарт, які камусьці не спадабаўся. Гіпатэтычная сітуацыя, я не сцвярджаю, што гэта абсалютна ў кожным выпадку здараецца, але гэта цалкам магчымая сітуацыя і прыкладаў, ну, сапраўды хапае. Таму што ёсць пэўная карпаратыўная культура, у рамках якой важна, каб ты прытрымліваўся каштоўнасцяў гэтай самай карпорацыі. І калі каштоўнасці левыя, то ты павінен прынамсі на ўзроўні знешніх нейкіх паказчыкаў не выглядаць як кансерватар. Не весці сябе так. Типу, не катколіць жанчыну, калі яна ідзе міма у, там, не ведаю, ідзе міма просто, калі жанчына ідзе міма, не рабіць ёй кс-кс-кс, напрыклад, то бок вось такія патрабаванні, правільна? Не, я маю на ўвазе просто звычайныя жарты. Вось я, напрыклад, стараюся асабліва не жартаваць у месцах, дзе я працую, або не ведаю, займаюся пэўнай адукацыйнай дзейнасцю. Таму што ў любы момант можа апынуцца, што ты сядзіш, жартуеш на расійскія тэмы у коле людзей, якія ўсе пагалоўна галасуюць за левіцу. І нават калі цябе не выпнуць з гэтага калектыву, на цябе будуць усе глядзець коса. Дакладна так жа, як у маленькім мястэчку, калі ты з ружовымі валасамі і абколатым усім тварам пірсінгам уладкуешся на працу, да цябе будуць ставіцца падазрона. Нават калі табе дазволіць там застацца. А могуць і не дазволіць, могуць звольніць, таму што... Мне падаецца, што ўжо такія часы таксама прыйшлі, тыпу глобалізацыя, все такое ўжо все звыкліся да нейкіх закідонаў, у тым ліку ў маленькіх мястэчках. Ну, то бок праблемы няма такім чынам. Праблему, якую ты апісвала 15 хвілінаў, яе не існуе такім чынам. Ты пра што? Ну, не, у маленькіх гарадах, канешне, але ў вёсках, ну, тыпу, складаней. Я проста... Ці жыў ты калі-небудзь у вёсках нейкі працяглы час? Жыў. Ну, вось, ну, я ў Беларусі таксама жыла, тыпу, там, 3 месяцы, так, у бабкі. Я разумею, што, тыпу, ну, мне б там цяжка было. То бок, проста цяжка не праз тое, што я там не такуся, так, а проста таму што ну, там реально як бы свае правілы існавання грамадства, у якія я ўжо не ўпісваюся не проста па нейкіх знешніх там рэчах, а проста праз тое, як я думаю, што я думаю, як бы, і як я сабе паводжу, літаральна вось на такім узроўні. І гэта ну, з гэтым цяжка нешта зрабіць. Ну, тыпу, я проста, калі б я жыла ў такім асяроддзі ўсё сваё жыццё, я не ведаю. Я не ведаю, ці выехала б я калі-небудзь адтуль. Окей, ну ладно, мне здаецца, мы пачынаем коламі хадзіць па адной і той жа тэме. Як ты ставішся да свабоднага нашэння зброі? Я добра стаўлюся да свабоднага нашэння зброі. Напэўна, нават занадта добра. Нават лепей, чым да капрофіліі. Дакладна лепей, таму што я як мінімум хацела б насіць свабодна зброю. Я лічу, што гэта добрая рэч, больш, чым злая. Так, вось так я лічу. І я разумею усе засцярогі, усіх людзей, якія выступаюць супраць, але ну, мне асабіста было б значна спакойней жыць, напэўна. Я б хацела насіць зброю. Вось, я б хацела добра ўмець ёй карыстацца. Але без перагібаў. 3-гадовыя дзеці я б не хацела, каб насілі свабодна зброю. Вось такія патрабаванні. Ну, яны нібыта нідзе і не носяць яе ў такім узросце. А ты ведаеш шоу Сашы Барона Коэна «Who is America»? Не, шоу не ведаю. Я Сашы Барона Коэна толькі «Борат» глядзеў і ўсё. Ну, ты как бы сутнасць разумееш просто. Там плюс-мінус па такім же прыкладзе зробленае шоу, ён там робіць з рознымі амерыканскімі
час ад часу вось такія ж рэчы, якія ён рабіў у Бораце, і там проста ў адной з першых, падаецца, можа, нават у першай серыі, там ён прыходзіў да нейкага кангрэсмена амерыканскага, які выступаў за тое, каб школьнікі маглі насіць зброю ў школу, каб менш скул-шуцінгаў было. І ён яго неяк развёў на тое, што ну калі ўжо дзеці ў школу могуць насіць, то трэба і насіць у дзіцячы садок, напрыклад, ці там пачатковую школу таксама вось, і там ён з гэтым кангрэсменам зняў вельмі прышпільны ролік пра тое, дзе дзецям 3 до 5 гадоў тлумачыць, як карыстацца пісталетам. Не, ну тлумачыць можна з любога ўзросту, чым раней, тым лепей, я нічога супраць не маю. Наконт школаў я лічу, што зброю павінны мець права насіць любы настаўнік і, у прынцыпе, любы супрацоўнік, не абавязкова дзеці. І тады колькасць скул-шутынгаў абнізіцца кардынальна. Таму што заўсёды масавыя шутынгі адбываюцца ў фрыган-зонах. У зонах, дзе ў людзей проста зброі няма, і чалавек прыходзіць туды як у цір. Ну так, я тут часткова згодная, але у ідэальным свеце, зноў-такі, калі проста пра ідэальны ідэалагічна, канешне, мне б хацелася агулам, каб такая рэч, як зброя, проста не існавала. Я разумею, што зброю можна зрабіць з чаго заўгодна, насамрэч, калі пастарацца моцна. Таму так, ідэальны свет тут не стае ўяўляць. Не хацела б, напэўна, каб у школах была зброя, але, ну і проста зноў-такі, у Амерыцы відавочна ўжо існуе гэтая праблема проста з скул-шутінгамі. І там, напэўна, трэба так вось падобныя падыходы, як ты пісаў, выкарыстоўваць. Але у краінах, дзе яшчэ не так распаўсюджана гэта, можна неяк па-іншаму працаваць, там праз псіхалагічныя нейкія рэчы і гэтак далей больш распаўсюджваць. Вось. Ну, у ідэальным свеце і школаў не павінна існаваць, але... Згодна. Так. А пра свабоду слова што думаеш? Ну, ты такія рэчы, ну, думаю, што гэта крута. Ну, свабода слова. Ну, гэта не тое, каб абсалютна відавочная думка. Вялікая частка еўрапейцаў, напрыклад, лічыць, што абразы ў інтэрнэце гэта ўжо не падпадае пад свабоду слова. І павінны рэгулявацца, і людзі павінны за каментары ў соцсетках трапляць у турму за краты. Ну, то, типу, хай лічаць, гэта таксама свабода слова, хай яны так лічаць. Яны не проста так лічаць, яны гэта рэалізуюць цалкам. Вось, напрыклад, як у Великабрытаніі. Ну, ты пра пашпарты, пра гэты інтэрнэт па пашпарце? Ну, не зусім, я хутчэй пра вось гэтыя ролікі ўсе, што не лайкай ніякія допісы, якія асуджаюць масавы завоз мігрантаў. Сачы за тым, на што ты падпісваешся ў соцсетках, іначай да цябе дадому прыйдзе ветлівы міліцыянт. Ой, прабачце, паліцыянт. Вялікая розніца, я проста, ну, это дурашок. Я думаю, яны табе прабачаць, то бок галоўнае, каб яны не завіталі праз такое. Я, на шчасце, не жыву ў Великабрытаніі, я жыву ў больш свабоднай Польшчы. Ну, слухай, больш ці менш свабодная, гэта яшчэ трэба паглядзець. Я не ведаю, наколькі ты сустракаўся з паліцыяй у Польшчы. Я таксама не шмат, але выпадкі, якія я ведаю, ну, такія трошкі дзіўнаватыя, так іх назвала. Але так, калі там казаць пра АБВ, нешта такое, яны даволі ветлівыя. Гэта праўда. Добра. Ну, ў прынцыпе, я задаў асноўныя ўсе пытанні пра гаўно, пра зброю, пра свабоду слова. Можам пераходзіць да кармысельнай рады. Можам да рады, калі ў цябе ёсць што там распавесці канкрэтна. Вось, давай пытанне пра раду, і потым я хачу перайсці да пытання ў чаце ад аўдыторыі. Вось, таму пішыце як мага больш гэтых пытанняў, хутка мы да іх
да іх звернемся. Тут, дарэчы, данат яшчэ быў, я яго зачытаю. Ананім заданаціў 10 злотых, напісаў: «Мазыч, здароў, як маешся? Хацеў бы госцю прапанаваць патэнцыйны гімн наступа, ацаніце ўдваіх». Ну, ўдваіх мы не будзем ацэньваць, таму што гэта проста нязручна будзе, мне трэба спасылку кідаць, гэта зноў будзе стрым наладаў. Вось, але таксама вітаю, маюся добра. Вось гімн магу проста сам даслаць Лізе Дякую. Я паслухаю. у тэлеграме. Хай яна зацэніць і, магчыма, сапраўды прыслухаецца да гэтай парады. Текст. Ну, дык пра раду, уласна кажучы. Як усе гэтыя каштоўнасці, якія мы сёння абмяркоўвалі, як твая прыхільнасць лібертарыянскаму руху будзе адлюстраваная, і, скажам, у праграме вашай фракцыі і ў дзейнасці яе пасля таго, як вас, магчыма, зноў абяруць. Ну, як бы агулам так, як яна і рэалізоўвалася ўвесь гэты час. Агулам наступ, раней моладзевы наступ, ён заўсёды, калі пачытаць тыя каштоўнасці, якія мы прынялі яшчэ ў Каардынацыйнай радзе другой, яны толькі што там не напісана, што гэта лібертарыянскія каштоўнасці, яны агулам як бы пад усё, што мы толькі што абмяркоўвалі, яны агулам пра ўсё гэта кажуць. Наша фракцыя у тым ліку заснаваная на такім анархічным, я б сказала, прынцыпе, у тым сэнсе, што ў нас няма як нейкага яўнага лідара, акрамя вось на гэтых выбарчых часоў, так сталася, што я проста валодаю пэўнымі лідарскімі якасцямі, і таму я лідарка на вось гэты выбарчы час. Але агулам у нас штомесяц звычайна змяняецца лідарства, хто заўгодна з фракцыі можа стаць лідарам, хто заўгодна з фракцыі можа прапаноўваць якія заўгодна ідэі і як бы амаль як заўгодна іх рэалізоўваць. Мы звычайна як бы проста кіруемся вось каштоўнасцямі, пра якія я ўжо сказала, і здаровым глуздам, я так сказала, здаровым сэнсам. Так, мы не любім, калі прапаноўваюць нейкія бессэнсоўныя пасады і хочуць іх прапіхнуць праз Каардынацыйную раду. Мы не любім, калі нехта пачынае абмяркоўваць нешта з пазіцыі ўлады, у тым ліку працуючы вось ужо ў абранай Каардынацыйнай радзе трэцяга склікання, тыпу, дзе ў нас было яўная большасць і яўная меншасць. Калі прыходзіў Павел Латушка і казаў, мы большасць будзе так, ну мы відавочна адмаўлялі такі падыход. І, канешне, такія захады і такія закідоны звычайна ў нас выклікаюць хутчэй яшчэ больш жадання супрацьстаяць гэтым. Вось. Больш ніяк гэта немагчыма рэалізаваць. Відавочна, што калі мы прыйдзем да ўлады ў Беларусі, мы будзем сыходзіць з лібертарных, як мінімум, пазіцый, не факт, што лібертарыянскіх, таму што ў нас не ўсе падзяляюць прям вось, лібертарыянскія пазіцыі па ўсіх пытаннях, асабліва анкапаўскія пазіцыі не ўсе падзяляюць, але лібертарны падыход падзяляюць абсалютна ўсе, антыаўтарытарны падыход падзяляюць абсалютна ўсе. Так і будзем рэалізоўваць. Так, я ніколькі не сумняюся, што вы абавязкова прыйдзеце да ўлады ў новай Беларусі будучыні. Вось, а як ты ставішся да гендерных квотаў у КР? Ну, гэта ж у КР-2 яшчэ прапіхаў якраз моладзевы наступ, але гэта, цікава, таму што мне прыйшлося сысці нават з пазіцыі лідаркі фракцыі той момант, таму што пачалася вось гэта вся замануха, і так сталася. І так сталася, што я не падзяляла гэты погляд яшчэ, меншасць у фракцыі не падзяляла гэты погляд на тое, што трэба агулам уводзіць гендерныя квоты. Але фракцыя прыняла такое рашэнне, і мы з гэтымі людзьмі двумя
падпарадкаваліся гэтаму рашэнню фракцыі, і там як бы фракцыя агулам прапіхвала гэта рашэнне, яны прапіхнулі. Як бы агулам я была хутчэй задаволеная гэтым, таму што у выніку мне падабалася глядзець на тое, як старыкі бамбяць пра гэты гендерныя квоты, то бок пра тое, як яны урэшце рэшт задумаліся пра тое, як гэта нам знайсці жанчын. Ну, цікавы проста падыход, таму што у нас тут не было ніколі праблем з тым. А чаму яны павінны былі абавязкова пра гэта задумацца? Ну, таму што калі ты жывеш у соцыуме, дзе існуюць жанчыны і дзе на цябе працуюць жанчыны, было б крута да іх меркавання тым ліку прыслухоўвацца, а не толькі выкарыстоўваць іх як абслугоўваючы апарат. Я не зусім зразумеў. У сэнсе, што я не пажыў у грамадстве, у калектыве жанчын. Ну, я, ў прынцыпе, ведаеш, я большую частку сваёй акадэмічнай кар'еры супрацоўнічаю з жанчынамі. І я б не сказаў бы... Я хутчэй кажу пра тое, што, напрыклад, у офісе Латушкі працавала вельмі шмат жанчынаў, напрыклад. І гэтыя жанчыны нават з гэтымі гендернымі квотамі, нават з тым, што яны прайшлі ў Коардынацыйную раду, хутчэй за ўсё толькі дзякуючы гендерным квотам. Яны не тое, каб вельмі актыўныя, але ў іх хоць бы з'явіўся вось гэты рычаг уплыву, таму што раней яго не было. То бок яны ўсе працавалі на, калі паглядзець асабліва там на паседжанні нейкія наук, якія яшчэ калісьці, падаецца, былі публічна там у 22-23 годзе, там проста сасісачная тусоўка. Хоць бы відавочна, што ўсю абслугоўваючую працу гэтай сасісачнай тусоўкі робяць жанчыны. Відавочна гэта становіцца, калі ты проста прыходзіш да іх у офіс і бачыш, што там жанчын толькі што не больш за тых мужчын разумных, якія знаходзяцца. Мне проста яшчэ вельмі, як гэта дыпламатычна сказаць, вельмі такое стаўленне часта да мужчын. Я з гэтым стараюся змагацца у сэнсе, што я стаўлюся да мужчын такая: ён жа мужчына, нічога, прабачу, што ён дурашка такі, нешта такое зрабіў, такую же херню, ён жа мужчына, нічога страшнага. Вось а калі гэта мужчыны, якія гуляюць у вялікую палітыку, ўжо цяжка так ставіцца да гэтых мужчын. І калі яны яшчэ зневажліва ставляцца да жанчын, якія забяспечваюць ім гэтую працу, у тым ліку дэкларуючы, што гэтыя жанчыны не вартыя таго, каб прымаць удзел у нейкіх абмеркаваннях ці ў працэсе прыняцця рашэнняў, трошкі для мяне гэта проста дзіўна. Але, можа, таксама гэта маі жаночыя закідоны. То бок, глядзі, дэмакратычны орган, ён усё ж такі павінен займацца рэпрэзентацыяй. І наколькі я ведаю, галасаваць у гэтых выбарах жанчынам не дазволена. Жанчыны маюць такое ж самае выбарчае права, як і мужчыны. І чаму вы абмяжоўваеце права жанчынаў галасаваць за мужчынаў, калі ім гэтага хочацца, уводзячы гендерныя квоты? Асабліва я не абмяжоўваю. Ты лічыш, што старыкі, як ты іх назвала, павінны былі задумацца аб наяўнасці пэўнай колькасці жанчын у сваім калектыве. А навошта? Вось, дапусцім, іхні электарат хоча бачыць адных мужчын. І часта гэта жанчыны, дарэчы, за мужчын галасуюць больш, чым за іншых жанчын. Таму што мужчын проста больш, то бок у палітыцы. Не толькі мужчыны, дарэчы, так не галасуюць за мужчын, як жанчыны. Хаця здавалася. Я ведаю, таму што я паглядзела, былі апытанкі перад выбарамі ў Коордынацыйную раду, у тым ліку на такая платформа ёсць, народны апрос, народнае пытанне, так. Яны праводзілі, там змагарская тусовка, і зразумела, што гэта там не ўзважаныя рэзультаты і ўсё такое, але я паглядзела, якія людзі галасавалі за наступ, якія вось дэкларавалі праз гэту апытанку, што яны галасавалі за наступ вось у папярэднім скліканні, і гэта на 100%
90% былі мужчыны, тыпу 40-45 гадоў з вышэйшай адукацыяй. І я такая, блін, а чаму так? А потым узгадываю, што ў нас жа тры жанчыны былі на чале спісу, прычым такія тыпу Totally Spice. Я такая з прыбамбасам, Марго Ворхава, такая дыпламатычная блондзіначка, і Алана Гібрамар'ям, ну, мулатачка. Ну, ўсё, як бы, што тут уже скажаш, правільна? Ну, набралі, якія галасы, такія і набралі. І ўжо добра. Вось. А агулам я проста, як бы, нават з працы гэтай Координацыйнай рады, якая вось па тых, ну, як бы зараз трошкі ж іншыя правілы гендерных квотаў, там ужо лічыцца, там не толькі для жанчын гендерныя квоты зараз, а для у спісе проста не должно быць, не павінна быць нейкай жорсткай большасці, там больш за 50% атрымліваецца, так? Не, больш за 60% аднаго гендера не мусіць быць. То бок у нас уже быў выпадак з спісамі еўрапейскага выбару, вось на гэтых выбарах, што іх было зашмат жанчынаў, ім прыйшлось набіраць мужчын у спіс. Але гэта вось новаўвядзенне, якое таксама было зроблена наступам ужо ў гэтым скліканні. Проста таму што моцна левае лобі моладзевага наступа так сталася, сышло ў гэтым скліканні Координацыйнай рады. За гэта мяне праклялі, я вам дакладна магу сказаць, за тое, што я дазволіла, каб гэта было зроблена. Але яшчэ раз, проста з гэтага склікання нават ведаю таксама з тым жа спісам еўрапейскага выбара, што ім моцна прыйшлося набіраць, гэта еўрапейскі выбар, гэта спіс тыпу офісу і кабінету. Жорстка прыйшлося набіраць жанчын, і гэтыя жанчыны, ну, калі шчыра, вельмі моцна у ітозе занялі моцную пазіцыю ў Координацыйнай радзе. Тая ж Александра Мамаева, якая, як бы я да яе не ставілася, я ставлюся да яе дрэнна, яна як бы там узначаліла міжнародную камісію, яна рабіла шмат працы, то бок, ну, у пэўным сэнсе, і яна, мы гэта дакладна ведаем, яна сама пра гэта казала, лідар спісу Валер Мацкевіч пра гэта казаў, што яна б не прайшла ў Координацыйную раду, таму што яе папрасілі увайсці ў спіс, таму што гендерныя квоты, і яна проста не прыйшла б у Координацыйную раду і не рабіла ўсю ту працу, якую рабіла. Ну, прайшоў бы нехта іншы, які мог бы рабіць яшчэ больш працы і быў бы больш рэпрэзентатыўны, таму што ён бы рэпрэзентаваў большую частку выбаршчыкаў, чым гэтыя жанчыны. Мне ўсё ж таки падаецца, што, ну, яшчэ раз, я супраць гендерных квотаў агулам, таму я тут ужо у жорсткія абстракцыі сходжу. Мне падабалася проста сітуацыя трошкі паграць на чужых нервах. Я ўжо гэтым задаволеная, гэта атрымалася. Ну, у цябе такія нейкія псіхапатычныя рысы, то бок ты ў палітыку, атрымліваецца, пайшла, каб проста глядзець на то, як старыкі мучаюцца там, спрабуюць жанчын знайсці ў сваім коле, а там пенсіянеркі ўсе падохлі ўжо і прыходзіцца... Не кажы так, па-першае, шмат прыгожых жанчынаў трапілі праз гендерныя квоты на Координацыйную раду, маладых і ўсё такое. Самае галоўнае, каб яны прыгожыя былі і маладыя. Прыгожыя і маладыя... Я акурат не супраць, я наадварот. Хачу, каб у Координацыйнай радзе былі толькі маладыя прыгожыя жанчыны. Это, кстати, добрае пытанне. Мне падаецца, што сярэдні ўзрост жанчын у Координацыйнай радзе тыпу гадоў на 20 меншы за сярэдні ўзрост мужчын у Координацыйнай радзе. Не ведаю, чаму так сталася. Трэба падумаць. Але агулам мне, ну, тыпу, мне не проста старыкоў падабаецца мучыць. Мне падабаецца, як бы, назіраць за мукамі вось гэтых пакутамі, за вось гэтых мужчын. Таму што я большую з іх, значную частку з іх, не лічу добрымі людзьмі, як бы людзьмі, якія добра працуюць дзеля Беларусі. Калі іх, як бы, яны ўсё роўна пройдуць у Координацыйную раду, і гэтыя дзеды, гэта было відавочна.
Але калі іх можна трошкі расшабуршыць неяк, я паспрабую гэтым заняцца, таксама як гэта частка маёй ідэалогіі. Окей. Ну я, ў прынцыпе, са свайго боку скажу, што я вось, напрыклад, чаму не ўдзельнічаю ў выбарах, маю на ўвазе, чаму я не галасую і не буду галасаваць. Ну, па-першае, я, ў прынцыпе, супраць агульнага выбарчага права, але бог бы з ім. Гэтае агульнае выбарчае права, яно працуе і ў Польшчы, і ва ўсіх краінах Еўропы. У Злучаных Штатах гэта таксама агульнае выбарчае права, хаця там ужо не зусім дэмакратыя, там менавіта што канстытуцыйная рэспубліка. Але, ну, бог бы з ім. Другое, што мяне адштурхоўвае, гэта тое, наколькі ўсе гэтыя рэгуляміны, так званыя, усе гэтыя статуты і уставы нагадваюць проста звычайную клоунаду, калі замест таго, каб сапраўды падымаць нейкія сур'ёзныя пытанні, падвышаць узровень дыскусіі і, ў прынцыпе, стварыць уражанне сур'ёзнага палітычнага органу, пачынаецца вось гэтая барацьба за гендары, то бок чыста касметычная рэч насамрэч, вось ведаеш, нібыта і так досыць вялікая колькасць жанчын у гэтую самую каардынацыйную раду прайшла б. Просто таму, што іх бы ўнеслі ў спісы людзі, вось тыпу латушкі, я не ведаю, колькі там латушкі жанчын. Ну, я дапускаю, што ёсць там жанчыны. У вашага наступу там шмат жанчын. І людзі б галасавалі за спісы. Людзі ж не галасуюць у вас за асобных кандыдатаў. У вас прапарцыйная сістэма выбараў у КР. Адпаведна, людзі б і так галасавалі за тыя спісы, якія ім даюць, то бок калі ім падабаецца ідэалогія левая, а звычайна гэта большасць жанчын, іх жанчыны і так бы праходзілі ў КР. І нібыта гэтыя самыя гендерныя квоты і не патрэбныя. Так ці іначай, невялікі быў бы адсотак улева ці ўправа, там у бок мужчын ці жанчын у гэтай самай радзе. Замест гэтага проста цэлыя месяцы напралёт людзі абмяркоўваюць гендерныя квоты, людзі займаюцца велізарнай колькасцю лішняй працы, таму што ім прыходзіцца шукаць проста рандомных жанчын, каб гэты самы спіс падаць. І Такая задача, не трэба шукаць рандомных жанчын, яны заўсёды ёсць, і так, звычайна ёсць. Ну, вось я не ведаю, падаваўся калісьці спіс з гэтым рухам, я не памятаю, ён неяк смешна называўся. За годнасць жанчын. Так, за годнасць жанчын, вось яго не прынялі. І... Ну, Ярослава рускі паспарт, напэўна, не таму, што яны не выканалі гендерны квоты. А я нават не ведаю, ці сапраўды ён туды падаваўся. Ёсць шанец, што яго не было ў спісе. Ну ладно. Падаваўся. То бок ты лічыш, што не прайшоў менавіта праз тое, што ў яго пашпарт расійскі? Ну так, у іх было роўна 10 чалавек, гэта мінімальнае было патрабаванне па колькасці. Там я не ведаю, якія ў астатніх грамадзянства. Але да Ярославы як бы там ладна ўжо гендерная квота, якую яны таксама маглі б знізіць, калі б працэдуркі выканалі. Ну, не такія ўж складаныя. Як бы агулам так, тыпу, у іх было 10 чалавек, это мінімальная колькасць людзей для рэгістрацыі спісу. Першы быў Ярослаў, якога расійскі пашпарт. Окей, ну вось бачыш, Ярослаў, праблема не ў гендерных квотах, а ў тым, што ты русачок. Ось, такая я спрабавала, шчыра скажу, я спрабавала Ярославу выбіць пашпарт Новай Беларусі. Атрымалася. Так, вельмі шкада. Так. Ну, карацей кажучы, я лічу, што вось гэтая клоунада ўся, яна спрычынілася, па-першае, да таго, што ў першых выбарах прагаласавала 6 000 чалавек, і што ў гэты раз прагаласуе, ну дай бог, 1000, насамрэч. Калі гэтыя лічбы не малююцца проста сотні з паталка, так бы мовіць. Таму што праверыць гэта таксама немагчыма, гэта можна толькі даверыцца вялікаму аўтарытэту выбарчай камісіі КР, калі яна ёсць, я не ведаю, як гэта гучыць. Яна ёсць, і не КР, проста выбарчая камісія, але
Гэта хутчэй пра аўтарытэт Паўла Лібера, так вось, тому што насамрэч выбарчая камісія таксама, ну, типу, яны бачаць проста, як набіраюцца галасы, так, але яны не маюць ніякага там дасягу да персанальных дадзеных ці нічога такого. Агулам, я просто не ведаю, ты быў часткай калі-небудзь нейкіх буйных там сяброўскіх арганізацый, напрыклад? Вось, ці Ну, быў ты вось часткай? допустим. І, ну, типу, калі вось вас збіраецца там 100-200 чалавек там на нейкі агульны сход, ці не ўзнікае пытанне пра тое, як мы прымаем рашэнне, так, там, ну, вось просто буквально, як мы прымаем рашэнне, ці уздымаецца звычайна такое пытанне? Так. Вось. І, ну, ты просто кажаш, як бы, трошки зневажальна да самого працэсу вось гэтага прыняцця рашэнняў, таму што дамовіцца пра тое, як мы прымаем рашэнні, гэта даволі складаная справа, як па мне. Не, праблема не ў тым, што вы дамаўляецеся, як прымаць рашэнне. Праблема ў тым, што вось гэтая група людзей, першы, як это назваць, першы сход КР, першы склад, вось, так это называецца, здаецца, першы склад КР, ён набіраўся проста з рандомных людзей з вуліцы, якія проста хацелі туды патрапіць. Не з вуліцы, камон. Ну, а як, адкуль яшчэ? Вы, ну, літаральна з вуліцы, таму што гэтыя людзі, якія ўдзельнічалі ў пратэстах, літаральна з вуліцы ўваходзілі ў гэтую каардынацыйную раду. Не. Як не? Ну, там, стоп, першы КР, які ў 20-м годзе, я калі што туды не ўваходзіла, яшчэ раз, таму я тут таксама з гісторыі расказваю. Там быў асноўны склад і склад, типу, пашыраны склад, так, туды хто заўгодна мог увайсці, але там нічога не адбывалася, тому што вось у пашыраны склад я сама напісала заяўку, типу, там мяне дадалі ў нейкі канал, куды посцілі там патрэбны Java распрацоўшчык, напрыклад. Ну, типу, такога складу, так, там былі ачкі. У асноўны склад набіраліся, як бы, буйныя публічныя людзі. Вось Алана Гебрэмар'ям, напрыклад, уваходзіла ў гэты першы склад, ну, таму што яна ўжо была публічная, так, і вось яна там прадстаўляла моладзь, так бы мовіць. Ну, і там была яшчэ, там былі вось у гэтым асноўным складзе былі толькі, типу, топы топаў, слівак беларускага медыяпрасторы, я б сказала, так, але там з розных сектароў, там юрысты і все, хто заўгодна. Потым іх разагналі, типу, і працаваў, я так разумею, толькі прэзідыум каардынацыйнай рады, тая частка, якая з'ехала ў ітозе там у Літву ці Польшу, я ўжо не памятаю, куды яны з'ехалі. Яны працавалі да 22-го года, атрымліваецца, да першай канферэнцыі «Новая Беларусь», дзе абвесцілі, будзе рэформа каардынацыйнай рады. Цяпер у каардынацыйную раду могуць накіроўваць любыя беларускія арганізацыі сваіх прадстаўнікоў. І там па сектарах можа быць нейкі конкурс, але ў тозе ніякага конкурсу не было, проста таму што, ну, типу, там еле набралі тую колькасць людзей, якая патрабавалася да той каардынацыйнай рады. І вось, ну, типу, я вось прыйшла па гэтым прынцыпе ад вось моладзевага блоку у каардынацыйную раду тады, але, ну, типу, мне якраз такі спосаб больш падабаўся, чым выбары, і нават наступ жа у другім скліканні, калі абмяркоўвалася агулам, ці трэба рабіць выбары ці не, наступ выступаў за тое, што не трэба праводзіць выбары, таму што мы апазорімся з лічбамі, тое, што адбылося літаральна. Таму, як бы, ўжо працуем далей у тым, з чым працуем. Вось, і гэтая каардынацыйная рада, ну, типу, яна вось агулам самая бесполезная ў тым сэнсе, што там было цяжка нешта зрабіць, таму што гэта не было нейкае ідэалагічнае ці нават персаналісцкае, так, аб'яднанне вакол нейкага чалавека. Ну, таму што гэта проста людзі прыйшлі без праграм, без нечага, там, ну, реально, там большасць людзей увогуле не ведала, не разумела, што адбываецца, што можна рабіць, што нельга. Ну, і трошки бессэнсоўна, реально, трошки бессэнсоўна. Ну, по-моему, гэта падпадае цалкам пад маё акрэсленне людзі з вуліцы. Ну, не, ну, па-першае, гэта другая каардынацыйная рада, па-другое, гэта ўсё ж такі людзі, типу, якіх накіравалі беларускія арганізацыі, так, то бок, ну, типу, ці гэта людзі з вуліцы, ну, бываюць, напэўна, яны на вуліцы, так, але, ну, там, я, напрыклад, большасць
Ну, палову я дакладна ведала проста праз вось гэты свой актывісцкі, так, час яшчэ з Беларусі. Ну, неяк там бачыла недзе ці нават ведала асабіста. Але агулам гэта не былі людзі з вуліцы. Так, там сумнеўныя некаторыя Окей. людзі, якія нават у гэтай каардынацыйную раду праз выбары ўжо ў ітозе трапілі, але яны не былі з вуліцы. Вось зараз, мне падаецца, значна больш людзей з вуліцы, чым у сэнсе. Ну, глядзіце, так ці іначай, гэты пол арганізацыяў, з якіх набіралі людзей, ён быў у значнай ступені ідэалагічна афарбаваны, таму што гэта быў пол арганізацыяў, якая... Что ты маеш на ўвазе? Любая беларуская арганізацыя магла накіраваць. Просто большасць арганізацыяў з гэтых самых беларускіх, яны так ці іначай спансуюцца за грошы еўразвязу. Згодныя з гэтым, ці мы будзем на гэтым моманце таксама спрачацца? Я просто не ведаю. Ну, тыпу, яны, хутчэй за ўсё, усе маюць пэўныя сродкі ад еўразвязу, так, нейкія гранты. Але ці з'яўляецца гэта іх галоўным сродкам для існавання, не ведаю. Карацей кажучы, неважна. Мой тэйк з самага пачатку, я яго не агучыў, але ён павінен быў гучаць так, што сабраліся людзі, якія, скажем так, не валодаюць ніякай рэпрэзентацыяй у грамадстве і пачалі проста прасоўваць сваю павестку ідэалагічную у пытанні чыста арганізацыйныя. І такім чынам, любая новая маладая групоўка, якая захацела павайсці ў гэты парламент, так званы, апынецца проста вось у канаве будзе ляжаць абоссаная, таму што яна будзе валяцца так на канале Маргінезу, таму што проста занадта высокі парог, і гэты парог ідэалагічны. Вось якраз такі не, я з КР2 яшчэ ўсім кажу, што, ёсць, я просто ведаю таксама такіх людзей, якія кажуць увесь час, што, там нічога немагчыма зрабіць, немагчыма там залезть у усе гэтыя працэсы. Якраз такі парог настолькі нізкі, вы падумайце, што ў гэтых працэсах прысутнічае Жыгар, прысутнічае Азаров, прысутнічае Ліза Пракопчык, просто, хто яна такая? Хто заўгодна можа прысутнічаць у гэтых працэсах? Так прыйдзецца прыкласці намаганне. Табе не прынесуць усё на тарелачцы са словамі «кушайце, пожалуйста». Так, табе прыйдзецца знайсці групу людзей, з якой ты там першы час можаш нейкую кааліцыю пабудаваць, так, умоўную, дзе ты набярэш нейкую вагу. Потым ты можаш ад іх адмовіцца, сабраць сваю групоўку людзей і ўжо тусавацца выключна з імі. Але я агулам у беларускай палітыцы настолькі нізкі парог уваходу, што гэта і ёсць нашай галоўнай праблемай, што ўвайсці можа хто заўгодна. Можа ўвайсці Петрухін. Не ведаю, туды я зайшоў латушку са сваёй кампаніі, ён адтуль не збіраецца выходзіць, то бок так ці іначай большасць заўсёды будзе такая. Не факт, не факт. Паглядзім. Пабачым нашы вынікі, калі хаця б 15 чалавек прыйдзе у нас всего 15, але будзе крута, калі 15. Такое вузкае кола вы зможаце сфармаваць сваю групу капрофілаў. Слухай, у нас уже ёсць свая група капрофілаў, камон, там ужо ёсць моладзевы наступ. Карацей, так, пра выбары паразмаўлялі. Я думаю, самы час перайсці да пытанняў з чату. У цябе там ёсць што-небудзь на стрыме, ці... Я, калі шчыра, так была зацягнута гэтай размовай, што я нават не глядзела. Зараз пагляджу. Давай, можаш пачынаць. Окей. Шаноўныя гледачы, я буду чытаць паведамленні з чату, але калі ў вас ёсць пільнае пытанне, якое вы хочаце агучыць вось прямо цяпер, то кідайце гэтае пытанне з донатамі. Спасылкі знаходзяцца ў апісанні. Можна данаціць праз Donation Alerts, можна данаціць праз Streamlabs, праз Tribute, праз турнікет таксама.
Вось і ваше пытанне будзе зададзенае ў першую чаргу. Текс, давайте. Значыцца, дарэчы, калі вы задаеце пытанне ў чаце, то пішыце яго з прыпіскай сабака маргінез, таму што так нашмат прасцей гэтае пытанне адразу пабачыць. Так, пішуць гледачоў, як у КР, гэта поспех. Ну, насамрэч у нас больш сёння гледачоў, чым на стрымах КР. Так. Ну, то бок ты ўсё ж такі глядзіш стрымы КР, раз ты ведаеш, колькі людзей глядзіць стрымы КР, правільна? Ці гэта ўжо Гэта так, я ваш адзіны глядач. Ты пішы, калі ласка, пра гэта часцей у каментарах. Прыемна пазнаёміцца, гэта я. Я заходжу просто з 5 аккаунтаў перыядычна на максах. Так, пытаюць, пытанне да госці. Адкуль яна да нас прыехала? Буратія, можа, Манголія, заўсёды любіў азіятачак. Дзякуй за пытанне, таму што мяне аднойчы пакрыўдзілі. Так, не пакрыўдзілі. Меня ў школе называлі, типу, кітаёзай ці нешта такое. Ну, было крыўдна, шчыра скажу. Час ад часу я крыўдзілася, але не так даўно я нешта пра гэта ўзгадала ў кампаніі сяброў. Гэта вось якраз да размовы пра гэту пра левую павестачку. Я сказала пра сябе, сама пра сябе, што я чурка. Я не ведаю, ці можна так казаць, прабачце. Ну, на ўсялякі выпадак асуджаем. Так, асуджаю, што я чурка. Я не вінаватая ў гэтым. Вось. Так. І мяне сказалі, што ты што, ну, па-першае, ты не маеш ніякага права пра сябе такое казаць, таму што, ну, якая ж ты чурка, асуджаю. І, ну, я трошкі здзівілася. Але не, я вырасла ў Пружанах, мой бацька з вёскі ў Пружанскім раёне, моя маці з Магілёва. Я так думаю, што... Ну, просто вось у мяне ў баці таксама клікуха ва ўніверы была Абдула. І, ну, як бы відавочна, што ёсць нейкія рысы, але таксама мой, ну, бацька, і вось мой дзед дакладна, дзед мой таксама быў вельмі цёмненькі, такія у яго чорныя валасы, як у майго бацькі. У мяне не такія чорныя. Вось, і вочы у мяне зялёныя, калі што, гэта ад маці. Ну, карацей, я не, просто так атрымалася, неяк так склалася генетычная латарэя, што я выглядаю трошкі як азіятачка, але агулам я як гэта беларуска, максімум нешта балцкае, напэўна, просто рысы такі. Так, пачакай, Пружаны гэта не Палессе выпадкам? Ну, это такі край Палесся. Так. Окей, ну ясна тады. Ці лічыць Лізавета жывот сексуалізаванай часткай жаночага цела? Я думаю, што любую частку жаночага цела, у адрозненне ад мужчынскага цела, можна сексуалізаваць пры жаданні. Вось, гэта ўсё, што я хацела, напэўна, сказаць пра гэта. Але так, часта я вось апранаюся, глядзіце, як звычайна. Але аднойчы задралася майка, дык усё. Да канца жыцця будуць узгадваць, што я гэта з нізкім сацыяльным статусам паказала свой жывот. Да, можна сказаць, з высокім цяпер. Текс. Пішуць, ці спадабалася Лізе адыгрываць левую руку Светачкі і чаму грошай сталі менш даваць? Я ніколі, я не думаю, што ў офісе Святланы Ціханаўскай бы пагадзіліся з тым, што я адгульваю чыю-небудзь, якую хоць бы небудзь частку цела Святланы Ціханаўскай. Вось грудзі, напрыклад. Не, это дуешкі. Ну ладно. Не, шкада. Першае.
Яна прэзідэнтка, маці 2 дзяцей, жонка. Навошта ты ўвогуле такое кажаш? Та я наадварот, толькі ведаеш, пасля кніжкі рагаткі я магу думаць толькі аб гэтым, не аб чым больш. Ведаеш, для мяне эстэтычнае раўняецца этычнаму, маральнаму, таму як бы. Окей. Окей, Вось. як скажаш. Чаму грошай сталі менш даваць? Каму? Мне не той, каб мне ніколі не даваў ніхто грошаў. Таму не магу сказаць, што мне іх сталі даваць менш. Нават больш, таму што я завяла свой баймі кофе. Час ад часу туды нешта прылетае. Дзякуй усім, хто вось мяне падтрымлівае. Круто. Мець капеечку. Так. Засасалаў гэта Пракопчык пра выбару у рэспубліку. Сасал-дэмакраты маюцца на ўвазе. Так, напэўна. Так. Я пропустила все выборы в рэспублікі. Я реально, я вельмі хацела прыняць удзел, але нават не прагаласавала за нікога. А ты катаеш у Майнкрафт? Ну, я катала на сервере. Просто за гэта. Мне падабаецца гуляць в Майнкрафт, але так, типу, там картошечку посадить, типу, там нешта ў шахце покопаться, але ну, як карацей такі Sims для любого кампа, вось так. Ну так, лібертарыянская гульня у значнай ступені. Текс. Так. Няўжо ў нас тут жаночая версія Олега Фрэна? Вау, дзякуй, гэта вельмі вялікі гонар для мяне чуць такія словы у мой бок. Ну, я згодны, дарэчы. Пытаюць яшчэ вось уздагонку да папярэдняга пытання. Ліза натхнілася учорашнім стрымам з Фрэнам, і як ставіцца да магчымасці дэбатаў? Я уже пагадзілася на дэбаты, таму Так. Такая, калі все там абгаворыцца, я згодная. Ну, ці натхнілася, не натхнілася дакладна, нейкае іншае слова выкарыстала, але не могу прыдумаць якое. Мне не вельмі падабаецца спіс «Ваш голас», гэта першае. Чаму так? Другое, мне ўсё ж такі падаецца, што вы трошкі над хлопцам здзекваецеся, а мне не падабаецца таксама. Я выбачаюся, я просто шукаю пауэрбанк. Ты можаш пакуль паразважаць наконт спісу. Што не так са спісам «Ваш голас»? Так. Ну, я пакуль яшчэ не ўсе дасяжныя відэа паглядзела з лідарам спіса, але тое, што я глядзела, гэта, ну, тыпу, Пракоп'еў на мінімалках, а Олег зараз выглядае як міні-версія Пракоп'ева. І, ну, я просто не вельмі разумею, як адбываўся працэс фармавання спісу. Ну, вось бачыш, да чаго даводзяць гендерныя вашыя квоты. Ну, неправда. Як так сталася, напрыклад, што ён вышэй за Святлану Мацкевіч у гэтым спісе. А, по-мойму, я вось не ведаю, чаму ты з такой грэблівасцю ставішся да Олега Фрэна. Я вось, напрыклад, пасля учорашняга падкасту з правым кутом па-новаму яго для сябе адкрыў, фактычна. По-мойму, ён нашмат цікавейшы за Пракоп'ева. То бок Пракоп'еў гэта проста чалавек-рыба нейкая. Незразумелы нейкі рэстаратар. Ну, і то бок ён пафасна кажа відавочныя рэчы і за ўсю кар'еру сваю не сказаў не выразіў ніводнай цікавай думкі. А вось Олег Фрэн, ён проста хадзячая база. Ну, я не ведаю. Ну, мне тыпу... Ну, вось менавіта для свайго ўзросту, ведаеш, яму там 20 год, здаецца.
Але ну я не ну я не ведаю. Ну тыпу мне просто не падаецца гэта ўжо нейкай сфармаванай думкай усё што казаў учора Олег каб казаць што гэта цікавая думка так то гэта просто часта гучала як вельмі супярэчлівы поток мыслення не як сфармаваная думка. Але гэта нармальна тыпу ён вельмі малады, але просто пытанне ў тым ці правільна ў такім разе як бы ставіць его на вось гэту там ну, 5 гэта вельмі публічнае месца так гэта вельмі вялікая верагоднасць нават для такога малога спісу які я не думаю што ён будзе вельмі папулярным ну тыпу што ён пройдзе ў каранацыйную раду ну, як бы і чалавек так ён бачна што ён як бы вельмі хоча вось усяго добрага так і ён хоча але просто праз тое што думка не сфармавана не пакладзеная не ведаю на нейкія канкрэтныя дзеянні нават просто ўяўныя дзеянні ну незразумела што пра што тут размаўляць як бы як гэты чалавек будзе далей працаваць у каранацыйнай радзе я просто што як бы яго агулам просто потым прымусяць напрыклад сысці каб саступіць месца некак больш дасведчаным Не ведаю мне здаецца табе не варта недаацэньваць такога суперніка на выбарах асабліва з такой яўкай конкретна Олега не буду недаацэньваць так але я хутчэй агулам пра ўвесь спіс то бок ён мне падаецца нейкім вельмі штучным то бок я просто не разумею нічога не з праграмы таго што гэта Андрей падаецца колас публікаваў ну і там просто відавочна што гэта нешта склепанае чатам GPT максімальна агульна і максімальна за ўсё добрае вось і ўсё Ясненька так пытаюць Маргінэс пераехаў у Арэгон сцяна як у чмука Не ведаю гэта просто белая сцяна нават не тое каб сцяна гэта вось кут пакою вось ён такі і белыя сцены яны ведаеце валодаюць такой характэрнай уласцівасцю што яны падобныя паміж сабой потому што яны белыя і пустыя текст так мазыш добрая кэпка пасуе а лізе рэспекты так хто не зразумеў я па левы бок экрану а ліза па правы Так, а чаму за кепку таксама табе камплімент кепка моя Да вось не ведаю мабыць у мяне нябачная кепка можа быть у мяне шляпа ёсць толькі дарэчы секундачку давайте паколькі ты таксама прыйшла ў галаўным уборы не ведаю чаму я адразу не дадумаўся да гэтага але буду сядзець у шляпе добра блин у тебя вельмі трошки памятая это брыль мабыць ці капялюш правильно сказаць шляпа гэта трошки іншая так вось дарэчы блогер шэры кот пытае так што з КР якія карысныя для простых беларусаў праекты ён прыняў за 5 год Чаму арганізатары выбараў у КР не згаджаюцца рабіць гэта на незалежных і надзейных платформах, такіх як эстонская iVoting? Не ведаю нічога пра незалежныя... Я таксама. Таму я тут нават проста адразу скажу, што нічога не ведаю. Пра... Боже, што карыснага? Яшчэ раз, каранацыйная рада гэта не офіс Святланы Ціхановскай, які працуе, усе разам сабраліся і ўсе працуюць, разам ёсць галоўны, і ўсе за гэтым галоўным пірдоляць. Не, такога няма. Ёсць, межвідавая барацьба, літаральна. Я магу сказаць пра тое, што наступ зрабіў карыснага. Наступ доўга адзін на адзін сам сабой змагаліся з усёй польскай бюракратыяй, літаральна, калі прымаліся папраўкі ў заканадаўства аб іншаземцах.
Я писала огромный анализ по кожным пункте, что змяняецца, што там што застаецца. Я хадзіла да дэпутатаў польскіх, я пісала ў міністэрствы, я пісала ў кураторыумы, я знаходзіла, дзе робяць пацвярджэнні, дзе не робяць. Ну не толькі я ўжо так на сабе ўсё, не, там як бы вялікая колькасць людзей, вялікая колькасць ліку моладзевых арганізацый, якія ў Польшчы знаходзяцца, гэтым усім займаліся. Як бы відавочна, што ў нас не атрымалася адкаціць усё, але ну тыпу некаторыя рэчы мы упісалі, такія, якія, можа, падаваліся б некаму дыскрымінацыйнымі, хто іншымі пашпартамі валодае, акрамя беларускіх, напрыклад, у адміністратыўнае акрамя законапраекта звычайна ідзе яшчэ дакумент, які апісвае то, як гэты законы мусяць прымацца. Вось разам з гэтым законапраектам аб іншаземцах у гэты адміністратыўна-выканаўчы частку гэтага законапраекту внеслі, што грамадзяны краін, краіны якіх выйшлі з пагаднення аб двухбаковым прызнанне дакументаў, як бы для іх все застаецца па-старому, тыпу яны там прэферэнцыямі карыстаюцца. А якія яшчэ краіны, акрамя Беларусі, напрыклад, выйшлі з гэтага двухбаковага пагаднення з Польшчай? Я вам скажу, ніякай. І вось гэта як бы абзац тэксту, ён там мне каштаваў году бескаштоўны, году працы, за якую мне відавочна ніхто не плаціў. Не толькі адной мне, яшчэ тыпу камандзе з 5-8, напэўна, да 8 чалавек гэтым усім займаліся, акрамя фракцыі моладзевы наступ. Мне падаецца, ну, канешне, тыпу, гэта можна сказаць там для простых гэта беларусаў, для непростых гэта беларусаў, але ну для беларусаў гэта было відавочна зроблена. Мы там насіліся з тым, што там калі рэзка змяніліся гэтыя правілы, толькі дзякуючы проста бамбленню Міністэрства замежных справаў Польшчы у Беларусі зрабілі для тых студэнтаў, якія хацелі атрымаць польскія візы, для іх зрабілі тыдзень, каб яны маглі прыходзіць і падаваць дакументы без запісу, таму што на запіс немагчыма было ўжо падацца. Ну, карацей, тыпу, так, гэта можа вельмі мелкія рэчы, але ну, для звычайных простых беларусаў наступ рабіў шмат. За астатніх я не хачу гаварыць. А што вось зрабіла, ведаю, блок воля для звычайных беларусаў? Патрапалі нервы Лізы Пракопчык? Ну, і за тое дзякуй. Я, шчыра кажучы, не вельмі ухваляю гэтую рыторыку пра простых беларусаў. Ніколі не ясна, што гэта за простыя беларусы такія. І чаму менавіта інтарэсы простых беларусаў павінны быць у прыярытэце. Я вельмі просты беларус, калі шчыра, то бок я нават прасцейшы, магчыма, беларус. Клетачны. Ну так. Так, пытанне з чату. Дарэчы, секундачку. Пакуль што яшчэ не пытанне з чату. Так, вось зараз. Так. Який Норвуд у госці? Ну, я думаю, гостя не лысее, таму наўрад ці можна яе пашкале Норвуда. Ну, шкала Норвуда гэта для мужикоў лысых. Брудная башка, я вам шчыра скажу. Але я не лысею пакуль. Так, ці ёсць сэнс запрасіць справаздачу аб тым, што зрабіў кожны СКР, калі яны лічаць, што яны нібы сапраўдныя дэпутаты ў тым часе, калі дзейнасць ніяк не паўплывала нават на сітуацыі беларусаў замежжа? Я, падаецца, расказала, што паўплывала як мінімум ад рук наступа і нават у лепшы бок. Па-другое, ну, калі проста, мне падаецца, людзі ўсё яшчэ разважаюць у гэтай мажарытарнай беларускай рэчы, як бы сітуацыі, дзе вось кожны сам па сабе абіраецца, як бы кожны сам па сабе справаздачыцца. Ну, тыпу, мне падаецца, па-першае, усе камісіі каардынацыйнай рады ўжо, падаецца, зрабілі справаздачы, альбо яшчэ некалькі засталося, і каардынацыйная рада будзе мусіць прагаласаваць за гэтыя справаздачы.
І фракції, ну вось моладзевы наступ мы справаздачыліся за, падаецца, там да сярэдзіны 25-го году у нас ужо была справаздача. Мы зараз хацім дафіналіць, каб зрабіць поўную справаздачу за ўсю кадэнцыю. Што рабілі, што хацелі рабіць і што не зрабілі. Мы так лічылі, што недзе у нас на 70-75%, дарэчы, як бы праграма выкананая. Ну, канешне, самы громкі пункт пра мільён віз там за 5 гадоў ці нешта такое, ён пакуль стаіць на месцы, але мы працуем над тым, каб яго трошкі хутчэй суваць. І у нас нават трошкі атрымліваецца, але гэта пакуль такія размовы ў кабінетах, нічога канкрэтнага. Ясненько. Маргінес, спытай пра кнігу «Рагаткі». Круто? Я не чытала. Я Так. не ведаю, круто ці не. Я вось чытаў, магу сказаць, што крута. Тебе спадабалася рэальна ці іранічна? Вось асабліва, дзе яна піша, як яе 10 мужикоў там па чарзе. Ну, карацей... Ну ладно, я не ведаю, я не хочу, я просто не разумею, верыць табе ці не ўжо, таму што ты як гэта, не занадта іранічна кажаш пра сваю рэакцыю, так? Таму я не ведаю, ці пра змест. Не, ну ўсё ж такі І будзе-якую кніжку гэтым дыпламатам дарыць не сталі б. Таму я ўсім раю прачытаць. Яна і на палічцы будзе цудоўна глядзецца, асабліва калі у вас дзеці ў сям'і ёсць. Что такое? Я, знаете, что мы недавно перакладалі кніжку, вось якую дакладна кожнаму трэба прачытаць, я вам просто зараз я пакажу, Так. знайду і пакажу. Нейкая ваша там ЛГБТшная левая прапаганда? Кніжка За кого меня «Рагаткі»? лишь? За кого меня лишь? Блин, она будет отзеркальная. Чему свобода? Why Liberty? Гэта лібертарыянская база. Так, На а беларускай хто мове. аўтар? Гэта, господи, гэта Гулам Том Палмер з Students for Liberty. Ведаеш такую арганізацыю, вось лібертарыянская студэнцкая. Вось яны калісьці рабілі, яна даволі старая, але мы вось пераклалі яе на беларускую у папярэднім годзе. Ну гэта, конечно, Позна не можна няблага. Гэта, конечно, няблага, вось, але кніжку «Рагаткі» было б лепей перакласці. На якую? На беларускую. Ну, яна па-расейску напісаная. Можна на беларускую перакласці. Або на ангельскую. Не веду, на ўсе мовы свету. Я зараз вельмі хочу знайсці грошы, каб перакласці адвечным шляхам на ангельскую, але пакуль не атрымліваецца Ну, дарэчы, адвечным шляхам таксама эсэ такое досыць лібертарыянскае. Ну, таму, не, ну так, але я хутчэй хачу не з лібертарыянскага погляду, а каб еўрапейцам паказваць, як бы, які страгал агулам, так, якое змаганне ўнутры беларускага грамадства адбываецца наконт там цвудушча і ўсяго такога. Не. Так. За каго Ліза бы прагаласавала ў КР? На наступ. Што гэта за пытанне? І чаму? Потому что вы бачили остатних? Давайте так. Тут, ну, все. Тут все. За кого? За Азарова вы хочете голосовать? Ці за гэтага Андрэя Коласа? Ці за не Владимира. Прости, господи, за Валеры Мацкевича. Вы ведаеце, хто такі Валер Мацкевич? Я ведаю, хто такі Владимир Мацкевич. Так, але яны ніяк не павязаныя. Вось прагаласаваць за Владимира Мацкевича быў бы галоўны вопрос, у прынцыпе. Я шкадую, што яго... Напэўна, таксама па фану галасавала за Владимира Мацкевича, просто там ведаючы, наколькі ён вот якраз таксама валодае гэтымі навыкамі камунікацыі з простымі беларусамі. Так. Так, і які коска мелася на ўвазе, я так разумею, рычаг у Ваданосавай дачкі, палюбоўніцы якіх працягнуў Латушка ў раду. Што яна меле?
Я ж то ведаю. Я не магу адказваць яшчэ і за людзей з іншых спісаў, то бок прабачце, мне свайго хапае. Так, чаму напісала сабе, што Жанна д'Арк? Жанна Гэта д'Арк. нехта ў чаце рэфарматараў, якія ведаю, што вы тут вельмі моцна любіце. Блін, а хто гэта быў? Быў такі Павел сопротивление, ён быў падпісаны. І ён мне, я калі пачынала з ім спрачацца, ён мне заўсёды казаў: Ліза, ну куды ты лезеш? Я так цябе паважаю. Ты ж, і вось гэта пісаў, што Ліза Жанна д'Арк, нешта такое. Вось, я просто, вось, там цытата, літаральна, вось як гэта было напісана. Ліза Жанна д'Арк, Ліза Жанна д'Арк, толькі на французскай. Ну, я нават не правярала, не ўпэўнена, што гэта менавіта так пішацца. Ясненько. Так. Так, як там сны Кныровіча? Што гэта за сны такія? Я давно... Гэта мем таксама ну, гэта з маіх стрымоў уже, дарэчы, мем. Цябе нават мемы на стрымах ёсць. Так, ну гэта самы папулярны, я б сказала. Я думаў, там толькі перакаціполі. Зараз так, але гэта таму, што я не асабліва... Ну, можа, не цікавая размова, сапраўды, альбо все пайшлі да цябе ў чат за мяне змагацца. Настолькі нецікавая, што ў нас зараз на стрыме... Ну, дарэчы, менш зрабілася, 15 было, там 23. Ну, не дрэнна. Гэта у мяне нават у лепшыя часы такога не было на стрыме. Але, ну так, я просто... Я час ад часу нарэзкі раблю вось са стрымоў. Тады мемныя моменты туды трапляюць, і людзі так пра іх даведваюцца. Так, хэштег «Я мычурка». Так, попрошу без расійскіх вось гэтых вашых жартикаў. Так. Так, пишут: не бачу ніякай розніцы паміж Олегом Фрэнам і Лізай Пракопчык. Чыста скін мяняюць на адзін мозг. Добра. Як скажеце. Так. Так. Як Ліза ставіцца да Максіма Шабуцкага? Абажаю. Я таксама, вось асабліва пасля дзесяткаў гадзінаў прагляду ягонага контенту на стрымах. Ты ўсё паглядзеў? Не, я не ўсё, каб усё паглядзець, маім гледачам прыйшлося прыскашэліцца. Але мяне знатна пакоцала, так бы мовіць, ягонымі відосамі. Пра лесвіцу Пенроуза, вось гэтыя ўстаўкі перыядычныя, яны мяне проста нахуй у зямлю ўбіваюць. А там по-рознаму мне замаўлялі нядаўнія відосы, ранейшыя відосы, мне замаўлялі ягоны стендап, мне замаўлялі відос, дзе ён паказвае, якія таблеткі трэба піць, каб быць разумным і маладым усё жыццё. Карацей, гений, я лічу, гэта, ведаеце, чалавек і параход. Он реально гений. Блин, я хотела его вельмі моцна запросіць сабе со стендапом, потому что у нас яшчэ ў адзін дзень з ім народзіны. І я вельмі хацела, каб ён выступіў, я ему написала на пошту, а ён же яшчэ мой, как бы, былы калега па Коардынацыйнай радзе, правильно? І я ему написала, что, типу, може, ну, там, не ведаю, 5, 10, 15 хвілін, я вам там, он же недзе там у вёсцы нейкай, так, жыве. Я, типу, кажу, я заплачу там за праезд, типу, не ведаю, ну, накормлю, не ведаю, маю плаціць там за выступ, але, ну, типу, можем абмеркаваць. І ён такі, блин, у меня яшчэ не готовая праграма, там, можа, летом буду выступаць. І такая, да. Ну і навошта выпускаць цэлы стендап-канцэрт, навошта гэтыя ўсе, ну просто мяне да слёз нейкі відос, вось з новых там за апошні, там, блин, пра што я не памятаю, пра жанчыну, пра ментоў, напрыклад, як любой відос Шабуцкага. Там ёсць, тыпу, відос, адзін, там, блин,
Это падаецца вось там 3 студзеня ён выпусціў там вось пасля новага года, дзе ён кажа, што тыпу ну ўсё добра і гэта я ўвогуле гэта гумарыстычны контент, я вас тут весялю, але і потым пасля гэтага але пачынаецца 15 хвілін самага песімістычнага контенту, які я бачыла ўсё сваё жыццё, дзе ён скардзіцца пра тое, што ён тыпу стары, што ён лысы, там нешта яшчэ, нешта ж там яму баліць, ну карацей, гэта проста, ну тыпу гэта такі ўзровень гумарыстычнага контенту, які, мне падаецца, ён сам яшчэ не асэнсоўвае, наколькі гэта смешна, што тыпу чалавек спрабуе зрабіць гумарыстычны контент, робіць антыгумарыстычны контент, але гэта ўсё роўна смешна, і тут, ну гэта просто геній, нічога не скажаш. А гэта першы беларускі стендапер у жанры антыгумар. Вось як Джокер Хаакіна Фенікса просто выходзіць і пачынае распавядаць, наколькі яму хуёва жыць, і ўсім смешна ад гэтага. Таму што гэта Максім Шабуцкі. Ну і трошкі сумна ўсё роўна, але ну тыпу ты не можаш нічога не зрабіць, акрамя як смяяцца. Так. Што Ліза думае аб спісках Эпштейна? Ці наведала б востраў Эпштейна? Гэта маё пытанне нехта скраў учора з стрыма з Олегам. Так, я б наведала, конечно, я б наведала выспу Эпштейна. Прычым нават калі б там быў Эпштейн. А ў якой ролі ты б яго наведала? Ну, я б хацела, конечно, як госця, то бок не, як тыпу... Ну, там усе госці. Як цацка не хацела б. Я хацела б, як бы... Ну, тыпу, калі б мне запрасілі, так, і я ведала ўжо, што, ну, тыпу, дзіўны чэл, я б паехала проста, каб узяць грошай на каардынацыйную раду. Ну, альбо там на Беларусь, на змаганне на Беларусь, там, не ведаю, на беларускіх вайскоўцаў ва ўкраіне, разумееце, тыпу... А я думаю, там можна было на самой выспе Эпштейна Беларусь будучыні пабудаваць спакойна. Ну, зараз, дарэчы, можна, яна ж вольная атрымліваецца. Ну так. Ну толькі там ужо Эпштейна няма, там у нас ніхто туды не прапусціць. А Эпштейн, ён жа беларус па паходжанні, беларускі габрэй. Так. Я думаю, ён бы са спачуваннем паставіўся да нашай сітуацыі. І я ўпэўнена, што калі б ён усё ж такі даехаў да Менску, ён бы усе грошы аддаў на аднаўленне інфраструктуры. Так. Шкада, што ён забіў сябе. Так. Я гэтага не буду казаць. Так, я таксама. Так. Ты ўжо сказаў. Як госця ставіцца да палешукоў, палескай імперыі і сакуноў? Хто такія сакуны? Я не ведаю, хто такія сакуны. Гэта нейкі анімешны сленг. Магчыма, гэта нейкі падвід фембояў. Сасуны. Не ведаю. Я заплакала таго моманту, дарэчы, на тым стрыме. Ну, я просто... Мне нехта скінуў спасылку. Ну, таму што там пра мяне вы размаўлялі, правильно? Я просто тыкнула ў нейкі рандомны момент, і першае, на што я трапіла, гэта момант з фембоямі. Меня просто... Я чуть не памерла ад гэтага. Дык вось. Не бачу нічога смешнага, дарэчы. Так. Мне было смешна. Это можа я все поехала антигумор. Дык вось. Ты вообще-то там просто задыхался от смеху, что значит ты не бачыш нічога смешнага. А гэта я просто паведамленне ў чаце чытаў, гэта абсалютна ніяк не звязана з тым, што казаў Олег. Ладно. Дык вось. Наконт, ну, я не ведаю, тыпу, я не той, каб... Вось ты кажаш, мы здзекуемся, а гэта ты, па-мойму, здзекуешься зараз, а я абсалютна сур'ёзна стаўлюся. Відавочна, што я здзекуюся з цябе. Але... З мяне немагчыма здзеквацца. Ты мне не даеш адказаць на важнае пытанне. Так, давай. Я не адчуваю нейкай палешуцкай ідэнтычнасці ў сабе, таму стаўлюся роўна. А чаму так? Я не адчуваю?
Ну, так. Вось у Я цябе не ёсць які-небудзь генетычны разлад, мутацыя, парушэнне развіцця? Я выглядаю як азіатка, гэта лічыцца. Ну вось я таксама пра гэта падумаў раней, але ўсё ж такі вось гэтага не хапіла, каб ты адчувала сваю сувязь з Палессем. Вось ведаеш такога рэпера беларускага Дарашэнку? Не. В Беларусі ён не. Мне падаецца, Так. нешта вот з гэтых вашых тусовак я просто, Ну, стрымала. ён не з нашай тусоўкі, ён не мае ніякага дачынення да маёй тусоўкі. Стыдно и больно. Ой, секундачку. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Тут данацік прыйшоў. Я яго зачытаю, а потым працягну пра Дарашэнку. Текс. Текс. Сіська рагаткі заданаціла $1 і піша: як лізе наш маянезік, паклікала б на спатканне ў кулуарах КР. Это ты, моя. Гэта я, маянезік, так. На кулуары КР. На спатканне ў кулуары КР. Мы зараз знаходзімся ў кулуарах КР. Можна сказаць, што на спатканні, так што... Так, дзякуй за $1, ты неверагодны. Дарэчы, дзякуй таксама і таму данацеру, што папярэдне закінуў 10 злотых, ты таксама неверагодны. Вось вам абодвум сэрцайка. Текс. Пра Дарашэнку. Магчыма, я нават неправільна яго акрэсліў як беларускага рэпера, таму што менавіта што палескі рэпер. І калі ты паглядзіш на ягоны перформанс, у цябе не будзе ніякіх сумневаў, што ён менавіта што з Палесся. І ў яго ідэнтычнасць моцная. Таму я думаю, у цябе гэта звязана з тым, што ты менавіта на такім памежжы жывеш, у пружанах сваіх. Ну, жыла раней, вырасла. А ён у самым сэрцы, у Пінкавічах, засеў і не збіраецца адтуль вылазіць. Ён як дуб, проста каранямі сваімі ўрос у зямлю. Ён сам такі як дуб па памерах. Таму вось, я думаю, так, я думаю, гэта вельмі добра, што беларуская, ну альбо хаця б прынамсі палеская культура працягвае жыць у сэрцах палешукоў, такіх як Янка Дарашэнка. Так, дзякуй яму. Текс. Колькі падыходаў Ліза змяніла, знаходзячыся ў КР? Так, спачатку, так, на КР2, калі я прыйшла, я шмат спортам займалася. Мы рабіла шмат падыходаў да ўсяго. Зараз я ем бургеры і мала займаюся спортам, таму падыходаў стала менш. Все, что тут сказать. Так, пытаюсь, чаму яна есть у час стрыму? Потому что я яшчэ не ела сёння, прабачце. Так, я нічога супраць не маю, дарэчы, таго, каб хтосьці еў на стрыме. Я сам перыядычна гэтым займаюся. Так, Шэры Кут дадае, відаць, да папярэдняга пытання свайго. Піша: маю на ўвазе тое, што прыходзіцца бачыць палітыку дзеля палітыкаў. Такія пытанні, якія не цікавы і не карысны нікому, акрамя фэйсбучнай бурбалкі, грамадзянскіх актывістаў і самой КР. Стыдно и больно. Я Фейсбук не читаю, тому я не ведаю, ці наколькі моя дзейнасць упісваецца ў фэйсбучную бурбалку. Ну і яшчэ раз, калі мы разважаем з пункту гледжання нейкіх простых беларусаў, якія тыпу існуюць, напэўна. Ну, я думаю, што простыя беларусы гэта вельмі ўсё ж такі розныя беларусы. І мае простыя беларусы ад вашых простых беларусаў, паважаны Шэры Кот, могуць адрознівацца кардынальна. Таму, калі вам не падабаецца нешта і нехта ў каардынацыйнай радзе, то трэба знайсці таго, хто падабаецца. Калі не можаце знайсці таго, хто падабаецца, ці не падабаецца каардынацыйная рада персе,
то ну трэба прыдумаць яшчэ нешта і можа ўжо не так шмат увагі звяртаць на тое, што там нейкія дахадзягі у фейсбуку пішуць. Ну так, тут яшчэ донат прыйшоў. Сіська рагаткі заданаціла $1 і піша: з кім з беларускіх палітыкаў Ліза хацела б схадзіць у баню. Баня з вялікай літары чамусьці. Мабыць, маецца на ўвазе нейкая канкрэтная баня, то бок лазня. Баня. Так, баня. Баня. Хотела прям не хотела ні з кім, то бок я просто люблю хадзіць у баню. Напэўна, хутчэй з кім бы я не хацела хадзіць у баню, тут варта пра такое разважаць. Но тыпу прям, ну, карацей, не бачу недасяжных для бані людзей, таму я думаю, што я за ўсімі, з кім бы хто ходзіць у баню, я магу схадзіць у баню. Цудоўна. Бярыце на заметку, так бы мовіць. Так, у Познані вельмі круты комплекс тэрмы мальтанскі. Танна і шмат саун, вельмі шмат. Всім рэкамендую, хто будзе ў Познані, прыязджайце, ідзіце ў тэрмы мальтанскі. Так, дарэчы, дзякуй за донат. Я не сказаў дзякуй за $1. Ты неверагодны, або неверагодна, я ўсё ж такі сіська рагаткі, гэта жаночы род. Так, чытала архіпелях Трудлях. Гэта пра Шабуцкага зноў пытанне. Стыдно Не, и я больно. не читала. Стыдно и читать. больно. Я не ведаю просто, Стыдно что и это. больно. Я адзінае, што я ведаю пра гэта, господи, план Багратион. Я нават знайшла чалавека выпадкова, які яго нават прачытаў усяго і не страціў глузд. У нас такія падписчыкі таксама ёсць. Што? У нас такія падписчыкі таксама ёсць, якія чыталі план Багратыён. Так, я так толькі і узнала, пра што ён. Таму... Ну вот архіпелях працлях гэта ягоная не спроба ў мастацкую такую творчасць. Таму я таксама раю. Я сам не чытаў, я ўсё чакаю, калі мне на стрымах замовіць прачытаць гэта ўсё. Бо нехта прачытае і распавядзе. Па тарыфе $1 за старонку. Вось. Але гэта трэба, каб хтосьці скінуўся. А колькі там сторонак? Штук 600, мабыць больш. Блин, ну а ты чытаў, ты ведаеш, хто такі, вось спускаемся да ўзроўню маіх мемаў цяпер. Хто такі Валер Грыцук? Не. Ягоная кніга «Маё змаганне». Не, я ведаю толькі «Маё змаганне, пакажы мне шлях да гоўнаў». Вось такую песню ведаю, а Грыцука не ведаю. Гэта кніжка, двухтомнік. Таксама ў кожным томе там падаецца 500-600 сторонак. Яна яшчэ абсалютна, відаць, без рэдактуры выдадзеная. Бо там, ну, там такія апечаткі, там такія апечаткі, там просто вось двукосці, коскі стаяць так, як хацелася аўтару, вось літаральна. Усё так, як хацелася аўтару, і ўся кніга пра тое, ну, тыпу, ён, напэўна, я не ўпэўнена, нейкі такі стары змагар са старай бэнэфаўскай тусоўкі. І там, як мінімум, первая палова першай кнігі, я прачытала за бясплатна, яна пра тое, як Зенон Пазняк у яго ўсё скраў. Я думаю, што гэта нейкія аналы беларускай літаратуры. Ахуительно. Абавязкова прачытаем на стрымах, нават за бясплатна. Так. Есть ли... дарэчы, там донат быў яшчэ, секундачку. Донат. Так, сіська рагаткі заданаціла $1 і піша: у чым сэнс беларускага лібертарыянства, акрамя паўтарэння светаўскіх крынштэйкаў? Па-мойму, дарэчы, Ліза сёння не паўтарыла ніводнага светаўскага тэйку, але
Таму што я, напэўна, не гляджу яго. Гэта даволі было б складана нешта паўтараць, калі ты не ведаеш пра што. Нават калі паўтарыла, відаць, ненаўмысна. У чым сэнс? А ў чым сэнс беларускага камунізму, акрамя паўтарэння Зюганова, не ведаю, ці Леніна? Што за пытанне? Так, або у чым сэнс беларускага камунізму? У чым сэнс беларускага? Калі гэта проста паўтарэнне. Я вось таксама пацікавіўся спачатку, у чым сэнс беларускага. Вось, текст. Так. Будет ли после победы в КР секс-оргии белорусов или нет? Ну, у праграме наступа гэта адсутнічае, ва ўсялякім разе, як гэта ў адкрытай частцы. Але так, калі вы хочаце, я вам дазваляю, рабіце оргіі. Так. Павінна быць, я лічу, афіцыйны зварот ад наступу. Афіцыйны зварот, афіцыйна звяртаюся да ўсіх беларусаў, калі хочаце, рабіце оргіі. Дзякуй. Вось у мяне проста аж камень з душы зваліўся. Цяпер можна. Ура! Не робіць, потым не кажыце. Так, піша. Я таксама... у мяне ўжо голас стамляецца. Я задам гэтае пытанне, я адыйду вадзічкі сабе наліць, окей? Ты не супраць? Не, я не супраць. Пішуць, я таксама хачу бургер, Ліза. Можна даесці за табой? Паразважай, калі ласка, на гэтую тэму пару хвілін. Я не подумала про твоих подписчиков, пробач, и ничего не покинула. Застаўся соус Моника с маринара. Давайте так, отдам человеку, які задонатить маргінезу 50 чего заўгодна. Там, чего заўгодна 50, короче. Мне падаецца, что гэта даволі вялікая лічба агулам. Вось, 50 злотых. І я, так і быць, захаваю, знайду гэтага чалавека, адпраўлю імпостам соус вось гэта. Я не ведаю, наколькі гэта унікальная магчымасць, але калі ласка. Блин, а мне трэба, можа, зайсці просто да яго на стрым, і я магу сама адказваць на ваши пытанні. Гениально. Михаил Елизаров, батальон, дзякую. Мне скинули, мне все отправили. Зараз я открою стрим, потому что я пытанняў не бачу. Задавайте пытанні, теперь я их бачу. Прочитала как азиатка с Узбекистана. Я не азиатка и не с Узбекистана. Так, я зноў боялся. Што адбываецца? Тут нехта напісаў, што з табой бы баяліся пайсці ў баню. Я не ведаю. У чым канкрэтна праблема? Не ведаю, магчыма, ён баіцца, так бы мовіць, упасці ў сваіх уласных вачах. Комплексы, магчыма, у чалавека нейкія. Ну, тут напісана, што ты звар'яцеў. Мне тут написано, что дед звар'яцеў. Я ж не дед, правильно? Гэта не ты? Я думала пра цябе. Ну, гэта той же чалавек, Гэта пра дзядка, я думаю. Ён же дзядок. Дарэчы, з дзядком, блин, так, я, магчыма, з дзядком у хуткім часе пабачусь, і, магчыма, прыйдзецца ісці з ім баню. Такая навіна. Я паспрабую гэтага пазбегнуць. А чаму? Ну, неяк хочацца пасля бані сабе чыстае адчуваць, разумееш? А тут, ну, неяк... А што, ён брудны? Ён кушае какахі? Ну, ён... Ну, ён робіць рэчы, якія я лічу бруднымі. Ці рабіў, і зараз кажа, што гэта ўсё нармальна. Вось. Гэта, я так разумею, пра тарпедную гісторыю. Я не ведаю. Я не ведаю, што ты маеш на ўвазе пад гэтым. Я пра дзядка ведаю толькі пра тарпеды, але
Бог з ім, Бог з дзядком, дзядок звар'яцеў, таму не будзем. Ён, дарэчы ж гэты хрысціянскі анархіст. Так, я бачыў, як на яго накінуліся за аборты. Я вось, дарэчы, лічу, што павінны быць дазволены нават постнатальныя аборты. Постнатальную, ў сэнсе, што можна забіваць дзяцей пасля таго, як яны нарадзіліся. Так, калі яны твае, так. Таму што дзеці гэта прыватная ўласнасць бацькоў. Я так не лічу, але наконт прыватнай уласнасці я лічу, што аборты мусяць быць дазволеныя, асабліва на маленькіх тэрмінах, таму што якраз такі сыходзячы з лібертарыянскай логікі, што я як чалавек маю бараніць сваю прыватную ўласнасць. А што, калі не маё цела з'яўляецца маёй прыватнай уласнасцю? Таму я, як жанчына, мушу мець права, калі нешта ў маім арганізме апынулася, што я б не хацела, каб там знаходзілася. Пачакай, то бок ты валодаеш сваім целам як прыватнай уласнасцю? Ну так. А ты не? Гэта нейкае рабаўладальніцтва атрымліваецца. Так, я сама сабой уладзею. Што? Я думаў, гэта супярэчыць лібертарыянству ўсё ж такі. Ну да ладно. То бок па лібертарыянству можна валодаць людзьмі. Так, калі ты валодаеш сам сабой, а па вегану можна есці людзей. Ну якая прынцыповая розніца сам сабой ці іншым чалавекам? Ну, вялікая. А ты не валодаеш сам сабой, а просто ты як існуеш у гэтым свеце? Хто тобой? Не, ну я ж не існую ў лібертарыянскім свеце, правільна? Ну ты ў сваім свеце як існуеш? Гэта цікава. Я не юрыст, я не ведаю, як у Польшчы гэта выглядае. Па-мойму, па польскіх законах акурат забіваць сваіх дзяцей нельга, на якім бы этапе развіцця яны не знаходзіліся. Так, але ці дзеці гэта? Ці мы ўсе дзеці? Калі можна забіваць людзей, то можна забіваць і зародыш, якому 2 месяцы. Ну так. Ну так. А што, можна забіваць людзей? Ну, людзі ж забіваюць людзей. Па лібертарыянству. Па-мойму, ты сама сябе толькі што завяла ў нейкую заманюшку. Зараз пра Польшчу. Кажаш, жывеш у Польшчы. Я таксама жыву ў Польшчы. Я ведаю, што ў Польшчы людзі забіваюць людзей. Людзі забіваюць людзей? У Польшчы. Якіх? І хто? Ну, нейкія людзі забіваюць нейкіх іншых людзей. Ты не ведаеш пра такую з'яву, як так. Ну, гэта лічыцца злачынствам. Так. Ну, нават, я проста пра тое, што можна лічыць нешта злачынствам, так, нават аборт, але проста забараняць яго незразумела. Ну, ты не можаш забараніць забойства. Чаму? Ну, ты можаш пакараць. У сэнсе не можаш. Ну, у сэнсе чыста эмпірычна можаш. На практыцы ты можаш гэта зрабіць. Ну, забойства ўсё яшчэ магчыма рабіць. Згодна? Ну, магчыма. У сэнсе, што ёсць магчымасць, людзі забіваюць па сённяшні дзень, нават не гледзячы на тое, што ў крымінальным кодексе... То бок у законе не павінна быць напісана, што людзей нельга забіваць, таму што фізычна ўсё роўна можна забіць чалавека. Я пра тое, што калі проста прымаць такія законы, тыпу, што вось там ёсць пэўнае пакаранне за забойства людзей, так? Так. Прычым яно яшчэ рознае за там... пры розных абставінах, так, за гэтае забойство. Ну, тады трэба дазволіць аборты рабіць, у тым ліку экстранную кантрацэпцыю, так, прымаць, тому што я не ведаю, ці ты ведаеш, жанчынам нельга таблеткі проста гэтай экстраннай кантрацэпцыі набыць у Польшы, у аптэцы. Просто так, без рэцэпту, ці, ну, трэба просто там замаўляць з чэйхаў. Ну так, таму што ў гэтым выпадку ты забіваеш зыготу. Так. Але, ну, я лічу, што гэта тады павінна быць магчымасць рабіць гэта ў Польшчы, проста за гэта трэба тады, ну што, адбываць пакаранне, правильно? А не, ну, як бы... Ну, як і за забойства звычайнае. Ну, а чаму за звычайнае? Можа, нейкае па неасцярожнасці. Ну, по неосторожности ты не подпишешь аборт под забойство по неосторожности, потому что ты специально идешь у клініку або идешь у, не ведаю, нейкую подпольную клініку, якая гэтым будзе займацца.
Гэта не неасцярожна. Ну, Вось карацей, калі хтосьці цябе па жываце ўдарыць, гэта будзе аборт, але яго здзейсніш не ты. Ну, карацей, просто тут, ну, гэта, канешне, ўсё жарцікі, так, калі просто, калі казаць нават не пра выпадкі, калі гэта просто непажаданая цяжарнасць, так, калі гэта цяжарнасць, якая здарылася праз гвалт, альбо якая здарылася, але якая пагражае здароўю жанчыны, то гэта дакладна тыя варыянты, калі Ну так, ну гэта менш адсотку ад усіх, ад усёй колькасці абортаў, якія ў прынцыпе здзейсняюцца. Але нават гэта забаронена ў Польшчы. Ну так, але мы не можам сваю праўную практыку, свае законы засноўваць на выпадках, якія складаюць менш адсотку ад усяго пулу выпадкаў з абортамі. Не, стоп. Законы, калі што, ну вот карны кодекс Польши, тут такая бандура. Я думаю, што строчку про тое, што там, калі жанчыне пагражае здароўю... Ну, дарэчы, гэта ёсць у польскім законе. Ну, а чаму тады жанчыны паміраюць, так, ад родаў? Чаму жанчыны паміраюць ад... Ну, у сітуацыі, чаму тады жанчынам адмаўляюць у абортах у такіх сітуацыях? Ну, я не ведаю чаму, але гэта пытанне чыста правапрымянення, стасавання гэтага права. То бок, калі ты напішаш іншае права, яно таксама будзе хуёва выконвацца. Гэтае пытанне не вырашыцца тым, што ты дазволіш аборты ва ўсіх выпадках. Ну, у сэнсе, ну якраз таки вырашыцца. Калі ты дазволіш, то не будзе такога, што некаму калі закон не працуе, то не вырашыцца. Калі закон не працуе. Ну так, але закон працуе, яшчэ раз, просто ён працуе... Ну, калі закон працуе, то сённяшні закон, ён ужо забараняе, ён ужо дазваляе, выбачаюся, аборты ў выпадку, калі роды пагражаюць жыццю маці жанчыны. Ну, ладно, я зараз трэба, канешне, гэта глядзець, як гэта дакладна напісана, але дакладна там, наколькі я просто ведаю, можа, гэта нейкая тык-ток, так, гэта мысленне і тык-ток статыстыка, таму я не буду тут адказваць поўнасцю за лічбы, але падаецца, тыпу, жанчыны, якія звяртаюцца ў такіх выпадках па аборт, у 95% ім адмаўляюць. Ну так, таму што трэба мець канкрэтныя пагрозы свайму здароўю. Ну, альбо давесці за 9 месяцаў, нават менш, пры той хуткасці, з якой працуе польская справядлівасць, так, што цябе згвалцілі, альбо што ты, не ведаю, там партнёр зняў прэзерватыў, напрыклад, так? Ну, тыпу, гэта вельмі складана давесці, але такія сітуацыі... Ну, ладно, яшчэ партнер зняў прэзерватыў, тут можна яшчэ паспрачацца, а калі цябе згвалцілі, гэта звычайна адразу ясна. Хіба не? Ясна, але ну так, але каб зрабіць аборт, ну, як гэта давесці, што беременнасць, цяжарнасць, напрыклад, стала вынікам згвалтавання, а не нечага іншага. Ну, павінна быць нейкая працэдура ў судзе. Я сумняюся, што яна трывае прама 9 месяцаў. Ну, суды, ты не бачыш, як суды, з якой хуткасцю ў Польшы адбываюцца. Тыпу, гэта больш за 9 месяцаў уже за ўсё будзе цягнуцца. Ну, окей, ну, я думаю, што ніводзін з нас не валодае статыстыкай па гэтым пытанні ці досведам, як адбываюцца паседжанні судоў па гэтых справах. Я вось хацеў яшчэ аднесціся да таго, што ты сказала, нібыта, ну, допустим, што ў палібратарыянстве можна валодаць сваім уласным целам. Вось чаму ў такім выпадку ты маеш права забіць чалавека, які апынуўся на тваёй прыватнай уласнасці, калі ты сам яго туды ўпусціў, фактычна. Ну, вось, наколькі я ведаю, звычайна... Ну, то есть, у
у маім у маім жыцці такое просто немагчыма. Так, я такіх сітуацый не дапускала пакуль. Таму я не ведаю, як гэта адбываецца, таксама я проста нават эмпірычным досведам такім не валодаю. Не, ну як гэта адбываецца? Адбываецца секс, і звычайным Нет, вынікам это я разумею, я сексу маю на ўвазе. з'яўляецца запладненне вось яйцаклеткі жанчыны. Гэта цалкам натуральны гэта канкрэтна я заканамерны разумею. працэс. Так. Мне просто у маім разуменні, напэўна, калі б гэта там адбылося, і гэта адбылося з маім партнерам сталым, так, я бы любым выпадку пайшла бы кансультавацца, так, з гэтым чалавекам наконт таго, што рабіць. І я б асабіста да меркавання гэтага чалавека прыслухалася. Але я реально у маёй галаве дурной. Такія выпадкі агулам, як аборт, гэта нейкая крайняя мера, так? То бок гэта ніколі, гэта дакладна не ўяўляецца мной як чыёсьці хобі, так, рабіць аборты ці нешта такое. То бок гэта ў любым выпадку і псіхалагічна цяжка і для жанчыны, якая гэта робіць у любым выпадку, наколькі б яна не хацела гэтае дзіця і ўсё такое. Ну гэта ўсё ясна. А вось наконт чыста аргументацыі ты сказала, што фактычна гэта з'яўляецца такім лібертарыянскім учынкам, таму што ты, груба кажучы, бароніш сваю прыватную ўласнасць. Ці ты хацела б гэта неяк перафармуляваць? Гэта мне падаецца, што гэта даволі, дарэчы, класічны лібертарыянскі падыход да пытання абортаў. Так, але дзіцяці у тваім арганізме з'явілася па тваёй уласнай волі. Па-першае, мы нават з табой толькі што размаўлялі пра выпадкі, што не заўсёды дзіця з'яўляецца па тваёй уласнай волі, а калі яно з'яўляецца... Вось ты кажаш пра згвалтаванне зараз? Гвалтаванне, калі чалавек там парваўся прэзерватыў. Калі парваўся, пачакай, нават калі стасуюцца усе спробы, усе метады кантрацэпцыі, існуе верагоднасць, што які-небудзь адзін сперматазоід пранікне і запладненне адбудзецца. І гэта тая рызыка, якую на сябе бярэ пара кожны раз, калі займаецца палавым саіцем. Ці гэта азначае, што... Мне тут з табой складана размаўляць, тому што я даволі, як мяне все называюць левачкай, так, я вось у гэтым левацкім кругу даволі у пурытанскім коле знаходжуся. Па-мойму, гэта звычайныя веды з курсу біялогіі. Тут не трэба мець нейкага асабістага досведу. Нет, я пра тое, што я агулам стаўленне да адказнай, пасіўнае прыняццё адказнасці, так, калі ты займаешься сексам пра тое, што ў цябе можа быць дзіцёнак, я гэта прымаю абсалютна, я асабіста. Але я ведаю людзей, якія гэтага не прымаюць, і гэта іхнія праблемы. Хтосьці не прымае таксама адказнасць за забойства, там, за сваё ўласнае жыццё. Хтосьці з мамай жыве да 40 год, то бок гэта ж іхняя праблема. Так, я згодна, але іхняя праблема потым і ў тым, як перажыць аборт. Літаральна, то бок мне проста падаецца, што часта з кансерватыўных ртоў, так сказаць, гучыць, што людзі насалоджваюцца тым, калі яны робяць аборты. Па-мойму, ніводнага разу такога не чуў ад кансерватыўных спікераў, што хтосьці насалоджваецца рабленнем абортаў. Проста гэта ўсё роўна гучыць так, быццам бы усе іх праціўнікі, так, усе людзі, якія з'яўляюцца прыхільнікамі абортаў, прыхільнікамі права на аборты, што яны гэтага хочуць з нейкіх злых памкненняў. Так, што яны хочуць гэтага. Каб... зайздрасць, напрыклад. Старыя жанчыны якія-небудзь хочуць, каб маладыя жанчыны не мелі дзяцей. Я не магу. Я не магу считаць тут іронію. Калі ласка, скажы, што гэта сарказм, падымі вось такую.
ліжку. Я не Ласка. ведаю. Ну, ёсць людзі, якія сапраўды могуць выступаць за аборты з зайздрасці. А ёсць Ну, людзі, ёсць, якія але, ну, просто ты хочаш сказаць, што гэта не большасць разбіраюцца, людзей? якім сказалі, што аборты забараняюць фашысты, яны сказалі: не, фашызм не пройдзе, аборты, і ў выніку ўся электаральная кампанія будуецца на тым, каб дазволілі аборты. Карацей, я тут... Як у Польшчы просто нядаўна на парламенцкіх У выбарах. нас з табой тут у нас тут з табой як бы агулам вось мне падаецца гэта таксама вялікая розніца паміж кансерватарамі і некансерватарамі ў тым, што ва ўсялякім разе некансерватыўныя лібертарыянцы у маім светаўяўленні яны ўсё ж такі вераць у тое, што ў людзей ёсць свабода волі. Вось. І я лічу, што А як гэта супярэчыць маёй аргументацыі? зараз я скажу. Якая Зараз свабода скажу. волі Просто ёсць у зыготы? Ну, калі ласка. Не, ну я не про зыготы, причем тут я как раз таки кажу, что у зыготы няма ніякай свободы волі. Чаму? Это ты мне доказываешь, что гэта чалавек. А мне не трэба доказваць, што нервовая гэта чалавек. сістэма, мне просто трэба быць на 100% впэўненым. Я просто блогер, а не ў судзе, правильно? Ну, ты Карацей, можаш я скончыць лічу, свой што- аргумент, які я перарваў сваім наглым пиздежом. Так. Я лічу, што людзі, якія выступаюць за тыя ці іншыя рашэнні, так, за тыя ці іншыя, не толькі тут зараз пра аборты, так, ну, тыпу, відавочна, што мне не ўсё падабаецца, што кажуць іншыя людзі. Ну, тыпу, ці тое, што мне прапануюць іншыя людзі, ці тое, што прапануюць палітыкі, мне не падабаецца. Але я не лічу, што яны гэта робяць, таму што яны, не ведаю, глупыя, альбо там не разбіраюцца, ці там, ну, злыя літаральна. Я лічу, што яны гэта робяць, і я адстойваю там тыя погляды, якія я маю, праз такую веліч прычынаў, якую Ніводная я з просто якіх не была працягнула скрозь названа. сваё жыццё. Ну, напрыклад, я жанчына. Давай так, вось, давай пачнем адсюль. Я жанчына, і мне падаецца, што мне падаецца, зноў-такі я тут не ведаю, што ўсё ж такі супраць абортаў, прям тыпу супраць адмены права на аборты на дзяржаўным узроўні збольшага выступаюць мужчыны. Ну, ёсць такое адчуванне? Не. Не. Няма. Па-мойму, гэта ў асноўным Вось у мяне жанчыны. Ну, калі правесці апытанку ў Польшчы, хто выступае супраць абортаў, то большасць рэспандэнтаў, якія выступяць супраць абортаў, будуць жанчыны. Кансерватыўныя, дарослыя жанчыны. Што гэта значыць супраць аборту? То бок, вось забарона права на аборт, альбо гэта проста супраць раблення абортаў. Я супраць раблення абортаў. Я б Не, хацела ну калі правесці канкрэтную апытанку, ці вы лічыце, што трэба лібералізаваць права па абортах у Польшчы? І можна правесці такую апытанку, і неаднаразова ўжо апынялася ў самой Польшчы, што большасць рэспандэнтаў, якая негатыўна ставіцца да лібералізацыі права на аборт, гэта жанчыны. Не мужчыны. Канечная думка тут тады я просто зведу, тому што мы просто як это сутыкненне светапоглядаў. Я давяду да таго, што дзяржава свае брудныя рукі мусіць трымаць падалей у любым выпадку ад усяго, што звязана з чалавечым целам, і я не ўпэўненая, што дзяржава мусіць мець права такое забараняць ці дазваляць аборты. Гэта можа рабіцца на ўзроўні клінікаў асобных, так, альбо асобных лекараў, нехта можа хацець зрабіць аборт, нехта можа не хацець. Гэта окей, можа там быць пастаўлена нейкая вышэйшая планка, так, тыпу там першыя 2 месяцы хто хоча, можа заўсёды рабіць аборт, а далей там паглядзім. Ну, карацей, як бы гэтыя рамкі існуюць, у тым ліку з медычнага пункту гледжання, так, з таго, там, калі там фарміруецца нервовая сістэма, увогуле, на якім моманце там
Вось гэта зігота другога парядку, так, чалавечы адрозніваецца ад зіготы другого парядку дзельфіна. Ну, карацей. Не, яна з самага Гэта пачатку просто адрозніваецца просто на ўзроўні генетычнага на ўзроўні субстрату. ДНК, так. Але яно просто... Ладно, все. Давай не будем гэта паглыбляцца, потому что ўсё роўна мы не давядзем, ні я не даведу цябе, ты мне, відавочна, таксама не давядзеш, просто таму што, яшчэ раз, дзяржава мусіць трымацца падалей ад маёй Так. вагіны, калі ласка. Жанчына, яна сама павінна дойсць, я лічу так. Тэкс. Пытанне ў чаце. Так. Ну тут зараз будзе 50 пытанняў пра аборты, канешне. Так. Давай весёлыя. Так. Скільки КГ гостя жме лежачы? От груди или ногами? Ну ладно. Не ведаю. В лучшие времена я жала свой вес, типа там 65-70. Годы 2 назад такое могло быть. Зараз наўрад ці толькі ж. Да і важу я ўжо пабольш. Так. Лиза, дядок педофил? Ну, я не ведаю. Але мне просто непрыемна. Разумею. Але з таго, што я ведаю, дзядок ніякі не педофіл. Таму што там дзяўчына, ёй было 16 год. Ну, карацей. Не хачу абмяркоўваць дзядка вось так за спиной. Але з таго, што я ведаю, дзядок не педофіл. А я планую калі-небудзь, але пакуль што гэтага не адбылося. Так, чы віруюча людына Ліза? Ну, не, я дакладна не практыкую, як бы веру ў любым выпадку. Я вельмі б хацела, калі шчыра, але такая рэч. Ну, і ў дзяцінстве, відавочна, я хадзіла да царквы, праваслаўную царкву, шмат хадзіла, і мне там час ад часу падабалася, час ад часу не падабалася, але збольшага не падабалася, і там гады паўтары таму я перачытала новы запавет, у мяне ўзнікла занадта шмат пытанняў, якія я пры кожным выпадку абмяркоўваю з усіма сваімі нашмат больш веруючымі сябрамі, на якія мне ніхто не можа даць адказ пакуль там. Не ведаю. Ну, дакладна нету. Бога я не веру, але вельмі б хацелася. Дарэчы, мне здаецца, я прапусціў яшчэ данат. Забыўся зусім у гэтых спрэчках пра постнатальныя аборты, але тут быў данат. Нават 2 данаты ўжо было. Так, сіська рагаткі заданаціла $1 і піша: як даўно ой, бля, як даўно госця здзейсніла транспераход. Наш беларускі гілці, падзяліся сваёй гісторыяй таксама. Гэта да мяне хутчэй за ўсё. Раю падрыхтавацца да бані з дзядком. Тарпеда справа такая, трэба мець пэўную ступень гнуткасці. Не, дзякуй. Я не буду рыхтавацца. Падаецца ўжо, калі да такога рыхтавацца ў жыцці, то можна. Тэкс. І другое паведамленне, зноў ж такі ад сіські рагаткі, $1. Пасля гэтага стрыму я пачаў падтрымліваць пастнатальныя аборты для чальцоў КР. Дзякуй за данаты. А калі мяне зараз заб'юць, гэта будзе пастнатальны аборт ці не? Ну, глядзі, абортам усё ж такі мае сэнс называць менавіта забіццё чалавека ягонымі бацькамі, а просто забойства не. Лекар ж забівае. Як бы, ну, лекар забівае, па сутнасці. Ну так, але па просьбе бацькоў. Калі мои бацькі папросяць, і нейкі лекар мяне заб'е, гэта будзе пастнатальны аборт. Так. Ну, у маёй карціне свету
У маёй карціне свету постнатальны аборт гэта менавіта такое забойства свайго дзіцяці да таго моманту, калі ён дасягнуў паўналетнасці. Вось, то бок яшчэ такі момант. Якое, А 18 ты альбо ўжо 21? дасягнула. Не, а я лічу, што паўналетнасць яна павінна вызначацца не нейкім законам федэральным ці, ну, карацей, не нейкім законам цэнтральным, а лякальнымі нейкімі тэстамі на даросласць. То бок ёсць нейкі тэст, які Думаеш, ты б павінен... яго зараз прайшоў? Гэты тэст, ці не прайшоў бы? Хто я? Так. Ну, не ведаю, ну, залежыць ад таго, які б гэта быў тэст. Ну, я лічу, што гэта павінны быць нейкія элементарныя нейкія навыкі дарослага чалавека. То бок тэст, які правяраў здольнасць чалавека адказваць за свае ўласныя дзеянні. Вось, калі чалавек здольны прымаць уласныя рашэнні і за іх адказваць, то яго можна назваць дарослым. Некаторыя людзі здольныя прымаць свае ўласныя самастойныя рашэнні ў 15 год, некаторыя ў 16, у 18, а некаторыя ўсё жыццё не дараслеюць, і іхні дарослы статус і тое, што яны валодаюць выбарчым правам, гэта вялікае непаразуменне. Ладно. Тэкс. Але дзякуй за данаты. Сіська рагаткі, ты неверагодная, вось табе сэрцайка. Тэкс. Маргінез, а до яких років можна зробити постнатальний аборт? Можна зробити постнатальний аборт, коли власності у двохкосі буде 17, не веду, як по-українську гэта читаецца, років. Ну, я ўжо адказаў фактычна, то бок гэта можа быць колькі заўгодна год, але ну, вырашальным момантам з'яўляецца тэст на даросласць. Вось. І я лічу, што ў здаровым грамадстве людзі не забівалі б сваіх дзяцей. Вось. Просто самі па сабе. А калі мы упушчаем, калі мы даем дазвол дзяржаве вырашаць гэтае пытанне, што па ўзросце даросласці, што па абортах, то мы адкрываем прастору для дзяржавы вырашаць усе іншыя пытанні, датычныя тваіх дзяцей. Вось, напрыклад, у Нямецчыне ты не маеш права навучаць сваіх дзяцей дома, ты абавязаны іх аддаваць у школу. І, наколькі я разумею, там школы таксама ўсе дзяржаўныя. Такім чынам, дзяржава абмяжоўвае тваё права гадаваць сваіх дзяцей. І я лічу, што акном у гэтую сітуацыю акурат ёсць забарона на, у тым ліку, постнатальныя аборты. І тое, што дзеці не з'яўляюцца прыватнай уласнасцю сваіх бацькоў. І гэта не тое, каб нейкае наватарства з майго боку, нейкая хуйня, якую я сам прыдумаў, шызануты стрімер на Ютубе, і больш ніколі нідзе такога не было ў гісторыі, але на працягу ўсёй гісторыі чалавецтва, ўсёй гісторыі цывілізацыі дзеці былі менавіта ўласнасцю сваіх бацькоў. І яны так і разглядаліся, і які-небудзь манарх, князь, нават месцяшковага ўзроўню, у прынцыпе, не клапаціўся і не лез у справы сям'і, таму што яму было насрэць, хто там каго забівае. Галоўнае, каб яны плацілі вось дзесяціну сваю ебаную. А хто як са сваімі дзяцьмі абыходзіцца, хто як іх гадуе, хто якую ім адукацыю дае. І яму б нават проста ў галаву не прыйшло пра такое думаць. Ось, не ведаю. Што там, дарэчы, на стріме ў беларусіяны? Хто-нибудь ведае? Вось мне цікава. На стріме ў беларусіяны. Давайте паглядзім, што там. Тэкс. Праверым. На Ютубе ён стрыміць, ці ён ужо пастрыміў? А не, стрыміць. У яго, дарэчы, 11 гледачоў. Нормально. Оуе. Вось у нас штук 15. Перамагаем. Нават 16. Таму так. Вось.
Тя-тя-тя-тя-тя. Так, что-нибудь такое цікавае. Про фенотип Лизы уже размаўлялі. Так. Сколько абортов нужно сделать, чтобы попасть в ваш список в КР? Глядзіце, я вось зрабіла 0 абортаў за сваё жыццё, і я першая ў спісе. То бок, альбо ўсе зрабілі 0, альбо далей там ідзе як бы у нарастаючы так бок. То Так, бок наступны зрабіў 1, то бок, ну, залежыць, карацей, ад таго, на якое месца вы прэтэндуеце. сапраўды. Ну, пурытанская такая, лева-пурытанская фракцыя. Атрымліваецца. Так. Пишуть Маргінез дивиться, як на зиготу. Да неправда. Я ось дивлюся, як на дебатера у моїх дебатах потенційних. То бок вось будуць, прынамсі, калі Олег Френ не саскочыць, то будуць дэбаты на маім канале. Пакуль яшчэ тэму не вызначылі, але папярэднюю згоду далі ўсе. Вось, зараз вырашаем канкрэтна з фарматам. Але я думаю, што або пад канец красавіка, або на пачатку траўня мы збярэмся акурат пад выбары УКР. Тэкс. Я лічу, што Маргінез павінен сабраць усіх палешукоў на сваім стрыме, а мы будзем глядзець і ўгараць. Што не так з палешукамі? Што Да я не ведаю, просто нейкі хейт бясконцу ў маім чаце. Попусціцеся. Реально. Так, пішуць мінус данаты, да не, былі данаты. Дарэчы, на гэтым стрыме больш данатаў, чым на стрыме з Олегом Френам. Я лічу, яму я, трэба... дарэчы, пакуль тебе... Ему трэба паднажаць. І я пакуль тебе не было, сказала, што... Ну, там прасілі ж бургер, так, даесць. У мяне, ну, на жаль, не засталося. Я сказала, што вось можна соус за 50 любых, ну, тыпу, у любых грошах, 50 чаго заўгодна, заданаціць табе, і я вышлю вот соус... Моніка з марінара, з Макдональдса. Вось акурат пішуць: бля, сука, пізда, якія смачныя чебурэчкі прыгатаваў. Усім благ. Вось нарэшце нейкія пазітыўныя пасылы у маім чаце. Так. Нічога, я тут яшчэ пішу людзям. Каму пішаш? Людзям. Мне падалося Дудзю. Я думаю, ніхуя сабе. Вось гэта я паспеў перад тым, як стала вядомай, узяць на інтэрв'ю. Так. Так. Ліза, можеш продавати воду з ванни, в якій ти милась. Буде набагато краще продаватись, ніж соус. У меня няма ванны, я моюся ў душы. Я агулам не вельмі люблю ванны. Таму складана будзе сабраць воду, прабачце. Ну, я спадзяюся, што тыя данаты, што я сёння атрымаў, яны былі менавіта за соус. Нет, тут пішуць, што... мне кінулі, падаецца. Мне кінулі донат 50 злотых. Ніхуя себе. Человек. Жду свой соус, написал. Я атрымліваецца, придется отправлять Не, соус. почакай, ты ж казала, что мне повинен быть донат, а не тебе. Так, ну всё. я могу А, тебе всё. перекинуть. Ось. Не, можешь, конечно, я не супраць, толькі за. Окей. Вось. Ну, нібыта пытанні ў чаце скончыліся. Слухай, калі ёсць яшчэ якая-небудзь тэма, якую ты хацела б задвинуть для нашай аўдыторыі пад канец. Апошняя тэма, што я вам усім раю вельмі
перадумаць ваше стаўленне ваше стаўленне да каардынацыйнай рады. Вось навошта Э, назву было такую ебаную браць? Вы просто Я злізалі згодна. з расейцаў, Не і вымавіць. гэта вымавіць немагчыма кожны раз. Не, ну, падаецца, нейкія яшчэ каардынацыйныя рады былі ў беларускіх апазіцыях, але не ўпэўненыя. Карацей, вось. Таму што, ну, глядзіце, нават, ну, і зразумела, што я буду агітаваць вас галасаваць за мяне. Так, у горшым выпадку за Олега Фрэна. Гэта горшы выпадак. Реально, Я лічыў сябры, найлепшы. давайте збяремся. Не-не-не. Не-не-не. Таму што, яшчэ раз паўтаруся, калі вы не прагаласуеце, пройдуць усе тыя людзі, якія вам не падабаюцца. Хто вам там не падабаецца? Вось усе яны будуць у каардынацыйнай радзе. Усе. Кожны. Вось папярэдні раз нават Шабуцкі прайшоў каардынацыйную раду. Гэта нармальна, па-вашаму? Гэта, па-вашаму, нармальна? І што ён зрабіў? Назаві адну рэч, які зрабіў Шабуцкі ў каардынацыйнай радзе. Я табе адкажу. Сышоў з каардынацыйнай рады праз 2 месяцы, падаецца. Так гэта ж ахуительна. Не ведаю. Узяў, Ты хлопнуў тут пра дзвярмі. адказнасць. Ну, не ведаю, ўсё ж такі. Ёсць людзі, якія бяруць адказнасць, нясуць адказнасць, а ёсць людзі, якія А Шабуцкі ён такія, стварае ой. адказнасць. так на іншых кладзе. Таксама важна, напэўна. Менеджерская такая важная роль, лідарская. Вось. Ну і ўсё на гэтым. Смачна ешце, дашлю соус. Ўсё. Бывайце. Давай, дзякуй, што прыйшла сёння. Так. Спадзяюся, што пабачымся на дэбатах. Вось. Я Добраноч. Всё. Вот. Давай. Текс. Пастрымілі. Што, як вам? Як вам, стрымчык? У гэтай хуйні няма нікаго, акрамя левых, ды радыкальна левых, офісных і радыкальна прыофісных. Пайшло яно ўсё да чорту. Ну, я выказваў свае прэтэнзіі да ідэалагічнага зместу КР. Ну, в прынцыпе, на мой погляд, павестка госці, яна прыгучала ў тым фармаце, у якім павінна была прыгучаць. І вы пачулі тыя тэйкі, якія павінны былі пачуць. Вось. А я са свайго боку бараніў кансерватыўныя каштоўнасці як мог. Тэкс. Па-па-па. Текс. У нас, калі што, працягваецца трансляцыя. Я нікуды не сыходжу. Вось, просто яна далей будзе цягнуцца ў нашым звычайным рэжыме. Ой, шаба мае бути вождем білорусів. Якихось незрозумілих людей кличеш на стріми. Ну, охуенно незразумелые люди, усім ніхуя не подобаецца, блядь, што за крынж, нахуй ты клічаш Лізу Пракопчык. Па выніку гэты стрым глядзела больш людзей, чым мае соло-стрымы. Ідзіце нахуй, блядь. І донатаў я атрымаў нашмат больш, гледачоў я атрымаў нашмат больш, я дэбаты потым арганізую, нашмат больш будзе рэзанансу, а вы, блядь, працягваеце ныць у чаце, што вам нешта не падабаецца. Ідзіце ў пізду, блядь, ёбаныя карлікі. Я, бля, запрашаю людзей, якіх я лічу варта запрашаць. Мне трэба было запрасіць Лізу Пракопчык, таму што я дэбаты, блядь, арганізую потым. І мне трэба быць нейтральным мадэратарам. Акрамя таго, апынулася, што людзям гэта сапраўды цікава, іначай бы не было столькі паведамленняў у чаце, не было б столькі анляйну.
Онлайн, паведамленні, блядь, донаты. Яны ўсе паказваюць, што рашэнне паклікаць Пракопчык на стрым было правільным. Вось, хто незадаволены, можаце вось аблізаць гэтую коробачку з кетчупам, якую вам Ліза вышле. Прабач нас, калі ласка. Да ладно, я ведаю, што вы ненарочна такія ныцікі. Я прымаю ўсю сваю аўдыторыю, толькі калі гэта не русня. Гатовы вас прыгалубіць, зразумець і выбачыць вам усе вашыя правіны. Але як звыклася на нашым стрыме, на нашых стрымах, на нашым канале, на маім канале, потому што гэта ніхуя не ваш канал, а менавіта што мой, нягледзячы на тое, што вы вызначаеце амаль што ўсю ягоную павестку. Як прынята на нашых стрымах, усе скаргі і падзякі прымаюцца выключна з донатамі. Таму вось Steam 4025 напісаў толькі што дзякуй, я яго забаню, таму што дзякаваць можна толькі з донатамі. Вось, все, забаніў, клік-клік, забаніў Steam 4025. Так. Ці было тут яшчэ што цікавае ў чаце? Давайте паглядзім. Так, про аборты. Ну, мне не хотелось душить до конца про аборты, потому что... Ну, блядь, і так усе ўсё зразумелі. Каму трэба было зразумець. А каму не трэба, таму і з самага пачатку не варта было пра гэта нават думаць. Так. Не буду чытаць пра госцю паведамленне пасля таго, як яна ўжо сышла. Чаму нельга галасаваць супраць усіх, я не ведаю. Магчыма, таму што гэта ідыятызм. Яшчэ больше, чым галасаваць за кагосьці канкрэтнага. Так. Поляки, рымо-католыки, правда? Ну так. Ну, грэка-каталікі гэта фактычна праваслаўныя, якія не хочуць быць якія хочуць быць пад папай. Вось такія праваслаўныя. То бок там абрады ўсе захоўваюцца праваслаўныя, але чыста іерархічна яны падпарадкоўваюцца папу. А палякі, так, палякі просто каталікі, у іх усе абрады чыста заходняга хрысціянства, каталіцкага заходняга абраду. Так, на ображай карлыків, карлыкі копаюць золото. Дзякую за стрым. Вось цябе таксама клік-клік забаніў. Усе падзякі прымаюцца выключна з донатамі. Так, а я ежу пакуль прыгатаваў. Ну. Віншую, я б, дарэчы, таксама што-небудзь з'еў. Але у мяне ўсё, што тут побач стаіць, гэта бітыя вяршкі. Вось такія ахуительныя, якія можна проста сабе ў рот заліваць і сядзець кайфаваць. Не, у мяне ёсць ежа, але яе трэба прыгатаваць, я займацца гэтым не стану. Ну, ў сэнсе на стрыме. Цікава, стрым рабілі гледачы, і яны рабілі пытання. Ну, так, але стрым і канал мой. Не забывайцеся пра сваё месца. А можна облизати п'ятки маргінезу? Не. Ну ты ж не Ліза Пракопчык, правильно? І нават не Олег Френ. Я не ведаю, як ты зможаш мадыраваць гэтыя дэбаты без гістэрыкі ад смеху. Не ведаю, што ты бачыш смешнага, па-мойму, абсалютна сур'ёзныя кандыдаты і патэнцыйныя дэбатэры.
У выборах у РБ ёсць такая функцыя галасаваць супраць усіх. Выбараў звычайна няма у РБ. Па-мойму, там прыбралі гэтую функцыю, але нават калі пакінулі, яе сэнсу няма ніякага. Калі я не памыляюся, у выпадку, калі большасць прагаласуе супраць усіх, то на пасаду прэзідэнта садзіцца прэм'ер або маршалак сойму, то бок кіраўнік сойму. Магу памыляцца, і магчыма, што ў розных краінах гэта выглядае па-рознаму. Так ці іначай, у кантэксце выбараў УКР гэта, блядь, ёбанае трызненне. Нахуя прыходзіць на выбары УКР і галасаваць супраць усіх? Каб туды нагналі проста рандомнага народу з якога-небудзь пераходнага кабінету, блядь. Ну, сур'ёзна, хлопчыкі і дзяўчаткі. Так, ты грэка-каталікоў і рыма-каталікоў пераблытаў. Не, я сказаў, што рыма-каталікі гэта звычайныя каталікі, вось як палякі. А грэка-каталікі гэта праваслаўныя, якія захацелі пад патранаж папы патрапіць. Вось. Што я пераблытаў-то? Ты хочаш сказаць, што палякі гэта грэка-каталікі? Ты ебануты, блядь? Я ўсё правільна сказаў. Там пытанне было полякі, рымо-католыкі, правда? Я кажу, праўда. Палякі, рымо-каталікі. Маргінез в балоні з варшками є закис азоту, чи як він там називається. Якщо задути балоном в ніздрі, то можна кайф отримати. Легка така наркоманія. По-англійськи це називається whip deeds. Дякую за інформацію. Так. Ну я ў такіх мэтах пакуль не выкарыстоўваў, каб у нос сабе заліваць. Я лічу, што гэта амаральна. Так, дых туды лепей увогуле не прыходзіць, там усё адно 3 калекі ў 2 радкі будзе, бо там і так офіса-кабінеты разбаўлены парачкай трансаў. Ну так. Але я не разумею вашага вось такога шчырага абурэння гэтай сітуацыі. Па-першае, што вы зрабілі дзеля таго, каб гэта выглядала іначай, а па-другое, ну, сур'ёзна, вы вось пасля, ну, амаль 6 год пасля пратэстаў 20-го году рэальна здзіўляецеся таму, што апазіцыя выглядае так, як яна выглядае, у тым ліку КР. Ну, блядь. Вось я, напрыклад, з глыбачэйшым пахуізмам стаўлюся што да КР, што да выбараў КР, што да ўсіх кандыдатаў. Вось мне цікавей было сядзець піздзець пра там зброю, пра свабоду слова, пра какахі. Па-мойму, гэта нашмат больш канструктыўная дыскусія, чым дыскусія пра выбары УКР. Калі вы лічыце іначай, то вы хворы чалавек. Або вы чалавек, які нядаўна прыехаў з Беларусі ў замежжа і лічыць, што тут адбываецца нейкая неверагодная барацьба з рэжымам Лукашэнкі ці з пуцінізмам. Або, напрыклад, вы ў Беларусі сядзіце. Дарэчы, тады ў такім выпадку я вас накіроўваю з гэтага стрыму, таму што я экстрэміст і вам глядзець мяне забаронена. Гэта нельга рабіць. Вам піздец будзе, калі хтосьці паглядзіць ваш тэлефон, адкрые гісторыю праглядаў або якім-небудзь чынам іншым здабудзе гэтую самую вашу гісторыю і пабачыць, што вы глядзелі мае трансляцыі. Вось. В Польші є грэко-каталыкі? Ну, вядома, ёсць. Ну, па-першае, у Польшчы ёсць нямалая колькасць праваслаўных саміх. То бок, напрыклад, на Падляшшы аўтахтонныя беларусы збольшага менавіта праваслаўныя, і існуе польская праваслаўная царква. А акрамя таго, калі пра грэка-каталікоў казаць, шмат хто
пераходзіць з праваслаўя ў грэка-каталікі, як з аўтахтонных беларусаў, так і з тых беларусаў, якія былі праваслаўнымі ў РБ, а потым прыехалі ў Польшчу і з нейкіх прычынаў вырашылі перайсці з праваслаўя ў каталіцызм пры захаванні абрадаў і рабіліся грэка-каталікамі. Вось. То бок гэта і беларусы, і украінцы у вялікай колькасці. А калі казаць пра саміх палякаў, вось я не ведаю, шчыра кажучы, наколькі грэка-каталікі распаўсюджаныя ў польскім, менавіта польскім грамадстве. Гэта трэба было б спытаць якога-небудзь паляка, які круціцца менавіта ў каталіцкіх польскіх колах. Я больш кантактую... Калі я кантактую з хрысціянамі, то гэта больш каталікі і грэка-каталікі беларусы. Ну і часамі украінцы. Так, ды не, мне проста похер на гэты цырк. Лічу, што адзінае карыснае, што гэта вайно можа зрабіць, то проста маўчаць ці самараспусціцца і пілаваць гранты на чымсьці іншым. Не ведаю, па-мойму, самае карыснае, што гэта можа прынесці, гэта вось такія стрымы, як у мяне. То бок, людзям відавочна падабаецца. Калі б людзям не падабалася, то на стрыме было 5 чалавек, як на стрымах каардынацыйнай рады, або на стрымах вось моладзевага наступа. А так, стрым апынуўся прадуктыўным. Таму не ныйце, што камусьці гэта сумна, нудна. Народу спадабалася. Данатаў, дарэчы, больш не было. Так, я проста без навушнікаў сяджу, магу не пачуць. Текс. Текс. У мяне трохі падлагвае мой стрым на Ютубе, спадзяюся, што у вас не. А то без хрысціянскіх дэнамінацый, яка найбільш імпонуе? Протэстанты, католыкі, праваслаўні. А мне похуй. То бок, хрысціяне розныя бываюць вельмі. Як у рамках пратэстантызму, так і ў рамках каталіцызму і праваслаўя. Для мяне добры хрысціянін, гэта з якім можна будаваць сувязі, кантакты нейкія карысныя, нават калі у нас нейкія чыста метафізычныя погляды не супадаюць. То бок, у мяне, як у паганцаў, у прынцыпе, адсутнічае такая катэгорыя, як метафізычная складная, метафізычны складнік маёй рэлігіі. Таму што паганства, яно арыентуецца выключна на практыкі. На практыкі, на сувязі паміж людзьмі і наваколлем. То бок гэта ўсё чыста такая эмпірычная рэч. Тут не прыходзіцца размаўляць пра нейкія духоўныя складнікі паганства, пра нейкую душу, пра тое, ці душа з'яўляецца бессмяротнай. Паганцу на гэта насраць на ўсё, калі ён сапраўды паганец. Калі ён прытрымліваецца таго, што прынята больш акадэмічнай мовай называць этнічнай рэлігіяй. А некаторыя пратэстанты, каталікі і праваслаўныя гэта літаральна паганцы, якія проста аб гэтым не ведаюць. Яны думаюць, што яны пратэстанты, яны думаюць, што яны каталікі, праваслаўныя. Вось большасць, прынамсі палова беларускага насельніцтва упэўненыя, што яны праваслаўныя, таму што іх хрысцілі у праваслаўнай веры, у праваслаўнай царкве іхнія праваслаўныя бацькі. Але калі ты прыглядаешся канкрэтна, пільна да іхніх рытуалаў, калі ты проста адзін раз прыйдзеш на могілкі на якое-небудзь вялікае праваслаўнае свята, ты пабачыш, што гэтыя людзі
ніхуя не праваслаўныя. Калі ты у іх спытаеш, колькі разоў яны хадзілі ў царкву, у прынцыпе, за апошнія некалькі месяцаў, апынецца, што 0, таму што яны не ходзяць проста так у царкву. Яны ходзяць туды толькі, каб пасвінціць свае кулічы і яйкі ёбаныя, блядь. Вельмі па-хрысціянску, што ты прыходзіш на могілкі, а там проста пэнісы стаяць на кожнай магіле, якія з'яўляюцца фактычна ахвярапрыношаннямі сваім продкам. І на цябе проста глядзіць ебала твайго дзеда на вось гэтай надмагільнай пліце, глядзіць ебала твайго дзеда. Просто літаральна партрэт. Хто быў на каталіцкіх могілках, вось скажам, у Польшчы, ведае, што палякі так не робяць. Палякі не хуяраць партрэты сваіх сваякоў памерлых на нагробкі. Гэтым займаюцца выключна так званыя праваслаўныя, блядь, беларусы і украінцы. І фактычна гэта з'яўляецца нячым іншым, як будаваннем ідалаў. А гэта забаронена літаральна ў 10 запаведзях у хрысціянстве. Я ўжо не кажу аб тым, што любы поп, які свенціць гэтыя яйкі, кулічы, ён ведае, што так не павінна адбывацца па хрысціянстве, па праваслаўю, па праваслаўнай традыцыі. Але ён гэта робіць, таму што ён разумее, што, ну, блядь, яму такі народ дастаўся, то бок народ не тот. І гэта не той народ, якому можна сапраўды прапаведваць сапраўднае праваслаўе. Таму што калі людзі пачуюць упершыню часта ў сваім жыцці, у чым заключаецца рэальная праваслаўная вера, што азначае быць праваслаўным чалавекам, ён скажа: да ну пізду, блядь, гэтае праваслаўе, гэта нейкая секта, паходу, ебаная. Вось у мяне бацькі былі сапраўдныя праваслаўныя, мы хуярылі, блядь, яйкі адзін у аднога і смажылі бліны на масленіцу, палілі пудзіла, на Івана Купалу шукалі кветку. Вось гэта я разумею праваслаўе. А вы нейкую хуйню нам тут падносіце, нейкую кніжку трэба чытаць. Вы што, ёбнуліся, блядь? Я са школы ніхуя не чытаў, я беларус, нахуй. Ну і ўсё. І так праваслаўная нацыя беларусы ператварылася у нацыю хаоса з Вархамеру. Не толькі ператварылася, яна і так уже таковой з'яўляецца, але неважно. Ну, карацей кажучы, я у любой рэлігіі арганізаванай шукаю людзей з падобным ладам мыслення. І калі я іх знаходжу, мне пасраць, яны каталікі, праваслаўныя, пратэстанты. Калі ты пытаеш мяне менавіта пра метафізычны вось гэты складнік, пра які-небудзь сімвал веры, напрыклад, то мне ж насраць абсалютна. Я люблю, калі у рэлігіі як мага больш усялякіх паганскіх элементаў, калі там як мага больш кансерватыўных элементаў, калі там як мага больш канцэнтрацыі на тым, каб ствараць кантакты, нараджаць дзяцей і багацець, замажнець. Вось гэта мне цікава. То бок з гэтага пункту гледжання іудаізм мне пасуе нашмат больш, чым любая галіна хрысціянства. Абсалютна любая. Ну хіба што якія-небудзь секты ў рамках пратэстантызму могуць нейкім такім спецыфічным чынам інтэрпрэтаваць Біблію або яе асобныя фрагменты так, што гэтая інтэрпрэтацыя не будзе нічым адрознівацца ад звычайнага паганства. Або, ну, просто хаця б калі гэтае іхняе чытанне Бібліі з'яўляецца, ну, не настолькі нігілістычным, як класычнае чытанне Бібліі, як класычная яе інтэрпрэтацыя, тыпу таго, што не трэба засяроджвацца на матэрыяльным жыцці, трэба аддаць усё сваё жыццё Богу, забіць хуй на навакольны свет, сядзець на камні і сраць пад сябе проста, пакуль не здохнеш і пакуль цябе святым не назавуць. Вось я супраць такой хуйні. То бок, калі я прыходжу ў касцёл, у царкву, у любую форму храму, нават калі гэта не храм, вось як
у іудаізме няма храму, сінагога гэта просто такі дом культуры для габрэяў. Вось, але для зручнасці таксама назовем гэта храмам. Вось калі я прыходжу ў храм і мне пачынаюць у вушы заліваць хуйню пра Езуса, як моцна ён пакутваў, і праз гэтыя пакуты я не магу, напрыклад, есці мяса, то я просто адразу такую рэлігію пасылаю нахуй, або прынамсі вось гэтую самую ідэалагічную частку яе. Просто адразу ў пізду. То бок для мяне, напрыклад, не есці мяса гэта дилбрейкер. Нават калі гэта пару тыдняў, трэба пачакаць, пакуль Езус не народзіцца, не ўваскросне. Для мяне гэта кал нейкі. Гэта нейкая, блядь, веганская секта. Ну, не веганская, вегетарыянская. Крынж. Як можна, будучы дарослым мужчынай, адмовіцца ад мяса? Нават на тыдзень, блядь. Так, я пратэстант, рады за цябе. Дык у каталікоў так больш прынята, тыпу не ляпіць здымкі на помнікі. Ну, так, але, напрыклад, у тых жа каталікоў прынята святкаваць дзень усіх памерлых. І дзіўным чынам гэты дзень супадае з нашымі дзядамі. Прыходзіш на польскія могілкі, просто на кожнай магіле стаіць зніч запалены. Што гэта такое? Ці вы будете мне распавядаць, што дзяды гэта свята, якое прыдумалі камуністы, каб адвесці просты народ ад сапраўднай хрысціянскай веры? Таму што такія тэйкі не іранічна можна пачуць, вось як пра масленіцу. Што масленіца гэта насамрэч не свята, якое прысвечана ўсхваленню сонца, абаўствленню сонца, таму што бліны не падобныя на сонца. Гэта не іранічна тэйкі шматлікіх, ну, прынамсі, праваслаўных хрысціянаў. Ну і як з гэтым сур'ёзна спрачацца, я не разумею. Рашуча. Так, епіскапал. Я твою маму єпіскопал. Так, що означає бути православним? Ну, треба принаймні адпісацца, грубо кажучы, пад сімволам веры. Трэба пэўныя абрады праваслаўныя спаўняць. Трэба святы праваслаўныя спаўняць. Не спаўняць абрады чыста паганскія, не святкаваць дзяды, не прыносіць ежу на могілкі, не хуярыць водку на могілках. То бок, ну, не кідаць яловыя галінкі на ўсім шляху, пакуль ты вязеш труп на могілкі, каб было потым бачна, калі ідзеш цэнтральнай дарогай у вёсцы ці ў маленькім мястэчку і... Карацей, каб не было такой сітуацыі, калі ты ідзеш па гэтым мястэчку і бачыш, што нядаўна, паходу, была нейкая працэсія паграбальная. Ну, то бок, быць праваслаўным гэта азначае спаўняць усе вымогі праваслаўя, праваслаўнай веры, там, ведаць, чытаць Біблію, скажам, там, ведаць запаведзі, ведаць, хто ўваходзіць у Троіцу, ведаць, што такое сімвол веры, што гэта не крыж, блядь, што гэта малітва, і што там такая, типа, аснова хрысціянскай веры запісаная. Ну, такія рэчы, то бок, блядь, відавочныя. І пры гэтым не спаўняць рытуалы паганства. А рытуалы паганства, яны заўсёды прямо ў вочы табе лезуць. Просто ўебала табе тычуць, што яны паганскія. Вось як ялінка, напрыклад. Праваслаўны чалавек не можа паставіць сабе ялінку дома на Божае нараджэнне, таму што гэта чыста паганскі сімвол, блядь. Нідзе ў Бібліі не напісана, што на Божае нараджэнне трэба ставіць ялінку. Калі вы ставіце сабе ялінку дома,
на Божае нараджэнне, на Новы год, блядь, на каляды. Ну, калі вы, ў прынцыпе, каляды святкуеце, то, блядь, я не ведаю, калі вы святкуеце каляды і пры гэтым лічыце сябе праваслаўным, то вы, блядь, шизофрэнік. Вось шчыра вам скажу. Але вось, калі вы ставіце ялінку на Божае нараджэнне, на Новы год, то вы, блядь, не хрысціянін, калі вы робіце гэта на пастаяннай аснове і нават не задумваецеся аб правільнасці такога рытуалу. Ну, як правільнасці, я маю на ўвазе адпаведнасці такога рытуалу праваслаўнаму навучанню. Маргінез за мормонізм. Ну, магчыма, я не настолькі глыбока прасунуты, не настолькі глыбока моя рука залезла ў задніцу марманістам, каб судзіць. Калі марманісты гэта гігачэды паганцы, якія хуй клалі на Біблію і інтэрпрэтуюць яе, блядь, кожны раз па-рознаму, у залежнасці ад сітуацыі, на такі лад, што, блядь, трэба ствараць сваю этнічную імперыю і ябошыць усіх навокал, то там нараджаць шмат дзяцей, матэрыяльныя каштоўнасці павялічваць, то я толькі за. Хрысціянство досыць такі монументальнае і пафоснае, на відміну від язычніцтва. Ой, блядь. Эстэтычна, так. Нагадай, калі ласка, дзе ў Бібліі напісана пра тое, што ў царкве павінны быць іконы, блядь, у некалькі метраў, карціны вісець, што там лепніна павінна быць на ўсе сцены. Вось, у прынцыпе, што-небудзь пра тое, што ў хрысціянстве павінна быць царква як такая, касцёл, так, манументальная. Гэта ж не так, што уся, скажам, архітэктура каталіцкая і праваслаўная атрымала мацнейшы ўплыў храмаў і архітэктуры, у прынцыпе, рымскай, а большая частка рымскай архітэктуры ўзнікла ў перыяд рымскай этнічнай рэлігіі. Рымскай рэлігіі, так гэта лепей назваць, мабыць, не зусім этнічнай, таму што там у рымскай імперыі існавалі самыя розныя этнасы. Але дакладна гэта не было хрысціянства, пакуль яго не прынялі. Вось. Дзе ў Бібліі напісана, што павінна быць ахуенна прыгожая лепніна на храмах? Покажите, калі ласка. Дзе вось оно монументальнае? Божае нараджэнне як свята ў прынцыпе паўстала зусім нядаўна. Ну, я не шару. На дзіва хрысціянскія секты яшчэ больш соевыя. Калі Ліза Пракопчык прыйдзе пра пазванок. Ахуенна. Секты хрысціянскія бываюць розныя. Частка з іх яшчэ саевейшая за каталікоў і праваслаўных і там пратэстантаў, а частка наадварот. Пружаны рулят. Она похожа на Эдди Фишера. Хороший парень. Охуенно. Блять, кожны раз просто хрысціянства монументальнее за паганство. Так. Ой, блять. Касцёлы паходзяць ад рымскіх базылікаў, але рымскія базылікі нават храмамі не былі. Там была функцыя літаральна дома ўраду, дзе сидзеў чыноўнік у апсідзе. Ну, окей, але так ці іначай архітэктура хрысціянская, яна монументальная не праз хрысціянства, а праз рымскі ўплыў. Рымскі або візантыйскі ўплыў, што ускосна таксама рымскі ўплыў. Блядь. Прабач, не паставіў пытальнік. Калі Ліза Пракопчык прыйдзе? Ліза Пракопчык была ўжо. Мы сядзім адкісаем цяпер.
Ліза Пракопчык, вось можаш пераматаць на пачатак. Яна сядзела з намі прыкладна 2 гадзіны. Ужо ўсё. Мармонам за дохуя чытаць трэба. Мало таго, што Біблія ебанутая па памерах, дык яшчэ і фанфік у выглядзе кнігі Мармона чытай. Ну ў пізду. Ну вось бачыце. То бок мало таго, што гэта секта задротаў, дык там яшчэ і людзей хуй да ніхуя. І каб увайсці ў гэтую секту, трэба прачытаць нейкі талмуд ебануты. Я супраць. То бок, калі гэта была б этнічная рэлігія, можна было б яшчэ зразумець. І то, нават у рамках юдаізму, талмуд, так званы, гэта тое, што павінен прачытаць і ведаць равін. А звычайны вернік, ён не тое, каб павінен дохуя чытаць. Так, чаму адразу не сказалі, дарма сяджу тут, ну добра, поспеху вам. Да, ты ўсё яшчэ можаш тут сядзець, але ну просто пераматай стрым на пачатак. Літаральна можна на ютубе гэта зрабіць, калі што. Просто адматваеш назад і глядзіш стрым. Мормоны можуць маты декілька жінок. Ну, блядь, а чаму нельга просто ўзяць сказаць, бля, я мормон. Ну, паглядзіце, колькі ў мяне грошай, я дакладна мормон. Возьміце мяне да сябе. Або не ведаю, нейкі прайсці перыяд, як гэта называецца-то, пробны перыяд. Вось ведаеце, калі вас на працу бяруць, і кажуць, вось, блядь, некалькі месяцаў у цябе пробны перыяд, мы глядзім, наколькі ты адэкватны, і ці не зліняеш ты пасля першай стрэсавай якой-небудзь сітуацыі, якой-небудзь стрэсавай задачы, ці змены, не ведаю, калі вы працуеце там у сферы абслугоўвання. Вось так жа павінна быць у рэлігійнай секце, я лічу. Пробны этап для васяноў. Так, слухайце, калі хто не разумею, дарэчы, у нас я праёб, у нас Ліза сядзела не 2 гадзіны, а 3. Вось, і нам засталося яшчэ 2,5, таму што я сёння планаваў стрым на 6 гадзін. І ў нас яшчэ з вамі дахуішча часу. Таму пытайце свае пытанні, або замаўляйце свае відосікі. Так, я закіну пакуль што спасылку на відэа ў чат. Ну, ў сэнсе на спіс. Замацую гэтае паведамленне. У нас тут з вами ёсць першая чарга. 2 відэа вялікія. Але ну, зноў ж такі, я думаю, зразумела, што калі хтосьці хоча паглядзець відос адразу, то можа проста закінуць па другой чарзе. Але ў нас ёсць яшчэ $6 /еўра на банку Пазняка. Таму калі у кагосьці ёсць ідэя, што можна было паглядзець з Зяноном Станіславовичам, то міласці прашу. А яшчэ калі нас глядзіць Міраслаў або Патрык, у Міраслава $1 /еўра на рахунку тут ляжыць, а у Патрыка $21.22 /еўра. Якімі ён можа карыстацца. Там яшчэ, дарэчы, калі звернеце ўвагу, у другой чарзе ёсць 2 відосы, якія мне замовілі, але мы іх не даглядзелі. Вы можаце іх працягнуць.
там напісана тайм-коды, на якіх мы спыніліся. Там адзін відос гэта пра ліцвінізм, а другі гэта ідэя X з Краўцэвічам. Вось, а ў нас зараз у першай чарзе відос мы яшчэ не даглядзелі з Шабуцкім. Вось. Ягоны допыт беларусаў, якія ваявалі за Рашку. І другі відос, па-першай, гэта інтэрв'ю з Дашкевічам на канале ТОК. Так, што вы там пішаце? Так. Ужо не могуць, там праўкі ў фанфік па Біблію ўнеслі. Ну, все, антыбаза. Іще мормони можуть переводити в свою віру вже померлих. Достатньо ім'я і прізвище. Ну так. Мне, до речі, ну як мне, гледачам у тым ліку, але у тым ліку і мне пра гэта маргінал распавядаў, калі мы абмяркоўвалі пытанне записывання ў беларусы, скажем, літоўскіх князёў. І я тады сказаў, што проста ў беларусы трэба записываць усіх, хто табе падабаецца, а выписываць усіх, хто табе адпаведна не падабаецца. І ён з гэтым пагадзіўся, сказаў, што, скажем, у мармонаў гэта працуе літаральна так. Здаецца, ён казаў пра мармонаў. Усё ж таки, я ўжо не памятаю. Так, ці было дасведчанне прост з хрысціянамі указваць ім на ўсе гэтыя непаслядоўнасці і лютую колькасць паганскіх элементаў. Заўсёды смешна, як рэагуюць, гарыць срака, ды нейкія вымоўкія выдумляюць. Не, ўсё не так. Ты не так інтэрпрэтуеш, смешныя людзі. Ну, глядзі, ёсць два тыпы людзей. Ёсць простыя беларусы, так іх назовем, якім калі такое кажаш, яны паціскаюць проста плячыма і кажуць, ну, значыць, у нас такое праваслаўе спецыфічнае. Гэта як калі размаўляеш з бабуляй якой-небудзь сваёй, якая жыве ў вёсцы, размаўляе на чыстай беларускай мове, ну, магчыма, з некаторымі русізмамі, і кажаш, бабуль, ты ж размаўляеш па-беларуску. Вось... Гэта ты павінна адчуваць сябе беларускай, ты ж па-беларуску размаўляеш, не па-расейску. Паглядзі, там Лукашенко, ён увесь расейскамоўны, усе установы па-расейску, усе дакументы па-расейску, а ты ж беларускамоўная чыста. І ў адказ ты чуеш, што ну, унучок, гэта у мяне такая расейская. Вось. Або гэта вось па-тутэйшаму мы так і размаўляем. То бок або у нас такая расейская, гэта галоўны прыклад, які я хацеў узгадаць, таму што людзі проста скажуць, у нас такое хрысціянства, таму што ім похуй, што там напісана ў Бібліі, таму што яны хрысціяне выключна праз тое, што ім бацькі так сказалі. Вось, бацькі ім сказалі, што яны хрысціяне, і яны хрысціяне цяпер. Неважно, блядь, што там у гэтай ёбанай вашай Бібліі напісана, ці што там кажа ёбаны гэты поп. Поп, яго трэба запрасіць на наваселле, каб ён вадой акрапіў нахуй твою кватэру, каб у яе злыя духі не засяліліся, каб дамавёнак, блядь, добі не вылез з шафы, каб лясун быў задаволены, карацей, ну ўсе гэтыя, ведаеце, тыпова хрысціянскія забабоны. І на святы трэба папу прынесці яйкі, кулічы, каб ён усё гэта асвянціў. А па іншых пытаннях папа, так бы мовіць, і забылі наведаць і запытаць і папрасіць аб экспертным меркаванні. А ёсць другі тып людзей, якія сапраўды разбіраюцца ў хрысціянстве, якія сапраўды чытаюць Біблію, намагаюцца як мага менш паганскіх рытуалаў спраўляць у штодзённым жыцці або на святы. Ну, то бок, яны даведваюцца, напрыклад, што ялінка – гэта паганскі сімвал. Ну, часта ім не прыходзіцца даведвацца, таму што такія інтэлектуальныя хрысціяне нараджаюцца ў сям'і інтэлектуальных хрысціян. Вось ведаеце, як Джастас Волкер.
па сутнасці сын такіх пратэстанцкіх прапаведнікаў, якія прыязджалі ў 90-е ў Рашку з Амерыкі, каб прапаведваць сваю там версію пратэстантызму у калінінградскай не калінінградскай, у краснаярскай ці краснодарскай, я не ведаю, не адрозніваю іх вобласці. І ён вось сапраўды такі хрысціянін. Калі зойдзеце на яго канал паглядзець рубрыку якую-небудзь тыпу там панядзелак з падпісчыкамі ці нядзеля з падпісчыкамі, я ўжо не памятаю, як гэта называлася, дзе ён проста адказвае вось на тыповыя пытанні, звязаныя з хрысціянствам. Ён сам не праваслаўны, а менавіта што пратэстант, і ў яго вы можаце пачуць на канале, што так, сапраўды ён як пратэстант, як чалавек, які свядома прытрымліваецца хрысціянскай веры, які сваіх дзяцей у гэтай самай веры гадуе, не ставіць ялінку на Божае нараджэнне, таму што гэта лютае паганства. І шмат там такога контенту. Дарэчы, у Джастаса досыць базаванае разуменне таго, што такое паганства. То бок ён сапраўды бачна, што чытаў нешта на гэтую тэму. Ён ведае, як адрозніць паганца ад неапаганца, што неапаганства гэта па сутнасці проста фрычаства і часта такая ізнанка хрысціянства, калі людзі проста праз тое, што ім не падабаецца, скажем, роля жанчыны ў хрысціянстве, пачынаюць прыпісваць сябе да паганства проста таму, што яны левакі, крынжовыя корчы, блядь, і кукічы, і чмукічы, блядь, чмонісы і чмогусы. Звычайна гэта вось так. А сапраўдныя паганцы, кажа Джастас Уолкер, яны тыпу ў рот ебалі гэтых неапаганцаў, у іх там сваё абсалютна. Ён досыць карэктна апісвае, што такое паганства і чаму менавіта ён, як хрысціянін, не згодны з паганствам. То бок ён не будуе такое саламянае пудзіла, ён спрачаецца з сапраўдным паганствам, а не з паганствам, якое ён сабе ў галаве прыдумаў. Нягледзячы на тое, што гэта нібыта проста нейкі фермер у алтайскім краі. У алтайскім, здаецца, ён краі жыве. Карацей, я магу памыляцца наконт ягонай дыслакацыі. Ён яшчэ ў Штаты перыядычна выязджае. Я раю контент ягоны, калі сапраўды хочацца паслухаць такога талковага пратэстанта па-расейску. Калі не хочацца там слухаць штосьці па-ангельску, па-польску. Ну, ёсць шмат амерыканцаў пратэстантаў, гэта вядома. Ёсць яшчэ і пратэстанты-палякі, пратэстанты-украінцы, але вось такога тыпу контенту, як у Джастаса менавіта, я не сустракаў нідзе. Ані ў амерыканскім сегменце Ютубу, ані ва ўкраінскім, ані ў польскім, то бок гэта такая унікальная з'ява. Нягледзячы на тое, што чалавек жыве ў Рашцы, я лічу ягоны контент, ну, проста must watch. Прынамсі, некаторыя ягоныя лекцыі, ягоныя рубрыкі, ягоныя інтэрв'ю ў таго ж Светава. Гэта сапраўды цікавы персанаж. Шкада, што ягоныя бацькі прывезлі яго ў Расею, а не, скажам, у якую-небудзь Польшчу. Таму што падобны контент па-польску быў бы проста, проста вау. Не кажу пра Беларусь, таму што ў Беларусі я б не хацеў, каб Джастас апынуўся, бо ў Беларусі нават немагчыма сваіх дзяцей гадаваць дома і даваць ім хатнюю адукацыю. А ў Рашцы гэта яшчэ магчыма. То бок Беларусь гэта проста краіна, у якой Джастас Уолкер не мог з'явіцца. Ён бы хутчэй за ўсё пераехаў. Або не быў бы тым Джастасам Уолкерам, які нам так падабаецца. Вось, але звычайна або незвычайна часценька такія людзі, якія сапраўды разбіраюцца ў хрысціянстве і неіранічна прытрымліваюцца усяго, што напісана ў Бібліі, што напісана ў запаведзях. Яны звычайна людзі досыць нудныя.
Гэта быў той самы стрым у дзень крокусаў. Так, гэта быў той самы стрым, калі гаворка пра стрымы з маргіналам. Так, но я больш пра свядомых хрысціян, для якіх гэта значная часть жыцця. Ну, калі яны свядомыя хрысціяне, то яны не будуць спраўляць тыя абрады, пра якія мы гаварылі, тыя паганскія абрады. Адзінае, з чаго ў іх можа згарэць задніца, гэта з таго, што ты скажаш, нібыта, ну, такіх як яны, сапраўдных хрысціянаў ва ўсёй краіне 1,5 калейкі. Вось гэтага сапраўды можа згарэць задніца. І там сапраўды аргументы, ну, вось па тыпу, вось ведаеце, як яны звычайна адказваюць на аргументы пра тое, што большая частка беларусаў гэта паганцы. Яны кажуць: не, гэта не паганства. Таму што, ну, глядзіце, яны запрашаюць папоў, а не нейкіх там, блядь, ведуноў. Яны, ну, каб акрапляць нахуй іхнюю ежу, іхнія фалічныя сімвалы. Яны ходзяць у царкву ўсё ж такі, ці ў касцёл там, святкуюць хрысціянскія святы, там Пасху, Божае нараджэнне. Не ведаю, што такога яшчэ масава святкуюць у Беларусе. Яны скажуць: вось глядзі, гэта не паганства. Гэта народнае хрысціянства. Вось гэта так хрысціянства, яно проста прыжылася ў народзе. Вось. А як нам адрозніць народнае хрысціянства ад паганства, я не ебу. Чаму гэта ўсё яшчэ хрысціянства, я таксама не ебу. Паходу, ну, людзям проста падабаецца лічыць, што, блядь, хрысціянства гэта сапраўды папулярная рэлігія. І што, калі б сярэдні хрысціянін, так званы, прачытаўшы сапраўды Біблію упершыню ў жыцці, не адмовіўся б ад гэтага хрысціянства проста натыхмяст, як кажуць палякі. Так, а пра белмову ё такое, сам быў на Падляшшы, збіраў гаворкі, і бабка мела царкоўна-славянскі малітоўнік на кірыліцы і лаціне, і казала, што, маўляў, той бок на кірыліцы, то белмова, а на лацінцы польская. Не, я больш пра менавіта іхнюю гаворку казаў, што яны размаўляюць па-беларуску, але лічаць, што ў іх такая расейская. Так жа сама, як беларускія паганцы кажуць, што ў іх проста такое хрысціянства. І, на жаль, мульку пра народнае хрысціянства можна пачуць не толькі ад цёмнага народу, але часамі ад досыць паважаных і высокапастаўленых у царкоўнай іерархіі людзей. Так, што дрэннага ў лютым паганстве, калі ты ў гэта не верыш, а проста робіш, бо такая традыцыя? Што дрэннага, блядь, што дрэннага ў тым, што я нясу свайму дзеду, блядь, пердзеду на могілкі яйкі і сраны куліч у выглядзе пенісу. Я ж у гэта ўсё не веру, я гэта раблю прост по приколу. Похуй, што адна з 10 запаведзяў гучыць, як не ствары сабе куміра, то бок ідала. Блядь. Што такога дрэннага, што я не спаўняю адну з 10 запаведзяў? Гэта што, перашкаджае мне быць хрысціянінам? Ну, дарэчы, я чамусьці упэўнены, што вось чалавек, які гэта напісаў, паходзіць з Палесся. Так, неапаганства гэта антытрадыцыйны крынж. Так, у мяне на канале ёсць хайлайт, дзе я гляджу ролик з каналу. Як жа гэты канал называўся? Як ён называўся? Давайте чэкнем.
называўся канал гэты «Міфавлогія роднага краю». Вось мы глядзелі пра дзень Велеса. Хайлайт амаль на 2 гадзіны. Вось, каму цікава маё меркаванне пра неапаганства, можаце азнаёміцца. Так, а што паганства, а што не? Проста рэлігія такая і ўсё. Ну так, такая рэлігія, паганства. А што паганства, а што не? Ну, глядзі, чытаеш Біблію, вось тое, што ў Бібліі напісана, гэта хрысціянства. Ну, калі, вось, скажем, новы запавет, але не толькі, таму што стары запавет гэта таксама канон, кажучы мовай геймераў. Але ўсё, чаго там не напісана, гэта паганства. Асабліва, калі літаральна гаворка ідзе пра ідалы, пра ахвяры сваім продкам. Вось, я нагадваю, што ў хрысціянстве Бог адзін. Зноў ж такі, вось троіца гэта такі супярэчлівы. То бок ёсць, ведаеце, ёсць элементы паганства, якія проста зашытыя у каталіцызм і праваслаўе. Вось тэма, напрыклад, з троіцай, гэта яскравейшы прыклад. Калі ў цябе ёсць адзін Бог, але ён пры гэтым 3 адзіны чамусьці. Ёсць святы Айцец, святы Дух і Сын. Дарэчы, калі вы сярэдняга хрысціяніна спытаеце, ну, сярод каталікоў, я думаю, гэта трошкі іначай выглядае, таму што звычайна яны больш ведаюць пра каталіцызм, чым сярэдні праваслаўны ведае пра праваслаўе. Вось сярэдняга праваслаўнага, асабліва беларуса, вы спытаеце пра тое, хто ўваходзіць у троіцу, і першае, што вы пачуеце, гэта Божая Маці. Як вы думаеце, чаму? Вось. Такое пытанне на засыпку, пытанне, загадка ад Жака Фрэска. Міфавлогія, так, міфавлогія. Вось. Такі тыповы даўбаслаўскі канал, які робіць паганству антырэкляму. Вось. Добра, давайте, мабыць, пяройдзем да прагляду відэа. Як вам ідэя? Я такое і ў каталікоў бачыў, што ў іх троіца гэта Езус, Марыя ды Мікалай. Ну я, дарэчы, вось ведаеш, проста ў польскіх школах ёсць прадмет такі, рэлігія. І сярэдні паляк усё ж такі ведае пра хрысціянства трошкі больш, чым сярэдні праваслаўны. Але я не выключаю, таму што я, напрыклад, ад каталікоў чуў неаднаразова, што яны не прызнаюць, напрыклад, аўтарытэт касцёлу. І калі ім кажа, што яны пратэстанты, проста што гэта іхняя пратэстанцкая этыка так спрацоўвае, то яны тыпу такія: да, не, да ладно табе. Я просто не прызнаю аўтарытэт касцёлу. Ну падумаеш, ну я ж, гэта ж, ну, хуйня, блядь. Ну не прызнаю і не прызнаю, ад'ебіся, блядь. Я ўсё адно каталік. Ну, у людзей гэта нейкім чынам у галаве сумяшчаецца. Просто, у прынцыпе, ведаеце, арганізаваная рэлігія, асабліва рэлігія з вялікім метафізычным складнікам, гэта не для быдла, груба кажучы. То бок гэта для людзей, якія ўмеюць чытаць, пры гэтым з разуменнем, а не проста вадзіць вачыма па літарах, не ўмеючы нават скласці гэта ў нейкі агульны пасыл. То бок гэта для людзей адукаваных. Вось, каб разумець там. Нават каб проста прачытаць і зразумець, што напісана, блядь, у сімвале веры. Не кажучы ўжо аб усім святым пісанні. Трэба, блядь, быць адукаваным. А гэта крытэрый, які не можа споўніць большасць насельніцтва у любой краіне. Нягледзячы на тое, што яны нібыта ходзяць у школу,
яны нібыта скончваюць універсітэты. Размеркаванне по IQ, яно прымае такі нармальны кшталт, такі, ведаеце, купалавідны. Большасць людзей у даным грамадстве, якое б гэта грамадства не было, валодае сярэднім IQ. Вось, сярэднім у рамках гэтай папуляцыі. Часамі гэта сярэдняе IQ можа быць высокім. Так, гэта праўда. Але часцей за ўсё для нашага рэгіёну гэта прыкладна 100. Прыкладна 100 пунктаў IQ. А гэта тыповы сярэдні IQ. Вядома, ёсць папуляцыі, у якіх сярэдні IQ гэта 85, не будзем іх называць. Ёсць IQ, у якіх сярэднія паказчыкі знаходзяцца у дыяпазоне вышэй сярэдняга. Спадзяюся, вы зразумелі, што я толькі што сказаў. У тым сэнсе вышэй сярэдняга па, скажем, па якіх-небудзь еўрапейскіх мерках. Вось ёсць IQ-тэст, мы глядзім, якая ёсць сярэдняя па Еўропе, на гэтай аснове будуем графік наш вось гэты нармальнага размеркавання, а потым глядзім канкрэтна па меншых папуляцыях, як гэта выглядае. У якіх-небудзь габрэяў, ашкеназаў, там, па-мойму, найвышэйшы IQ з усіх. Найменшы не буду казаць у каго. Вось, у нас ва ўсходняй Еўропе гэта 100, 106, там, недзе так. І не сказаць бы, што гэта нават вышэй за сярэдні, гэта тыповы сярэдні IQ. Ну і не могуць людзі проста ўзяць і пранікнуцца хрысціянскай рэлігіяй. Ім нашмат бліжэй паганства, якое ім перадавалася з пакалення ў пакаленне. Нават калі было хрысціянізаванае пры гэтым. Так, цікава наогул, ніколі не задумваўся, чаму праваслаўе настолькі ў параўнанні з каталіцтвам паспрыяла захаванню паганскіх традыцый. У тых жа палякаў нічога не засталося з старажытных абрадаў і нейкія папуляцыйныя прыколы мо. Я думаю, гэта звязана з чыста палітычным складнікам праваслаўя, якое дазваляла вялікую ступень аўтаноміі у адрозненні ад каталіцызму. То бок, груба кажучы, хрысціянства на Русі яшчэ не прапаведвалася. Я не думаю, што гэта звязана з нейкімі вялікімі адрозненнямі, скажам, паміж палякамі і беларусамі. Ну, з пункту гледжання папуляцыйнай генетыкі, палякі не тое, каб далёка адышлі. Па IQ, калі паглядзець, не тое, каб там вялікая розніца. Я думаю, гэта звязана менавіта з палітычным складнікам праваслаўя. Так, у жмудоў сярэдні 96. Не ведаю, не памятаю. 96 гэта норм. Яшчэ. Так, я хацеў відос запусціць. Тыкс. Тыкс. Мы скончылі на 45-19. Тыкс. Ось. Ну, карацей, будем на 45-16. У прынцыпе, калі разважаць пра сувязь паміж IQ і рэлігіяй, я б не сказаў, што ёсць прамая сувязь паміж тым, што я не думаю, што там існуе карэляцыя паміж IQ і тыпам ці, не ведаю, галіной хрысціянства.
Гэта палітычны і ў значнай ступені чыста геаграфічны чыннік. Таму што, ну, Беларусь гэта ўсходняя Еўропа. Прычым не такая ўсходняя Еўропа, як Польшча, Чэхія. Гэта пиздец усходняя Еўропа. То бок усходняй толькі Рашка і ўсё, там больш ніхуя няма далей. Гэта апошні рубеж такі, францір. І дабрацца сюды сапраўды, ну сюды як, ну не сюды, а туды, таму што я-то не ў Беларусі. Дабрацца да Беларусі і там прапаведваць сапраўды на нейкім сур'ёзным узроўні хрысціянства, ну, эканамічна проста нерэнтабельна, скажем так. Адпаведна, тут адбывалася усялякая хуйня, блядь. Хто што хацеў, той і верыў. Яшчэ калі паглядзець на рэлігійную палітыку Вялікага княства, што ўсім было насраць абсалютна, якая там рэлігія ў простага люду дамінуе, то ўсё становіцца ясна. То бок так, канешне, былі ўсялякія паўстанні сялянскія супраць каталіцызму, супраць навязвання каталіцызму. Так, былі там забіцці ў тым жа Віцебску усялякіх, каго там забілі, епіскапа, карацей, нейкага святара каталіцкага, здаецца, ці уніяцкага забілі ў Віцебску. Але гэта не ідзе ў ніякае параўнанне з рэлігійным пераследам у заходняй Еўропе. Я ўжо не кажу пра рэлігійныя войны. То бок гугенотаў у нас у ВКЛ не шукалі. Ну, з каталіцкіх прапаведнікаў то быў толькі Торвальд у Полацку, ды і той паў легендарны. Ну, мы не толькі пра каталіцызм, мы у тым ліку пра праваслаўе. У прынцыпе, пра хрысціянства, як такое. Слідкуеш за выбарамі в Угоршчыне? Не. І што думаеш з прыводу? Нічога. Текс. YouTube. О. Давайте паглядзім відэа. Я таксама трошки адпачну ад бясконцага пиздяжу. Відос з каналу Володимир Золкін. Называется «Белорусы по разные стороны баррикад». Інтэрв'ю з Дмитро Карпенко. Вось, мы у мінулы раз не даглядзелі. Давайте паспрабуем даглядзець у гэты. А хто не зразумеў, гэта інтэрв'ю з Шабухай. Вось вы яго не бачыце, секунду. Тэкс. Чамусьці абрэзана па-іншаму. Вось. Таму хто хацеў контент з Шабухай, яго атрымаў. Так, глядзім. Просто да. Несколько человек, да? Да, втроем. Метелили часа 2. Они были в балаклавах? Нет. А кто это были? В балаклавах там были балаклавах. Позывные. Знаю командира взвода позывной и командира отряда. А остальных... Назови. Командир отряда позывной Дикий. Командир взвода позывной Жорик. Они решили так. Я никуда не уезжаю. И при следующем... Чаму у ніводнага з расейцаў няма пазыўнога Эдуард? Я лічу, гэта было б вельмі иронично. В штурме ты 200. 200 или от зэков, или сам идешь с одной гранатой вперед. Тебе об этом сказали прямо, да? Прямо сказали. Я еще попросил вещи мне, потому что 2 суток сидел в окопе, у нас еще надеялся на что-то, то есть, вот, что 2 суток, все, контракт закончился. Вот, порошу хотя бы вещи, потому что я был в обычной флисовой кофте. Это ноябрь месяц был. На что второй командир
взвода Леном, позывной, ответил, что ночью штурм, тебе ничего не надо. То есть тебе ничего не понадобится, ночью штурм будет. Я понимаю, что все, это меня приговорили. Я снимаю с себя оружие, разгружаюсь полностью, облегчаюсь в плане вещей, разуваюсь, потому что впереди было поле с подсолнухами. Вот. И дожидаюсь темноты, где-то около половины 7 вечера. Я иду в направлении украинских этих позиций. Вот. Принял меня батальон «Свобода». Да рэчы, калі лічыць Торвальда сапраўдным, то атрымоўваецца, што хрысціянства да нас прыйшло найперш з захаду, а не з Бізантыі. То так проста фан-факт. Окей, дзякуй за фан-факт. Короче, конверсия такая, что ты там один остался из всех этих, с кем приехал. Правильно понимаю? У тебя самая хорошая история. Скажем так, я очень много возмущался. Очень много открывал язык, рот и говорил вещи, которые не понравились. Не понравились им. Пакінуў іхнія хуі ўсе абмазаныя слінай. Некалькімі слоями. Начал, скажем так, качать права свои. Окей, ребята, вам двоим, чтобы вы, наверное, понимали глубину вообще, чего происходит. Есть мнение мое, есть ваше мнение, окей, но есть целый огромный институт изучения войны, организации, которые занимаются, где умные люди, они занимаются аналитикой. И сейчас один из возможных сценариев. Попробуйте абстрагироваться от того, где вы, и попробуйте вспомнить свой дом, с чего все началось, родителей своих, родных, улицы свои. У нас сейчас, ты сказал фразу, плохо контролировать, Вагнер нужно контролировать. Ты видишь, наверное, кто такой Пригожин, да, и как он контролируется. Теперь ты посмотри на маленьком кусочке территории Республики Беларусь. Есть такой человек, как Пригожин, есть десятки тысяч, уже тысячи, наверное, вагнеровцев, и есть Лукашенко, да, понятно, у которого человек, мягко скажем, неординарный. И сейчас туда идет ядерное оружие. Так вот, это к разговору о демократии. Они связаны правовыми рамками. И у них в НАТО есть протоколы, что если кто-то, тот же ЧВК Вагнер, захватывает в Беларуси ядерное оружие и наносит удар, куда бы он ни наносил, по протоколам НАТО они не могут ударить по Москве. Они могут ударить только по той территории, с которой вылетело это ядерное оружие. Вы вообще понимаете, какие ставки сейчас идут и какой сценарий рассматривается вообще с этими диктаторами, да, вот какие игры, и вы понимаете, что тут разговор идет, там обмен, не обмен. Один из сценариев, одна из траекторий может случиться так, что возвращаться просто некуда. У нас может дома не быть. Потому что и Пригожин, и Лукашенко это те люди, которые, наверное, способны, и Путин, на некоторые неординарные шаги. Я думаю, пакуль Шабуцкі задаваў пытанне, яны ўжо забылі, пра што яно было. И скажите мне, вы вообще как вот на все это? Просто на уровне потому что... Ён працягвае, блядь, яны ўжо хацелі адказваць, але не. Я, блядь, весь архипелаг процлях вам зараз выдам, суки. Что Марк сказал, я абсолютно согласен. Я давлю в себе, тоже сижу. У нас недавно погиб человек, хороший молодой парень, который по своим моральным, этическим, нравственным категориям, он лучше, чем все ваше блядское ЧВК и ССО белорусское вместе взятые. Это был очень хороший белорусский парень. Поэтому я в чем-то Марка понимаю, когда он говорит. Поэтому я тоже эмоционально стараюсь держаться. Ну и вообще понимаете, какое говно. И вот это все говно, оно ведь на ваших плечах. Бля, нахуя задаваць адразу 10 пытанняў у адным, каб яны адказалі толькі на апошняе. Прычым гэтае апошняе, яно самае васянскае, блядь, самае агульнае.
на якой можна сказаць, тыпу, бля, ну, тыпу, мы не абіралі, куды нам ехаць, мы проста абосраныя руснявыя підарасы, з нас узяткі гладкі, так бы мовіць, і ўсё. Што яшчэ ты чакаеш ад іх пачуць? Потому что Што ты чакаеш яшчэ пачуць ад чалавека з ебалам Николая Росова? там же не Путин воюет, и не Лукашенко, и не Пригожин. Вы берете автоматы и вы идете. Вы вообще осознаете, что это все говно, которое происходит, оно из-за вас. На ваших плечах все это. Эти сапоги, они на ваших плечах стоят. И лукашенковские, и алкаша этого твоего, как он, Демисенко или Демиченко? Денисенко со сил спецопераций, со спитой физиономией. Вот это он у тебя на плечах фактически стоит. Вы вообще хоть, ну, немножко, ну, когда-то на каком-то отрезке вы все задаете эти вопросы? Не. Я не понимаю, просто Да, ответьте. я хочу сдохнуть, я белорус, блядь. Я хочу сдохнуть, блядь, забейте меня нахуй, блядь. Это вопрос денег или это вопрос... Блядь, гэта пытанне таго, што яны звычайныя ебларусікі. Яны не ведаюць нічога ў гэтым жыцці, акрамя як правільна здохнуць. Камон. идеи вот этого русского мира. Ну, это вопрос там за родину, за партию. Была б мобілізацыя ў Беларусі, была б такая ж самая хуйня. Союз не рушил. Людзі бы ішлі просто таму, што ім сказалі. Мы. Ну ладно, блядь, ну здохну, ну і ладно. Ну шо, а шо я? А шо я магу зрабіць? І ўсё, вось і ўся дылема, блядь, у іхняй галаве. То бок некаторыя людзі пераацэньваюць імкненне іншых да жыцця. Ёсць велізарная колькасць ебанатаў, якія хочуць проста здохнуць. Часта гэтыя ебанаты, яны яшчэ за сабой пацягнуць у магілу вельмі шмат талковых людзей. Просто таму, што гэтыя талковыя людзі своечасова не распазналі у гэтых драпежных ебальніках людзей, якія мараць аб тым, каб здохнуць, людзей, менавіта такіх, якія хочуць проста прыгожа памерці. Гэта, дарэчы, важны навык для дарослага чалавека, які разумее сваю ролю ў палітычным жыцці краіны, у якой ён знаходзіцца. Вельмі важна у любых рэфарматарах, у любых рэвалюцыянерах, у любых пратэстунах, у любых аматараў пераменаў палітычных вельмі важна ўмець распазнаць проста суіцыднікаў, проста людзей, якім хочацца здохнуць, людзей, якім ані пры якім рэжыме не жылося б добра, проста людзей, якія мараць аб тым, што яны лягуць, блядь, закрыюць вочы і больш іх ніколі не адчыняць. Трэба такіх людзей заўсёды вылучаць сярод палітычнай тусоўкі і іх як мага больш, як мага часцей, як мага лепей пазбягаць. Вось так. Ну і ў тым ліку такімі людзьмі з'яўляюцца два ебанаты на відэа. Что это такое? Почему вы здесь? Или это просто вопрос чего? Ну, за себя могу сказать, я здесь, потому что я военный. Все. Мне больше ничего нету чего добавить. Ну, ты понимаешь, что это линия поведения? Ён дагэтуль казаў, дарэчы, што ён можа адрозніць правільны загад ад няправільнага. Она как бы... Так она просто для справки. понятная. У меня был приказ. Весь белорусский ГУПОП, все будут. Когда все это закончится, вот эту же линию поведения выбирать. Но ты понимаешь, что это абсурдно и глупо.
У меня был приказ. Мы же уже говорили, приказ ребенка изнасиловать. Где грань твоего приказа? Где грань допустимого, что ты можешь сделать? Но на выполнять каждого своя. приказ? Начнем с этого, вот эта грань, где... Ну так, блядь, і Шабуцкі цябе пытае, якая гэтая грань, блядь, в твоей ёбаной тупой башке. Переказ. Здесь города с землей сравняли. Города, больницы, детей. Где твоя грань? Где вот эта грань, с которой я остановлюсь и скажу, нет, ты знаешь, вот это я не буду делать. Значит, в чем она измеряется? Это в количестве людей? Да рэчы, хто быў на стрыме беларусіяны і потым прыйшоў на мой, распавядзіце, як прайшло, ці вам спадабалася? Или где вот эта черта, за которой ты скажешь, ну да, это уже, наверное, как-то не очень. Я не могу ответить на этот вопрос. Ну, калі скажуць, што ебалі мою маму, напрыклад, Сейчас я то не тады скажу, не, я маму люблю. Не можешь или не хочешь? Не могу. Если вы клонили к тому, две стороны есть хорошая, есть плохая, каждый из нас волен выбирать ту сторону, на которой он. То бишь, я выполнял, допустим, приказы, да, я же выбрал эту сторону. Над всеми нами есть кто-то выше. Ну, согласитесь, это так. Да, в некоторых моментах мы вольны выбирать свой путь, но всегда выше нас есть кто-то. И мы уже выбираем, за тем человеком мы идем или за другим. Філазофія воўка не падабаецца Шабуцкаму, судзячы па ягоным твары. А давайте на примере, наживу. Без царя тяжко. Ваши подразделения, это вопрос к двоим, взяли пленного, и ваш командир отдает приказ расстрелять его. У меня был такой случай. И? Мы его отвезли в штаб. Не, ну вот не без случая. Вот стоит пленный, Да. украинский защитник, он дома у себя. И тебе твой командир говорит, расстреляй его. Что ты сделаешь? Лично мой командир этого бы не сказал. Мы говорим о том, что командир ставит задачу расстрелять. Не Твои расстрелял действия. бы. Есть, даже как бы не оскверняли наемников, есть некоторые свои уставы, которые, да, уважение к противнику. Если человек уже сдался в плен, все, он уже повержен. Не, Да, есть. так гэта і Вот працуе. был когда-то зимой случай, когда обезглавили украинского военнослужащего. Не, Ну, видео было до осени гэта того года. наўронка была. И как-то в том же промежутке времени, когда тоже военнослужащий, который стоял, курил, и его застрелили, это было неправильно. Человек сдался, все, он повержен. Он в плен. Ну, я бы этого не Вы сделал. понимаете, что вы участники, назовем это так, фирмы, которая убивает и мучает своих же. Вот пусть твой коллега расскажет, он рассказывал про 2,5 месяца, про человека, который отказался. Расскажи, пожалуйста. Я слышал про это, который был в том месте. Не-не-не. Понял, про что это? Да, Это было на прошлом интервью, просто я хочу сбить вот этот весь фактаж всего вот этого. Уткин со своей свастикой, название Вагнер. Вот эта вот история, когда, как там человек, ну расскажи, чтобы это было не с моих слов, а ты был очевидцем. у нас по приезде в Светлодар один из самых рьяно выступающих и который очень сильно возмущался, был позывной «Монастырь». Вот на его примере нам всем показали, что нам надо закрыть рот. Чем возмущался? То, что он приехал в Украину. То, что он был уже в возрасте. И тоже, как я так понял, ну, то есть воинская специальность его была. То есть он не ехал, чтобы штурмовик и с зэками штурмовать окопы. Ён прыехаў і кажа такі, блядь, вы нешта неправільна зразумелі. Я жаночы манастыр, хлопцы. Ой, парни, я жаночы монастырь. Он поднял вопрос, и притом с матами, перематами, что я тут делаю, какого я тут нахожусь. Его А вывели. яму сказали, попрошу без Грубо. матов. И он
просто исчез с поля зрения, абсолютно исчез с поля зрения. Нам сказали: ребята, вас сейчас тоже повыводят отсюда. Тебя, закройте рот. Проходит 2-2,5 месяца. Про монастыря уже, скажем так, все забыли. Вот. Его, скажем так, и никто не видел, наверное, кроме меня. Потому что он со мной приехал. Уже никого не осталось, кроме меня. Из этой группы 60 человек. Я его встретил. Он был такой худющий. Я у него спросил: монастырь ты ли это? Да, я говорю: где ты был? Я был в контейнере морском. Прямо вот в контейнере. Да, он говорит: я был в морском контейнере, по ночам фуры разгружал. Вот. Там спал, там ел, там в туалет ходил. Работал, сколько скажут. Ну, соответственно, спал, сколько позволят. И что с ним дальше? Ну, 200, я его опознавал. Прийшов резать Бляха, украинских вот, детей, что там вот, далее? с крестиком. Вот. Его разорвало просто на все. В итоге он согласился идти воевать. Да, его сломали, он все равно оказался в окопе. Прокомментируйте, пожалуйста, восхваление Лукашенко, Вагнера. Вы как те, кто видели, что они делают. А Лукашенко восхваляет: бравые парни приехали к нам сюда. Как вы думаете, ну, первое, это вот комментарий восхваления, и второе, какая истинная цель, на ваше мнение, безусловно, нахождения Вагнера? У вас народник. Калі ж гэта скончыцца, я пра відос. Відос скончыцца праз 32 хвіліны. Вось, а да той пары цярпіце або замаўляйце што-небудзь па другой. Гэта калі што відос, які нам замовіў чалавек з найвышэйшым узроўнем падпіскі на Патрыёне. Таму сядзім, глядзім. Наверное, минут 10 назад говорили о том, что вот... Я разумею, што вось апошнія месяцы вы чамусьці вырашылі мне не данаціць. Прынцыпова, паходу, я хуй ведаю. Але давайте вось будзем зноў вучыцца гэтаму складанаму рамесніцтву. Вось бярэце, заходзіце ў спасылкі пад стрымом, данаціце, абіраеце відос, які вам было б цікава глядзець, або проста пішаце ў чат. Вось пісаць у чат гэта блядь, бясплатна ўсё. Таму з надыходзячым вялікднем і дабраныш. Ну давай. Вось пісаць у чат бясплатна. І я адказваю на ўсе паведамленні ў чаце. Але пакуль паведамленні ў чаце няма, донатаў таксама няма, то мы глядзім відэа, якія замовілі раней. Может устроить переворот в стороне. Все возможно, это сейчас идет полномасштабное сражение. Множество стран здесь участвует, ну, косвенно, пассивно. Когда начался путь мира, Пригожина вот этот... Ім неправільныя пытанні задаюць. То бок трэба пытаць: вось ты ўспрымаеш, у прынцыпе, Беларусь як асобную краіну. Ты разумееш, што вось ЧВК Вагнер можа проста прыйсці і далучыць Беларусь да рашкі. Таму што калі яны ўспрымаюць Беларусь як частку Расіі, то ім пасраць. Яны проста сказаць пра гэта не могуць напрамую, таму што ссуцца. Але ім похуй хутчэй за ўсё. Ну, прынамсі, гэтаму злева. Чаліку справа, па-мойму, па ягоных вачах чытаецца, што ён апынуўся недзе там, дзе ён бы не хацеў апынуцца. Ось. А левага трэба было б запытаць: ну вось ты лічыш, у прынцыпе, Беларусь асобнай краінай? Ці для цябе адна хуйня, што Беларусь, што рашка? І гэта б мела нашмат больш сэнсу, чым пытаць іх пра тое, што вось, а дзе мяжа хуёвага загаду,
А ці лічыш ты, што, блядь, што яны там пыталі апошнія? Ці разумееце вы, што вы змагаецеся ў войску, у якім людзі сваіх жа расстрэльваюць, у якім людзі нават не ведаюць, што яны ва Ўкраіну прыязджаюць, калі іх адвозяць на вайну. Ну, іх адвозяць нібыта не на вайну, а потым яны адкрываюць для сябе, што гэта было, блядь, што гэта быў круіз у адзін канец. Усе гэтыя пытанні касметычныя. Сапраўды важным пытаннем з'яўляецца, вось ці лічыш ты Украіну і Беларусь часткай рашкі. Таму што калі яны лічаць гэтыя краіны часткай рашкі, ім похуй на сродкі, якімі гэтыя землі вяртаюцца ў рашку. Проста таму, што у менталітэце расейцаў чалавечае жыццё не вартае ніхуя абсалютна. Абсалютна ніхуя. Тыпу, людзі, блядь, сваіх дзяцей гатовыя адпраўляць на вайну за тое, каб ім падарылі, блядь, пачку снікерсаў. Колькі ўжо такіх выпадкаў было? Не тое, што там за аўтамабіль, а вафлі нахуй нейкія сраныя прыносяць, і людзі такія: ой, дзякуй вам вялікі, што не прыехалі і не перабілі нас усіх, не ператрахалі ў задніцу за тое, што мы сям'я ветэрана СВО. І вы такіх людзей пытаеце, блядь, а вы разумееце, што тут свае б'юць сваіх? Блядь, яны сваіх дзяцей гатовыя хуярыць. Гэта расейцы, ёб вашу мать. А вось гэтыя два чалавекі на экране, якія нават фармальна не з'яўляюцца расейцамі, з'яўляюцца чыстай руснёй, чыстай, блядь, абосранай руснёй, якая сябе, якая не бачыць каштоўнасці ў сваім жыцці, не кажучы ўжо пра каштоўнасці жыцця ў іншых. Зноў ж такі паўтаруся, проста трэба умець такіх людзей бачыць у натоўпе, проста глядзець у іхныя вочы і разумець, блядь, што гэта, блядь, проста псіхованы підарас, які хоча здохнуць сам, разам са сваімі дзецьмі, са сваёй сям'ёй, са сваім народам і пажадана з усімі народамі навокал. Трэба проста такіх людзей бачыць. І гэта тое, што называецца русня. Гэта тое, што называецца Homo Sovieticus. Гэта яны. Яны па-іншаму свет не бачаць. Когда он шел, даже ваши журналисты говорили то, что именно Лукашенко его позвал туда. Ну, Осипович к нему. Как вы думаете, человек, который находится в власти 27, по-моему, лет, станет ли запускать гадюку в дом? Я не знаю. Я думаю, ён стане запускаць гадзюку ў твою задніцу, таму што я нагадваю, што гэта ебаклак, ён апынуўся ў калоніі узмоцненага рэжыму, калі яго вярнулі ў РБшачку. Просто, блядь, спадзяюся, ён запусціць гадзюку ва ўсе твае тугія дзірышкі ветэранскія. Я думаю, нет. С одной стороны, я абстрагируюсь как военный, с военной точки зрения, Вагнер — это хорошо. Абстрагируйся, калі табе гадзюку ў задніцу засунуць на зоне. Паспрабуй абстрагавацца ад гэтага моманту і ўзгадаць, які таленавіты і дасведчаны кіраўнік Александр Лукашенко. Вось. С этой стороны. Только обучение. Вся армия, она должна расти куда-то, обучаться. Я думаю, множество ваших военных согласится, то, что есть подразделение Вагнера. Скажи, они умеют воевать? Действительно, есть подразделения, которые умеют воевать. Таким количеством трупов не грех. Нет, именно которые давно в этой организации живут. Безусловно. Есть люди, специалисты своего дела. Вагнер выкупил всех, наверное, самых, кто хотел зарабатывать деньги. И я думаю, что Вагнер предложил всем гораздо более высокие зарплаты, чем они могут иметь в российской армии. Безусловно, Да. они получили высококвалифицированных специалистов. Но при том, что у них попирается
человеческая жизнь, ну, и тогда они для меня из разряда военных переходят просто в разряд обычных бандитов и уголовников, которые, скажем так, добиваются своей цели любой ценой, и по беспределу, и по не беспределу, и всему остальному. Соответственно, люди, которые умеют хорошо стрелять, но при этом начинают творить такую дичь, на мой взгляд, да, ну, для меня они вообще из разряда людей вышли. Ну, как специалисты они грамотны. Я хочу немного обломать тебя по причине того, что если Лукашенко захотел бы натренировать свою армию, то приехало бы 500 инструкторов, а не 15 тысяч штыков. Потому что если ты хочешь тренировать свою армию, ты берешь инструктора, который тренирует 100 человек. По-моему, вось на экране хочуць жыць далёка не ўсе людзі. Потом Ну, один к 10 идет приблизительно инструктор. Ну, неважно, но не 15 тысяч штыков, которые, по сути, превышают численность ваших вооруженных сил, которые могут с автоматом куда-то бежать. Но я повторюсь, он бы не стал запускать просто так гадюку в свой дом. Значит, можно ожидать какие-то дальнейшие действия со стороны Республики Беларусь руками частной военной компании «Вагнер». Все возможно. Прошу прощения, еще пока не забыли, в том интервью вы рассказывали про, ну вы знаете, что да, вы международный преступник. Да. А почему международный? Согласно... Я не говорю про войну на стороне ЧВК. Международный преступник, согласно этим, когда происходил конфликт с мигрантами? Да. Да. В двух словах. На территории Республики Беларусь охрану государственной границы производят в основном срочники. Ну, у нас срочная военная служба, год-полтора. Процент контрактников военнослужащих небольшой. С территории Польши охрана границ на тот момент, сейчас я вот нахожусь в информационном вакууме, я не знаю, как там происходит, на тот момент, это конец 2021 года, ну, лето, осень, происходил конфликт между этими, ну, между нашей и польской стороной. Связано это было, как в дальнейшем, я не могу утверждать, что это действительно было так, но как преподносилось нашими командирами. Польша до этого обязывалась выплачивать Республике Беларусь деньги за охрану границы. То бишь, белорусские военные охраняют границу, ну, сильно Польша не затрачивает на это деньги. Вот. А в связи с тем, что Польша перестала выплачивать эти финансы, начался миграционный кризис при помощи Российской Федерации. Что там было? Вельми стройная картина падзеяў. Там все, наверное, об этом знают. Туда-сюда мигрантов перекидывали. Откуда брались Туда-сюда. мигранты и как вы лично помогали им перебраться на территорию Европы? Дарэчы, я гэты момант яшчэ застаў, калі ў Беларусі жыў. Я застаў момант, калі Няміга ў Менску просто пераўтварылася ў Менска-Бат. Там просто яны жылі. Фактычна там быў гэты пункт, я не ведаю, як это назваць. Там у Менску на Нямізе быў пункт перабросны, такі, ведаеце, пункт перавалачны пункт, на якім яны збіраліся і часова затрымліваліся, там хадзілі ў гандлёвыя цэнтры, сядзелі просто там па ўсёй плошчы вось гэтай аколіцы. Я зараз не толькі пра вуліцу Няміга, у прынцыпе там набережная Свіслача, гандлёвыя цэнтры, якія там побач, я не памятаю, гэта здаецца вуліца Леніна ці Машэрава. На якой вуліцы знаходзіцца гандлёвы цэнтр галерэя? Галерэя, такі чорны такі квадратны. Вось на гэтай вуліцы іх было дахуя просто. Ва ўсіх крамах, у гандлёвым цэнтры гэтым іх было дахуя на фудкортах. Ну, карацей, занялі ўсю жыццёвую прастору. І гэта рабіла ўражанне.
гэта рабіла ўражанне. Нават для чалавека, які жыў на той момант у Менску ўжо фактычна больш за 3 гады, ці колькі гэта мабыць і было і не больш за 3. Калі пачаўся мігранцкі крызіс? Нагадайце ў чаце, калі пачаўся мігранцкі крызіс? Я не памятаю, гэта было пасля паўнамаштабкі ці яшчэ да таго? Магчыма, яшчэ да таго. Тады не 3 гады, скажам, 2,5 ці 2 гады. Карацей кажучы, нават на чалавека, які пражыў вялікую колькасць часу ў Менску, у сталіцы Беларусі, здавалася б, там дохуя мігрантаў, але калі пачаўся так званы мігранцкі крызіс, там было моцна, скажу я вам. У цэнтр Менску жадання ехаць не было. Нават я б сказаў так, што я усведамляў небяспечнасць таго, каб ехаць у цэнтр Менску. Хаця нібыта з цягам часу яны перанеслі гэты перавалачны пункт кудысьці ў іншае месца, і прынамсі на вочы гэтыя ўсе турысты цудоўныя перасталі трапляцца. Вось. Але так, гэта было займальна назіраць. Путем вскрытия путей входов на границе. Они на тот момент еще не сильно забором обнеслись. Там была и газа, и обычная сетка рябицы. В одном месте отвлекали, с другой стороны вбрасывались, так же, как и с той стороны. То же самое. Откуда брали сирийцы? Нам уже приезжали пакеты. Пакет — это условно 50 человек, которые завозились с аэродрома Мачулище или автобусами на территории Республики Беларусь. В дальнейшем спецслужбы, я так понимаю, способствовали их передвижению к границе. Там мы их уже принимали и работали с ними. Спасибо. И последний вопрос, и потом опять оставляю, пока не забыл. Почему Лукашенко просил разгонять митинги ОМОНом РФ? И что там было во время этих разгонов? Вуліца Няніга. Так. Ведаеце, Рэспубліка Беларусь, нацыянальная дзяржава, іранічная назва такая, і вуліца Няніга гэта проста працяг жарту, так бы мовіць. Те вот моменты, паміж радкоў. Той самы анекдот ад Роша, той самый анекдот ад Роршаха. Тоже в 3 словах. Почему? В первую очередь, количество самого белорусского ОМОНа и подразделений, которые могут, так сказать, способствовать им, их минимальное количество, то бишь силовики, это милиция, внутренние войска, ОМОН, подразделения сил специальных операций, в которые входят и военнослужащие срочной военной службы. Не все бы на это подписались. Как в любом государстве есть довольные, есть недовольные. Это люди могли... Это вот как дать человеку оружие, которое настроен против тебя. Вот так можно сказать. И в итоге что тогда было? Митинги, насколько я помню, начались еще до самых выборов, да? Я просто на тот момент проходил срочную службу и тоже в вакуум был. Не суть. 9-го началось. Еще до выборов, потому что в городе Витебске уже проходили шествия. Это не шествие, там в Витебске с балкона передо мной, там 50 человек вышли и просто вдоль дороги стояли. Это не шествие. Нет, там были массовые шествия. Может, в другом Витебске. Да не... Шабуха зусім неяк опустил нос. Это было невыгодно белорусским силовикам. Не ведаю, видос нудный, по-моему, не цікавы. Я думал, Шабуха будет там на гэтым на моноцикле скакать, там, не ведаю, жонгляваць шариками якімі-небудзь гэтымі мячиками, читать стендап, а ён просто сядзіць сумны, понурился, не только попёрдвае нешта. Чтобы некоторое подспорье было
для поддержки. Наадварот, трэба сядзець, сцібацца, казаць, бля, прыкінь, як будзе ахуенна, калі цябе на бутэльку пасадзяць у краіне, за якую ты нібыта ваяваў. Ну вось. Прыкінь, як твоя мамка будзе вымушаная на працу ісці, таму што ты, лодар, блядь, будзеш у турме сядзець, а грошай баці твайго, які таксама, блядь, памёр ад раку задніцы на фоне радыяцыі у Беларусі, радыяцыі у тым ліку ў прадуктах. Просто, блядь, нахуй яго задніца па швам разышлася, і твоя маці была вымушаная пайсці на працу, хуярыць на станок, і як яе потым наматае, блядь, на гэты станок. Вось, як Петровіча навал наматае, блядь, і як яна будзе там круціцца, прыкінь. Уяўляеш сабе ейнае ебало ў гэты момант, а? Вось так трэба было падыходзіць да гэтага інтэрв'ю, а ён сядзіць просто такім не было шэсцю, какой-то другой Витебск. Не, неправильно. Людей, так сказать, не согласных. Я понял. И что по итогу было? Кто прилетел из РФ? Как они выглядели? Насколько Бок мне нашмат упэўненей у гэтай сітуацыі выглядае Чалікс з ебалам Росава, хаця павінна быць наадварот. это приезжал российский ОМОН. Ён павінен быць лалкай. Але, ну, тыпу, тут лалкай выглядае гэты чал максімум. А чалавек злева трымаецца адносна добра. Ну, як на вайсковапалоннага. Их там переодевали в Минске. Единственное различие было это по берцам у нас по уставу. Фасон обуви разный. Вот только поэтому их отличали. Ну, потом в дальнейшем все это узнали. И насколько вы тогда рассказывали, они там махали дубинками налево-направо? Там много чего было. Да. Ну, например, что было? Ну, на тот момент я находился в воинской части в городе Витебске. Точно я уже не смогу засвидетельствовать, потому что в Минске меня тогда не было. У меня стояла совсем иная задача. Все, я больше не вмешиваюсь. Гляди, ты сказал, что как бы Лукашенко такий розумний політик, гадюку би не запустил. Гадюку. Я калі што гэты відос не глядзеў дагэтуль, мне было прям зусім не цікава. Але у кантэксце таго, што нядаўна з'явілася навіна аб тым, што Чалікса пасадзілі у турму у РБ, мне здаецца, яно набрало смаку. Вось. Але ўсё яшчэ 1,5 гадзіны гэтага высядзець складана. Я не здзіўляюся, што на стрыме палова людзей просто ліўнула. Олеж, я проглядал твое былое видео, и там было сказано, что Лукашенко запустил российские войска перед нападом на Украину. Тому, что коли бы не запустил, то эти войски бы умовно захопили бы. Да, я понял, к чему. Это же также ничем особенно не... Как это сказать? Это могло быть, но это не 100%. Чтобы, проводя параллели, Бля, я спадзяюся, што ён просіць, што ён там, карацей, мимо мікрафону просіць яго адсадзіць ад хворага ебаната. Просто хаця б на тое крэсла ззаду перасадзіць і не ўспрымаць тое, што кажа чалавек злева за погляды чалавека справа. Погляд, было то же самое. Сказали, ну, я тебя разумею, альбо ты запускаешь там какую-то колькость вагнеровцев, они тренируют твоих, там, взмацняют, альбо вагнеровцы зайдут сами, и вы их не спыните, потому что все бачили, как они шли до Москвы. Як ты думаешь? Я не очень понял суть вопроса. Я еще раз тлумачу питание, что тады российские войска запустили, потому что коли Лукашенко их не запустил, то они бы заходили с боями, как ты сказал. Да. А зараз
в принципе, могло быть то же самое с Вагнером. Сказали Лукашенко з Кремля, що ось, альбо ти запускаєш Вагнер, альбо Вагнер зайде з боями. Гляді, як вони йшли до Москви, і ніхто їх не спинив, і у тебе ніхто їх не спинить. Да, возможно и такое, да. Я не отрицаю. Но А от питання, Ну что, блядь? тебе ти в Вагнері служив, на твій погляд, ну, тобто, коли був би такий ультиматум, то ведаючи, що Вагнер досягає своїх метів любим коштом, людським, ресурсовим і так далі, як ти думаєш, мог бути такий ультиматум чи ні? Да, мог. Я не думаю, что кто-то бы Вагнера, ну, какая-то сила бы остановила, ну, в Беларуси. Такое количество Вагнера. Ну і так, криху, так скажем, інсайдів з Білорусі, що в той момент, коли вагнеровці йшли на Москву, ось, 5-ту бригаду, в якої один з вас служив, підняли по тривозі, амаль усю, і накерували у Мачулище для того, щоб вони загрузили самоліти Ін-76, які в великій кількості прилетіли з Російської Федерації. І там було шмат отказників. І якби, от вам я довожу огульний малюнок, так скажем, що білоруси, білоруські силовики вельми полохаються по-російську, бояться Вагнера. І тому, коли б Вагнер йшов гэтымі колоннами на Менск, то хутчэй бы за все їх амаль ніхто не спиняв. Кроме Коли с автоматом. 5-я бригада. Я даже не знаю, как на этот вопрос ответить. И о чем тут даже рассудить. Это, наверное, даже нужно углубиться, кто такой белорусский контрактник. Белорусский контрактник – это человек, по своей структуре, это либо человек, который хочет стать... Это по своей структуре, ну, скажем так, человек. Какое-то место, должность, и ничем не заниматься. Есть такие подразделения. Да, ну, много кому из военных не нравится, из тех людей, с кем я общался в армии. Они, как это правильно даже будет выразиться, попихалы. Вот так. Как даже правильно сказать? То бишь, чтобы что-то сделать, нужно направлять. А есть Как действительно даже люди, правильно сказать? которые пришли в армию служить, защищать, выполнять свои приказы. В Так. армию в основном кто идет? Патриоты своей страны, кто Так, поддерживает. так. Как Назовем гэтую хуйню чалавекам, так. Ідуць служыць патрыёты, так. А настаўнікамі ў Беларусі ідуць служыць людзі, якія любяць дзяцей, якія хочуць ім перадаваць веды. Так. Гэта так і працуе. Вось. А у чыноўнікі і ў палітыкі ў Беларусі ідуць выключна людзі, якія хочуць для сваёй нацыі квітнення і вечнага існавання. Вечнага, ведаеце, такога манументальнага жыцця. Жыццясцвярджальныя каштоўнасці дамінуюць сярод гэтай групы людзей. Толькі так. Асабліва смешна яго слухаць, улічваючы яго срок. Я ж кажу, гэта інтэрв'ю, яно добра састарылася, але яно пры гэтым занадта вялікае. То бок, калі б яно было карацейшае, хаця б на паўгадзіны, гэта яшчэ мела б сэнс, але, па-мойму, проста вада разганяецца ўжо як мінімум апошнія 20 хвілінаў. вы бы выразились ту вертикаль власти, которая сейчас в Республике Беларусь. Беларусь. Блять, блытая літары L і R. Я яшчэ магу зразумець, як чалавек, які мае пэўныя праблемы з вымаўленнем гуку R, я магу зразумець, як можна сказаць літару L, ну, гук L замест R. Але ён, блять, кажа R замест L. Гэта ўжо сапраўды дзіўна.
Ось тебе наступная, логічна. Хаця, магчыма, гэта не род, гэта просто нейкая машонка, блядь, са шчылінай, і мы просто па нейкай нешчаслівай выпадковасці лічым, што ён гаворыць, а насамрэч гэта просто гукі пердзяжу. Мабыць, гэта первічна-ротая, першасна-ротая жывёла, а мы просто не даганяем. Тых, кого ты назвал там патріоти, професіонали, які прийшли, каб розвиватися, якраз таких зражки і перетягували вагнерівців до себе, коли б ви посадшили крыху за... Зноў ж такі, варта было б запытаць, ці ён лічыць Беларусь іншай дзяржавай, ці ён, тыпу, лічыць, што патрыёты, у сэнсе патрыёты, блядь, Савецкага Саюзу, ці яшчэ якую-небудзь хуйні, якая існуе толькі ў хворых галовах русні. Варта пра такія рэчы спытаць адразу. На ўзроўні паняццяў, каго ён лічыць патрыётам, і патрыётам чаго, самае галоўнае. Потому что калі ён патрыёт з падводнага царства, блядь, рыба людзей, яму похуй на тое, што Вагнер заходзіць у Беларусь і будзе там займацца тым жа самым, чым ён займаецца ва Ўкраіне. Камандзіраў штурмовых атрядаў гэта ўсе былыя паспяховыя і прафесійныя вайскоўцы, якім не спадабалася, ну, камусьці грошы, камусьці дэбілізм войску. І вось адкажы ты мне в першую чаргу на гэта пытанне. Вагнер же зараз просто всех самых лепших перетягне до себе. Да, не исключено и такое. Они перетянут себе самых. Неправільны акцэнт зноў ж такі быў пастаўлены. Трэба было б засярэдзіць увагу на тым, што ў краіну былі ўпушчаныя нейкія людзі сумнеўнай рэпутацыі, і гэта неяк не вельмі спалучаецца з патрыятызмам у войску беларускім. Замест гэтага было пастаўлена пытанне, што, блядь, яны могуць перацягнуць найлепшыя кадры. Ну гэта таксама нібыта не спалучаецца з патрыятызмам, але ўжо нашмат лагаднейшае пытанне атрымліваецца. Так, пытаюць у чаце, што ты думаеш про канцэпцыю новіопів? Гэта ж за канцэпцыя. Расейцы карыстаюцца канцэпцыяй навіопаў, каб паказваць пальцам на беларусаў, на украінцаў і казаць, што яны тыпу насамрэч рускія, а тое, што яны сябе лічаць беларусамі і украінцамі, ды гэта іхняя навіопскасць такая. Вось. Або паказваць, не ведаю. У прынцыпе, наколькі я ведаю, канцэпцыя навіопаў, яна аб тым, што ёсць вось рускія, а ёсць саўкі. Вось, і гэтыя саўкі, гэта навіопы. Яны не сапраўдныя рускія. Ну, праблема заключаецца ў тым, што ніякай строгай розніцы паміж рускімі і саўкамі не праведзена ў расійскім дыскурсе. Менавіта таму там дохуя проста людзей, якія адначасова там за Радзіму, за Сталіна, за Мікалая II, за Пуціна, блядь, за Савецкі Саюз і белую расу выступаюць, і гэта ў іх у галаве абсалютна ніяк не супярэчыць адно адному. То бок гэта нават не ўзровень Дугіна, які лічыць, што ў геапалітычным сэнсе сучасная Расія, гэта літаральна вось тое ж самае, што якая-небудзь Русь перыяду там вось пачатку сярэднявечча. І што гэта ўсё вызначаецца проста па геапалітычных межах. Вось ёсць нейкае фармаванне дзяржаўнае, і неважна, ці яно населенае рускімі, ці яно населенае немцамі, ці яно населенае скіфамі, ці яно, блядь, скуфамі населенае, альтушкамі, не ябе. Вось чыста геаграфічныя межы гэтай дзяржавы вызначаюць яе унутры і знешнепалітычныя характарыстыкі.
Вось. Але нават з пункту гледжання Дугіна гэта менавіта пытанне геапалітычнае. Ён не лічыць, што рашка сучасная гэта тое ж самае, што расійская імперыя. Ён не лічыць, што Савецкі Саюз мае нейкую пераемнасць з расійскай імперыяй. Там пераемнасць выключна геапалітычная. Вось, і з гэтым, дарэчы, цалкам можна пагадзіцца, што у значнай ступені бальшавікам, якія дайшлі да ўлады у рашцы, прыйшлося дзейнічаць там з той жа самай экспансіяй, як папярэдняму фармаванню на гэтай тэрыторыі. Проста таму, што тут, тэрыторыя, геаграфія, яна вызначае тое, якой будзе тая ці іншая дзяржава. Гэта вызначаецца, па-першае, субстратам чыста этнічным, які пражывае на гэтай тэрыторыі, і геаграфіяй. Ну, паколькі Дугін левак, для яго гэта вызначаецца выключна геаграфіяй. Адпаведна, там ёсць пэўная такая геаграфічная пераемнасць паміж Саўком, паміж расійскай імперыяй і Саўком. Вось. А канцэпцыя навіёбства, яна нашмат менш нейкага інтэлекту, рацыянальнага вось гэтага зерня ў сабе нясе. Я нават не магу яе раскласці неяк адэкватна. Па-першае, таму што я мала контенту глядзеў з Галкоўскім, па-мойму, гэта ж канцэпцыя Галкоўскага, правільна? Вось, я мала глядзеў контенту з ім, а па-другое, мне здаецца, што людзі, якія спачатку кажуць, што рускі гэта што рускі не значыць савецкі, што савецкі не значыць рускі, а потым бярэ проста і падтрымлівае Пуціна, ва ўсім, з чым ён займаецца, яны распісваюцца ў тым, што яны самі навіёпы. Вось. Такім чынам не ясна, у чым заключаецца сама канцэпцыя. Гэта я б у гэтай сітуацыі хутчэй бы аднесся да самога Дугіна, які сказаў бы, што вось рускія і савецкія гэта геапалітычна адна і тая ж хуйня. Таму вось нават калі яны спрабуюць аддзяліць какахі ад як эта хуйня называлася, калі яны спрабуюць аддзяліць какахі ад Несквіку, у іх усё роўна атрымліваецца нейкая хуйня. Яны раз за разам паўтараюць адны і тыя ж памылкі, просто таму, што яны існуюць у гэтай матрыцы. То бок у савецкай матрыцы Расійскай Федэрацыі неважна, за рускіх ты, за савецкіх, ты за правых ці за левых. Калі ты існуеш у гэтай матрыцы, і калі ты ўсё яшчэ жывы, ты будзеш, ёбанай руснёй, ёбаным савецкім чалавекам. Як бы ты, сябе не аддзяляў ад іншых групаў, скажем, этнічных. Абсалютна без розніцы. Таму да канцэпцыі гэтай стаўлюся хуёва, мне яна здаецца неразумнай. Нашмат больш сэнсу мае нават канцэпцыя ТСК аб тым, што існуюць рускія і існуюць расейцы, то бок расіяне. У яго гэта не толькі этнічны характар мае такая тэорыя, вось, але можна і ў чыста этнічным сэнсе правесці мяжу. То бок ёсць рускія, як проста белыя, якія жывуць на тэрыторыі РФ. А ёсць канцэпцыя расеец. Група такая палітычная, расейцы. Гэта проста ўсе людзі з пашпартам Расійскай Федэрацыі, якія жывуць там або за мяжой Расійскай Федэрацыі. Груба кажучы, проста такая палітычная нацыя. Вось ёсць этнас рускія, а ёсць проста палітычная нацыя расейцы. Вось, але ў ТСК гэта па-іншаму ўсё гуляла, таму што для яго рускі гэта такі, ведаеш, для яго рускі. Хаця, магчыма, дарэчы, і не, таму што я памятаю на інтэрв'ю, ён казаў, што ёсць лібералы, рускія нацыяналісты. І вось гэтыя лібералы, яны рускія, але пры гэтым дазваляюць сабе ліберальна ставіцца да свайго цела, да сваіх жаданняў.
І такім чынам яны павінны быць вось нейкім чынам выпісаныя. Ну, не тое, каб з рускіх. Магчыма, нават і з рускіх, ведаеце, так, прыгадваючы паступова тэйкі Тысака, хутчэй за ўсё гэта было менавіта выпісванне з рускіх. То бок, калі табе падабаецца трахаць мальчыка, трахаць хлопчыка ў задніцу, і калі ты паліш, калі ты алкаш, блядь, калі ты бомж, не зарабляеш грошы, калі ты як гой ідзеш на працу замест таго, ну, на фізычную працу, замест таго, каб навучыцца зарабляць грошы неяк па-разумнаму, то ты, блядь, расіянін, ты расеец. А калі ты здаровы мужик, не паліш, не трахаеш дзяцей, робіш грошы і насалоджваешся жыццём, то ты рускі. Вось. Ну, вядома, у рамках этнічнага паняцця рускі, таму што, ну, вядома, здаровы чачэнец, які не трахае дзяцей і насалоджваецца жыццём, не бухае, не колецца, ён бы не быў рускім па меркаванні Марцінкевіча. І гэтая канцэпцыя, як бы яна безладна не выглядала, асабліва ў маім пераказе, яна мае нашмат больш сэнсу, чым канцэпцыя навіёпаў. Дарэчы, слова навіёп, наколькі ведаю, яно... Хаця, стоп, навіёп, не, навіёп, гэта менавіта галкоўшчына, было іншае слова. Я забыў. Манкурт. Вось, было слова манкурт яшчэ, але гэта ўжо іншая байка. Та якраз навпаки, там ідея в тому, що ідея перемішання різних народів в один. Нахуя Росія? Ну, магчыма, дарэчы, я пераблытаў канцэпцыю навіёпаў з канцэпцыяй манкуртаў. Але мне здаецца, там ўсё ж таки падобная была нейкая такая хуйня, то бок, што навіёп гэта савецкі чалавек. Папраўце мяне, калі я не маю рацыі. Так, нахуя росіяни назвали своє слов'янське населення руськими, що не так з терміном московити, бо що русські, що білоруси, що українці мають з плином часу опосередковане відношення до Русі. Ну, па-перше, просто пафосу больше. То бок мы адзіныя спадкаемцы Русі. А па-другое, ніхто не мае ніякага дачынення да Русі, ані беларусы, ані украінцы, ані РФ. Таму пиздзець можна што заўгодна, абы толькі гэта добра клалася на прапагандысцкія наратывы. То бок, калі трэба табе правесці нейкую агрэсіўную вайну, ну, распавядай аб тым, што адзіная Русь магчымая, адзіная легітымная Русь, гэта РФ. Ну, ўсё захапляеш тэрыторыі з нагоды таго, што вось вяртаем гістарычна нашыя землі. І для вялікай колькасці людзей такая рыторыка сапраўды спрацоўвае. Таму што большая частка расейцаў гэта проста людзі, якія доступу не тое, што да інтэрнэту не маюць, яны хутчэй за ўсё і тэлебачанне ў значнай ступені яшчэ не засталі, таму што ў іх электрычнасці, блядь, няма. Часамі і каналізацыі ў іх няма. То бок гэта людзі, ну, літаральна, якія жывуць у каменным стагоддзі, у каменным веку. Для іх і такая хуйня спрацуе. Людзі, якія жывуць у Маскве, дарэчы, не тое, каб далёка адышлі, на іх гэта таксама працуе. Таму што часта гэта людзі, якія выбраліся з умоваў, якія я апісаў дагэтуль, з нейкай правінцыі расейскай, дзе людзі літаральна жывуць у драўляных бараках, без электрычнасці, без каналізацыі і даядаюць учорашняе гаўно. Прыязджаюць у Маскву і такія: вау, блядь, тут можна сраць ва ўнітаз, і гаўно само змываецца ў трубу, не трэба нават яго закопваць недзе за гаражамі. Вау, тут можна проста патэлефанаваць, замовіць сабе ежу
і табе даставіць гэтую ежу за 10 хвілінаў. О! Тут ёсць электрычнасць, не трэба з лампадкай хадзіць, блядь, па кватэры ноччу. Масква найлепшы горад ва ўсім свеце. Ось, таму на іх гэта таксама працуе, таму што яны сфармаваліся ў правінцыі. Людзі, на якіх такая прапаганда не працуе у РФ, яны доўга у РФ не затрымліваюцца. Вось, тэкст. Тата Галковскі, вау, ганьба. Окей, зраблю выгляд, што гэтае паведамленне мелі нейкі закладзены сэнс у сабе. Давайте далей глядзець відэа. Боеспособных бойцов, не солдат, бойцов, потому что у нас есть и солдаты по контракту, а есть бойцы по контракту. Это, с одной стороны, печально, потому что такие люди должны оставаться в стороне. Это очень печально. Гэта з аднаго боку печенько, а з другого боку 99% кавы. Ну, ось вяртаемся, да, до того, что были гісторыі там, як падзеі в Афрыцы. Так калі лепшыя пойдуць у Вагнер, і ў які-то момант Пригожин подумает, блин, а чому бы мне еще и Беларусь себе не поднять? И, як я уже сказал, каких-нибудь силовиков, да, при подтримке тых, кого он уже на свой бок перетягнул, просто захопливают уладу, скидывают Лукашенку, не скидывает в том сенсе, что забивает, там, знищает. Не, навошта это робить? Пригожин бізнесовець, першу. Просто ему кажут. Да рэчы, адказваючы на пытанне, чаму не маскавіты, ну, таму што яны не маскавіты. То бок маскавіты гэта такі лякальны тэрмін. Схуялі яны будуць сябе маскавітамі называць, калі яны займаюць 1/6 паверхню сушы. Гэта-то акурат было б недарэчна, на мой погляд. Иди-ка ты, дед старый, там, умовно, як там зараз, ВНС? Гэта ж не так, што усе рускія сканцэнтраваныя вакол Масквы. Не, у іх, блядь, ёсць Алтайскі край, ёсць Владивосток які-небудзь, карацей, далёкі ўсход, і там жывуць таксама вось гэтыя самыя рускія. Чаму яны павінны называць сябе маскавітамі? Неясна. Будешь там на ВНС сидеть, кайфовать, а рулить будем мы. Некоторое время То бок назад... тэрмін Русь, ён не адносіцца да нейкай канкрэтнай геаграфічнай мясцовасці. А Масковія, так. Недели полторы назад, где-то так. Так, по-моему, занадта блізкі ракурс узялі. У мяне цяпер на ўвесь экран гэтыя два светлыя розумы. Я в СМИ слышал такую информацию, то что так, действительно, некоторые бойцы подразделений ЧВК Вагнера не то, что подготавливают военнослужащих, а они в аппаратах управления некоторые. Уже, то бишь, идет симбиоз ВСРБ. Симбиоз. Настолько. Это, с одной стороны, печалит сильно, потому что, да, действительно, это может произойти все, что угодно. Я повторюсь, это надолго, и как оно все выльется. Сейчас можно, да, ставить некоторые... Ну, паразитизм — это таксама форма симбиозу. Гадки. Когда в конце июня был марш Пригожина. Сдается. Кто-нибудь вообще задумался, что такое может быть? 2-3 месяца до этого. Никто. Все меняется буквально. Вот ну так, ну то бок гэта сімбіятычныя стасункі, яны падзяляюцца на паразитызм, каменсалізм і мутуалізм. Магчыма, яшчэ нейкі, але гэта асноўнае. Все что угодно может происходить, от хорошего до плохого. Современная война, она быстротечная. Она может по ее времени продолжительности быть на 5-10 лет, вот как времена АТО Украины.
от 2014 года до полномасштабного, так может закончиться за 2-3 дня. Все быстротечно. Я не возьму сделать какие-то выводы. Плакать хочется, как ты все так красиво рассказываешь. У меня 2 вопроса, резюмируя последних. Вопросы принципиальные, для меня принципиальные. Во-первых, к тебе вопросы, потому что в тебе чувствуется, что ты такой апологет вот этого немножко идеи русского мира. Вот. Скажи мне, Нет. твоя фраза. Лукашенко Нет. позвал Вагнера в свой дом. Я патриот. Не называйте, не говорите, что я... Блять, я забыл, як по-российску прихильник. Блять. Не говорите, что я фанат русского мира. Не говорите, что я фанат русского мира. Ты не я чувствуешь патриот. здесь в этой фразе ничего лишнего? Беларуси. Вы клоните то, что Беларусь под Беларусь. узурпацией. Это, может, я просто не так выразился. Это Почему ты улыбаешься? вы Там люди, придираетесь к женщины словам. в тюрьмах умирают. Ты понимаешь, когда ты говоришь фразу «приказ», кому ты подчиняешься? Своему командиру, правильно? Да. А командир кому подчиняется? Своему командиру. Тот министру обороны, правильно? Да. Логика, правильно идет? Да. Министра обороны кто назначает? Президент. Президент. Как становится президентом? Через выборы народом. Выборы у нас были народом. Почему вы до сих пор называете это колхозное полено, оглоблю эту, почему вы называете его президентом? Мы втроем с вами в лодке. Как нам определить, куда плыть? Мы голосуем. Кто-то говорит, выборы были, кто-то говорит, нет. Как определить, где правда? Для этого умные люди давным-давно придумали Лигу наций, потом... Ой, блядь, пачаўся гэты кринж. Просто, сур'ёзна, Лига наций, блядь, шабуха. Блядь. Так, вось як жа мы жылі без Лігі нацыяў? Просто усе выборы былі фальсіфікаваныя. І толькі з'явілася Ліга нацыяў, дык адразу зажылі. Адразу стало ясно ўсё. Без Лігі нацыі ты не разбярошся. Вось амерыканская, не дэмакратыя, назовем гэта дэмакратыяй дзеля зручнасці. Вось як бы яна зразумела, якія выборы ў яе былі сфальсіфікаваныя, а якія сапраўды паказалі правільныя вынікі без Лігі нацыяў. Вось як яны існавалі 1,5 стагоддзя, блядь, ці там нават больш, пакуль не з'явілася Ліга нацыяў. Вось сапраўды без Лігі нацыяў не разбярэшся. Из этого получилось. Весь мир цивилизованный, все говорят, что выборов не было. Миллион Хуёвы аргумент. белорусов на площади говорит, что выборов не было. Гэта лепей ужо, але все роўна. Чьи ты приказы выполняешь, объясни мне. Своего Ты понимаешь, начальства. что ты подпадаешь под вот эту статью, я тебе как следователь бывший правовую квалификацию дам. Здесь все квалифицирующие признаки: захват власти и гибель 2 и более лиц. Это вышка, ты под нее попадаешь. Так чьи ты приказы выполняешь? Ты не можешь, ты приказы должен выполнять легитимная власть. Ты понимаешь, что у нас нет легитимной власти? Ты понимаешь, что у нас в стране власть захвачена? Ты это вообще на уровне осознания, ты это понимаешь или не понимаешь? Я не хочу отвечать на этот вопрос. А ты... Ён баіцца, што яго пасудзяць, вы не разумееце, ён не можа вось развязаць язык, ён не можа пусціцца ў развагі, таму што, калі ён скажа, што ён гэта разумее, яго ж у турму ў Беларусі пасудзяць. Правільна ж. Вы не разумееце, яго ж пасудзяць, блядь, калі ён штосьці скажа супраць Лукашэнкі. Ёб вашу мать-то, блядь. База. Чалавек не хоча рызыкаваць сваёй свабодай.
Так. Ну що, допомогли тобі твої ляхи? Есть ответ. Знаешь, мы, наверное, вот этим принципиальной смысловой дискриптом По-моему, отличаемся. блять, по-моему, пытанне, по-моему, адказ на гэтае пытанне поступіў вось зараз. Калі відос выйшаў. Відос выйшаў 2 гады таму. 5 жніўня 23-го. Вось зараз у 26-м годзе поступіў адказ на гэтае пытанне. Я лічу. И вот это вот вся философия. Думаешь, я против русского языка? Да я тебе по секрету скажу, мне нравится русский язык. Мне он реально нравится. У меня большой словарный запас, мне нравится писать на русском. Я болел за российский хоккей, я тебе тайну открою. И за футбол, за ЦСКА болел, за «Зенит» когда-то. Но ты можешь мне объяснить хотя бы один пример того, что кроме нефти дала эта Россия? Я перед войной, я войну в Орле встретил. Я вышел за сигаретами, у меня 20 собак мне ноги погрызли. Там нет дорог, там дома, там нет зарплат, там зарплата средняя. Пояснять надо, сколько в России средняя зарплата в регионах. Почакай, а чым ты займаўся у Орле? Это такое пытанішка, і здаецца, пакуль што мы на яго не атрымалі адказу. Ёсць такое адчуванне у вас, шаноўныя гледачы? По 150 люди получают. Смоленск убитый в говно, Орел, Брянск. Города просто, люди работают, Яндекс такси вызываешь, человек экономист с высшим образованием, работы нету. Что, блядь, какой русский мир, какая, в чем эта идея? Вот эти победы величия, там, Вторая мировая война. Бля, вы Шабуцкі, ты занадта шмат пиздишь. Ну просто задай одно пытанне и замолчи, дай адказаць. Ён тут павінен высірацца. Сэнс гэтых інтэрв'ю заключаецца ў тым, каб прыходзілі чмобікі і, блядь, ну ў гэтым выпадку не чмобікі нават, а контрактнікі просто высіраліся сваёй ідэатычнай хуйнёй по тыпу таго, калі расейцы прыходзяць і распавядаюць, што у Рашцы жыве там 100 тысяч человек, 5 тысяч человек, что, ну, не ведаю. Карацей, такие вот абсолютно некие, ну, абсолютно адарваныя ад рэальнасці тэйкі яны павінны агучваць, якія просто паказваюць сярэднія погляды сярэдняга расейца, які ідзе ваяваць ва Ўкраіну. Ну ёлы-палы. Ну відос-то не пра цябе, Шабуцкі. Мы ведаем, што ты рэвалюцыянер, апозіцыянер. Усіх хацелася педарасаў, блядь, паслухаць-то. Як яны абсіраюцца на камеру. Воевали. Да мы, блядь, 27 миллионов потеряли. Мы 27 бля, на весь мир воевали. Мы какая 27 духота, потеряли. просто пиздец. Французы считают, что они много потеряли, 500 тысяч. Мы 27 миллионов. Мы не выиграли ни одной битвы, находясь в численном меньшинстве. Пачалася, блядь, хуйня про Рурыковичаў. Где, в чем это про идея? За что, блядь, вот про вы другую просто, сусветную, вот это советская идея, белорусская, что вы дали? Что у нас в Беларуси? У нас яма. Ты в курсе, что у нас сейчас последняя перепись, даже официальная, у нас 9 с копейками миллионов, у нас было 10. Я что-то слышал, 7,5. У нас голод столько, 30-го года голод меньше. Як же ён няёмка паспрабаваў подлизаться, блядь. У нас его сельскохозяйственная, блядь, дебильная реформа, у нас половина субъектов хозяйствования, вот его реформа. Ну вось што ты чакаеш у адказ на гэтую тыраду, Максим? Ну, блядь. Коллективизации сталинской показывают отрицательную рентабельность. Так вы за что вы сражаетесь? Я понимаю, есть диктаторы, которые, они территории захватывают, миры, они делают экономику, они... Так, здесь что? В чем идея? Вы сейчас затронули тему сельского хозяйства, то, что убытки, ну, все организации убыточные. Вот я, как человек по специальности, я сам агроном, я бы... Слава Богу, много объясняет. Не Я без юмора. Юмор, да. Я бы не сказал, что все. Яму не спадабаўся гэты жарт, хлопцы. Яму не спадабаўся. Спадзяюся, яму спадабаюцца вось гэтыя турэмныя жарты, якімі сыпле Владимир Мацкевич. В сельском хозяйстве белорусском? Да. Ты серьезно? Я там в этой структуре некоторое время был.
Ну, то бишь, пока учился, практика, вот эти все моменты. Ты в курсе наши 5-летние планы по сельскому хозяйству, что они не выполнены? Ты в курсе, что мы уже 15 лет не можем на 300 центнеров с гектара по сраной картошке выйти? Ты в курсе, что мы в Украине до войны 3 года, блядь, 1000 тонн покупали картошки? Мы, бульбаши, покупали картошку. Иди украинскому фермеру скажи, что у тебя есть рецепт картошки, сорт, которая будет 350 центнеров с гектара. Он покрутит, скажет, зачем мне это говно. У нас ни одна область на 300 не вышла. О чем ты говоришь? У нас, если бы забрать вот эти Джон Дир и класс Мега, комбайны немецкие, да мы бы не собрали, блядь, никогда бы таких рекордов не было. Это все то, что хорошее на той технике есть. Это ты, Шабузский, оторвался от год джишаистности. по 100 тысяч в год доходит, умирает. Такого, блядь, в мире. 2 страны, Бегло. мы и Северная Корея. В мире больше так никто не работает. Колхозов. Назови мне страну, где колхозы есть. Назови мне. 193 государства есть в мире. Назови мне, кроме Северной Кореи и нас. Коллективное хозяйство. Я, блядь, сур'ёз успрыняў гэтае пытанне, блядь. Такі так, коллективное хозяйство, дайте подумать. Дзе ж яны яшчэ засталіся? Ой, бля. Сустрэліся 2 гения. 2 мысланты гігыслі. Может, Мали, откуда вот там? Там не уверен, блядь. Да все от этого отказались. Сейчас я не могу сказать. Казахстан, Украина, все от этого отказались. Только он за это топит. За что вы сражаетесь? В чем идея этой оглобли тупой, который 2 слов связать не может? В чем идея, когда ты рассказываешь там про российский ОМОН? Уже давно есть протоколы, уже давно работают здесь и трибуналы, и организации. Шабузский пиздить уже без перапынку 10 хвилинов, по-моему. И байполы, много кто работает. Уже давно есть показания людей, которым в автозаке дубинки в жопу засовывали. Программист Алексей, зовут, я не буду фамилию озвучивать, я не помню, вышла она, не вышла. В твоей голове не возникает диссонанса, что сотрудник милиции другому в жопу дубинку засовывает. Сотрудник милиции. Из твоей Но мы этого не ведаем на Гаврилов, когда 100%, Шутова правильно. расстреливает. Да, И когда судмед показывает, что выстрел был, блядь, в затылок. Да, я слышал об этом. Вопросы не возникают у тебя, вот у самого, что что-то здесь не так. Ну вот что-то в этой парадигме не так. За что, блядь? Блядь, ён не спыняецца. Просто вы разумееце, што ў гэтай сітуацыі педарасы злева вымушаны чакаць. Ён же не можа ўзяць і перабіць, спыніць ягоную прамову, таму што ну гэта ўспрымалася як тое, што ён ну зусім ужо берагі паблытаў, не ведае сваё месца, блядь, сваё месца ў гэтай канфігурацыі. І ён вымушаны чакаць, пакуль Шабузскі скончыць, дасць яму дастаткова вялікую паузу, каб просто увайсці паміж вось гэтых ахуительных блокаў. Іначай ён вось задаць гэтае пытанне, потым яшчэ раз правядзе пра тое, як працуе міліцэйская сістэма ў Беларусі, потым пра адукацыю яшчэ якую-нибудь хуйню пачне, пра прадукты, пра іхнюю якасць, пра, не ведаю, пра заробкі, пра хуёбкі, про мігрантаў. Ён же не спыніцца ніхуя. То бок, блядь, я не ведаю, ці мы пачуем адказ на зададзенае пытанне да канца відэа. Вось нібыта тут бачна, што адбываюцца нейкія рухі вуснамі, але не ведаю, ці ў правільным кірунку, так бы мовіць. Какую идею вы верите? За что вы сражаетесь? Почему сюда пришли, мужики, блядь, земляки? На кой хер вы сюда пришли? Твоя мама, я кусочек смотрел, которая прощения просила. Так вот ее-то вина тут косвенная. И то этот человек понимает, что, наверное, где-то что-то не так было. В воспитании, в отрезке Маму не трожь, детства, блядь. может быть. И она эту говорила: сынок, прости, там, я виновата. Вот это было что-то такое там в прошлом интервью. Так а ты не хочешь, блядь, извиниться перед страной, перед людьми, сказать: да, извините, перед украинцами? Ты спасибо сказал, вы спасибо врачам тем сказали, которые вас лечили, блядь? Да. Вас лечили, Да. не резали, как ЧВК делает. Да, Have you said thank you once? благодаря врачей. Бля, зрабіце фотошоп ебала Шабузскага на Джейд Ванса, блядь, разбухшага. Я не знаю, З вось как, гэтага з сосіскай.
з ціскам сосиски от грудей. Я не понимаю, как они смогут простить вас, и можно ли это вообще, в принципе. И самое печальное то, что я вижу из этого интервью, что как минимум 50% из вас двух сидящих, ну, ни хера так и не поняли. Блять. Статистика от Шабуцких. Заместо того, как сказать, один из вас пидорасов, блять, подвойный пидорас, и он каже, 50% из вас двоих. Нихуя не разумею, блять. Ну, я тебе скажу, дружок, ты прав, война может быть длительная, история может быть разная, но это, то, что сейчас происходит, это поворотный исторический момент. Были разные отрезки у России. Россия сражалась с Францией, дружилась с Германией, со Швецией сражалась, дружилась с Турцией, было разное. Но сейчас Путин разосрался со всем миром, он один. Весь мир против него, цивилизованный мир. И он, боливар, этих двоих не понесет. И это вопрос уже не статистической вероятности, это вопрос времени. И я не знаю, верите ли вы в какого-то бога или не верите, но вы помолитесь, потому что вот здесь за этим столом и обменом ваша история, она не закончится. Это я просто говорю. Слишком много крови и слишком много, чтобы можно было подписать и сказать, извините, и перевернем страницу. И очень много людей с нашей стороны есть, у которых пострадали родные, близкие, кто-то потерял, тут братьев теряют. И эти люди, они не скажут, что, ребята, ладно, мы согласны это завершить. Это будет до конца, до победы. А ресурсы говорят о том, что победа тут путинско-лукашенская не получится. Поэтому вы, ребята, помолитесь. А конкретно резюмируя по вашей истории, как мне рассказали, как нам рассказали, вас никто не хочет менять. Вы нахер никому не надо. И ситуация складывается таким образом. Вы понимаете, да, к чему это идет? Поэтому я не буду вас заставлять, я не буду вас просить, но российская сторона на вас уже наплевала, наверное, в курсе вы слышали. Нет. Ну, значит, вам тут доведут местные, поэтому я могу вам предложить, могу, может быть, не знаю, посоветовать искренне, обратиться, наверное, к человеку, ну, чье гражданство в паспорте у нас написано, человека, которого, ну, наверное, ошибочно вы все-таки где-то в глубине души позиционируете как верховного главнокомандующего, хотя даже с правовой точки зрения это ошибка, это уже давно не так. Обратиться к нему и попросить, чтобы вас обменяли. На кого угодно, на бойцов полка Калиновского, на политзаключенных, на кого угодно. Потому что сейчас ваша судьба решается. И поверьте, ну, кормить вас здесь, держать, этого никто не будет. С учетом того, что вы сделали. Поэтому это мой совет вам, ребята. Удачи, извините, желать вам не буду. У меня для этого не хватит слов просто. Тогда хотелось бы обратиться к президенту Республики Беларусь. Блять, яны сапраўды под гэта подвялі. І просто ажно камеру ім уебала усунули. Я цяпер зразумеў, навошта гэты ракурс у прынцыпе існаваў. Александру Григорьевичу Лукашенку. Да, блять. К его заместителям, помощникам, как же охуенно. К всему органу управления нашей великой страны. Просим помощи, чтобы меня, Везунчика Максима Николаевича. Блять, як твое прозвище? Везунчик? Секунду. Везунчика Максима Николаевича. Секунду, блять. Чтобы меня, Везунчика Максима Николаевича. Блять, як у яго прозвище тут написано где-нибудь? Блять, не написали прозвище іхнае. Таму што калі ў яго прозвішча Везунчык, гэта ўжо гэта выглядае як пастанова, шчыра кажучы. І коллегу Георгиевич Андрей Андреевич. Георгиевич Андрей Олегович. Георгиевич. Обменяли Андрей на Пидорасович. военнопленных, которые сражались в интересах Украины, военнопленных, которые находятся, возможно, на территории Республики Беларусь, возможно, на территории Российской. Да, мне здаецца, іхні зварот не дайшоў. Вось чаму яго пасадзілі на бутэльку па выніку? Таму што зварот неправільна быў успрыняты. То бок, ну, наколькі я разумею, ён звяртаецца да ўлады ў нейкай невядомай мне Беларусі. Таму вось Лукашенко просто гэты зварот не пабачыў і адпаведна пасадзіў малютку па стрыгачу. Федерации. Либо некая педерация российская. Не ясно, до кого звяртаюцца.
либо органы, которые занимаются обменами, у вас, я надеюсь, ну, есть такие? Да. Чтобы вы связались с представителями батальона Костуся-Калиновского, полка Костуся-Калиновского, связались с их представителями и сделали обмен. Забрали на мою брудную задницу. равнозначный обмен на своих бывших военнослужащих. Если Бля, до речі, було б цікаво, коли він там виживе у турмі, послухати потім, де йому більше сподобалося. Ось в українському полоні ці у білоруській турмі. Гэта был бы материал сапраўды обмена не состоится, как сказали представители высокой данной якости организации, журналистской. может произойти все, что угодно. Высокой значности, То я бы бишь, сказал, В журналистской. данном случае, в данной ситуации не пасть лицом в грязь, просто забрать своих людей. Так, пасть, не пасть лицом в грязь, лучше пасть лицом в хуи Александра Георгиевича. Не знаю, насколько мы уже свои для вас, но я надеюсь... Пасть лицом на челюсть пахана на зоне. что вы нас заберете, то, что вы нас не забудете. Где-то мы поступили неправильно. Где-то, У так, нас а где-то своя и правильно. идеология. Правильно. У нашего противника своя идеология. Еще раз повторюсь, если мы вам нужны, мы очень просим, чтобы этот обмен состоялся и как можно быстрее. У меня все. До речі, А если он не состоится... До речі, цікаво, що з підарасом справа зробили. по Знаешь, что виніку. возможен вариант? Да. Возможно, Про підараса зліва все ясно. Там була новина, що його посадили, здається, на 7 год. На 7 год. Ой, бля, я уже под конец стриму починаю забывать полову слова. Як это называется там? Яго посадили на 7 год. Блять, як это по-беларуску называется? Семь год. Посадили на 7 год узмоцненага рэжыму. Вось, я уже забыл, про что я с самого початку пиздел. Головное, что я слово узгадал. Можно скончивать. Ответственности. Потому что ответственность — это такой же неотъемлемый атрибут любого нормального общества. Калёний? Не, я не про калёний, я менавіта про рэжым хотел узгадать слово, як ён называется. По-моему, узмоцнены. 7 год узмоцненага рэжыму. Это не только свобода слова, это не только гейна. Я казаў про тое, што вось пра гэтага вядома, а вось пра Чэлікса справа цікава было. Это ответственность за содеяние. Это один из столпов, на которых стоит любое нормальное демократическое правовое государство. И вам я очень советую в свободное время подумать. Я никогда не рожал и, наверное, не рожу, но думаю, это больно. Из того отрезка, как вы маленькие у своих мамок были, вот этот путь, в конечном счете, пока что для вас закончился тем, что вы пришли в мирную страну убивать людей. И мне кажется, наверное, где-то вы повернули не там. Я бы на вашем месте искренне об этом подумал. У меня тоже все. Позвольте еще добавлю, если есть возможность, по некоторым политическим моментам, если не согласны провести обмен Республикой Беларусь, чтобы это также состоялся обмен через Российскую Федерацию, также на тех людей, которые вы потребуете. Обмена меня через Российскую Федерацию отказываюсь, только Беларусь. Ой, бля. А яго ж абмянялі таксама, правильно? Бля, я вось зараз пасля стрыму
Пайду гугліць, што з імі адбыло. Ну, што з ім канкрэтна з гэтым Чалексам справа адбылося, які не захацеў уражку. Чалавек нешта ведае. У яго, здаецца, або больш досведу было, або лоб у яго не настолькі тоўсты. Ну, суть понятна, решать это будут другие люди. Но я думаю, вас услышат, ваш посыл. Здесь умеют слушать, даже противника. Есть какие-то... Ну, вось ты, мне здаецца, ты гэтага не прадэманстраваў, на жаль. Нету. Собеседник? Нету. Дякую ЗСУ за те, що я живий. Ебать. Ось это было моцна. Всё, спасибо за организацию интервью. Блять, ну сапраўды цікава, што таму што зразумейце мяне правільна, гэта таксама підарас. Просто ў параўнанні з підарасам злева у яго нібыта сапраўды, ну ягоныя вочы мне кажуць, што ён, я не памятаю пачатку інтэрв'ю, я не памятаю, як ён апынуўся ў Вагнеру. По-моему, там была такая гісторыя про тое, што ён, блядь, працаваў у Рашцы, а потым, тыпу, блядь, пра санкцыі ягоная праца закрылася ў пізду, і ён пайшоў у Вагнер, але я ўжо забыў, чаму менавіта туды, блядь. Наколькі ён там насамрэч добраахвотна апынуўся, таму што ягоныя вочы мне кажуць, што ён, блядь, сапраўды зразумеў нешта, дайшоў да нейкай высновы больш-менш сэнсоўнай на працягу гэтай вагнераўскай кампаніі, у адрозненні ад ягонага, скажем так, пабраціма, у адрозненні ад вось структуры чалавекападобнай, якая сядзіць злева ад яго. Вось. Так, даглядзелі відэа. Давайте... ну я хацеў яшчэ сказаць, што, в прынцыпе, я не аматар такіх відосаў, такіх інтэрв'ю. Я іх сам бачыў досыць мала. Мне ў пераказах хапіла такога контенту. О, Гена, прывітанне. Чэлік справа ад Шабуцкага Марк. Сябра Міколы Демідзенка. Неяк на кіеўскую базу ПКК прыязджалі бэндыкі качаць за пабітых шлёндар, якія страпонілі Марка. А потым ён мэкнуў і вырашыў адпомсціць. Ну, слухай, цікавая гісторыя. Просто ў кантэксце гэтага інтэрв'ю, ведаеш, мне цікавей і іншае, мне цікавей даведацца пра лёс Чалекса, які вось справа сядзеў, адзін з вайсковапалонных, які сказаў, што хоча выключна абменьвацца ў Беларусь, а не ў Расею, які ў прынцыпе сядзеў з нашмат больш панурым ебалам. Вось, а пра Марка, ну, хто я такі, каб судзіць людзей у форме, правільна? Я яго не ведаю, я не ведаю ўсіх абставінаў, да і мне не вельмі-то і цікава, то бок гэты Марк, ён там пару словаў сказаў за ўвесь відос. Шабуху мы і так ведаем, пра вайсковапалонных, пра аднога з іх мы ведаем, што ён сядзіць на бутэльцы ўжо у РБ, а пра другога я, напрыклад, ніхуя не ведаю, чым ягоны лёс скончыўся па выніку. Відос 2 гады таму быў зняты. Шабуха прыехаў жыць у Польшчу. Прынамсі. Вось. Ну, гэта што тычыцца лёсу людзей, якіх мы бачылі толькі што на экране. Пра іншых асабіста не ведаю. Тикс. У нас яшчэ ёсць з вами 20 хвілінак. Давайте тады паспрабуем паставіць наступнае відэа.
Пра іхні лёс не ведаю, але Лукашенко не вельмі гарыць жаданнем мяняць беларусаў з любых бакоў. Не, першага сапраўды абмянялі, не ведаю ці праз Лукашенко, ці праз расейцаў. Па выніку ён апынуўся ў Беларусі і сядзіць 7 год, будзе сядзець, нядаўна яму выдалі вырак, будзе сядзець 7 год узмоцненага рэжыму у РБ менавіта. Вось. Так скончыўся лёс ваяра вагнераўца з беларускім пашпартам. Текш. Давайте, у нас ёсць яшчэ трошки часу. Гэта відос мы даглядзелі. І наступнае відэа з першай чаргі гэта у нас інтэрв'ю, відос з каналу ТОК. Послухайте, Маўчаць, блядь. Называецца Дашкевіч. Якія мы вахлакі, ці вахлакі, не ведаю, што гэта за слова, самі ва ўсім вінаватыя. Зміцер Дашкевіч у ТОК. Вось, замоўлена, зараз скажу колькі, ці там цалкам. Замоўлена цалкам. Замоўлена, відос ідзе гадзіну 37 хвілінаў 45 секунд. Вось. Я думаю, мы яго пачнем сёння, а працягнем у наступны раз. Ну што ж, пагналі? Послухайте, не стало горш, стало лепш. В 2020 годзе нарадзіўся. Я так разумею, мы 1,5 гадзіны будзем слухаць хрысціянскі копіум пра тое, што 20-й год гэта наша перамога на нябёсах, што столькі людзей абудзілася, столькі людзей пакутае зараз, і гэта заебумба. 20-й год, ведаеце, гэта столькі пакутнікаў даў 20-й год хрысціянскай царкве. Як вы можете гэтага не разумець? Крос, назовите хочаце, беларускі народ. Лукашенко лагічны, заканамерны вынік неасэнсаваных курапатаў, нераскаянных злачынстваў камунізм. Не можна просто так сказаць: а, все, давайте подменяем, давайте сядем, тут будем обдыматься, все классно. Не классно. Вітаю сябры, мяне зовут Наста Роуда, вы на канале ТОК. І сёння наш госць, былы палітвязень, былы лідар Маладога фронту, а таксама знаны змагар у самым лепшым сэнсе гэтага слова, Зміцер Дашкевіч. Зміцер, вітаю. Прывітанне, Наста. Дашкевіч нядаўна сказаў, што у дзеяннях Пазняка мала любові прагледжваецца. Вось. У дзеяннях і словах, па-мойму. Або ў словах, не памятаю. Карацей, замала любові у словах Пазняка, таму што агентуру называе агентурай. Эх. Нарадзіўся ў Ельску, але першыя раннія гады правёў у Магадане, на дзіва. Ты помніш штосьці пра той час? Так, юрыдычна я нарадзіўся на Косаўшчыне, вёска Кушняры, суседняя вёска. Ну і пра форму гэта ж не індульгенцыя, можна смела хуясосіць, калі толькі гэта не форма з блакітнай вустрыцы ў шафе Марка. Такое асуджаць не паліткарэктна. Окей, разумееш, я то акурат, вось, напрыклад, калі звычайна людзі кажуць: нахуя ты сцябешся над былымі палітвязнямі або цяперашнімі палітвязнямі. Я кажу, гэта не індульгенцыя, але што я маю на ўвазе? Я маю на ўвазе, што часта палізняволенымі робяцца людзі, якія ў прынцыпе якія маглі несці пагрозу рэжыму Лукашэнкі не з таго боку, з якога прынята думаць. Вось, скажам, як Бабарыка, як іншая частка прарасейскіх, нават самых звычайных такіх мелкіх, дробных, руснявых хуесосаў. Вось яны таксама трапляюць у турму. Вось як гэты хуй, блядь, з Вагнеру, які патрапіў на 7 год турмы. Ён же ж, блядь, просто прарасейскі нейкі уебан. І ён нясе пагрозу рэжыму Лукашэнкі,
праз тое, што ён прарасійскі, таму што калі Беларусь далучыць да Расіі, Лукашенко фактычна страціць сваю ўладу. Ось, адпаведна, для мяне сам статус палізняволенага ніхуя не азначае, таму што палізняволены можа быць, там цэлы спектр. Палізняволены можа быць вось чалавекам на гэтым спектры ад руснявага підараса да нацыянальна арыентаванага чалавека, кансерватара, тыпу, там, не ведаю, Пазняка, хаця Пазняк не сядзеў, ну, скажам, умоўна, Пальчыс ці той жа Дашкевіч, там цэлы спектр. Калі мы кажам пра вайсковых, і зноў ж такі, вяртаючыся яшчэ на хвілінку да палітвязняў, палітвязні, яны збольшага не прымалі нейкіх канкрэтных крокаў для таго, каб змяніць сітуацыю ў Беларусі. Часцей за ўсё гэта проста людзі, якія выйшлі на пратэст, якія выйшлі на палітычную дэманстрацыю. З майго пункту гледжання, палітычная дэманстрацыя ў дыктатуры – гэта выйсце на плошчу з просьбай трахнуць нас у задніцу. Вось. То бок гэта не дасягненне ніякае. І гэта нават не магло быць патэнцыйна дасягненнем. Таму што ў дыктатуры выбары і пратэсты яны не працуюць. Вас проста ўсіх адпіздзяць. І выходзіць у чарговы раз дэманстраваць гэта неяк недарэчна, на мой погляд. То бок тут проста аніякага профіту ад гэтых палізняволеных не было нават у тэорыі. А калі мы кажам пра вайсковых, вайсковыя гэта ўсё ж такі людзі, якія ваююць, якія ахвяруюць сваім жыццём дзеля таго, каб ратаваць іншае жыцце. Я разумею, што ва ўмовах Украіны часта гэта не зусім так працуе. Але я, як цывіл, як чалавек, які не мае абсалютна ніякага аўтарытэту для таго, каб асуджаць людзей у форме, стараюся гэтага звычайна не рабіць. Але я думаю, ты са свайго боку маеш тую самую індульгенцыю на тое, каб канфліктаваць з якімі заўгодна вайсковымі ці людзьмі, якія лічаць сябе вайсковымі. Не маю нічога супраць. Так, па гэтай прычыне цяпер і Дашкевіча не можна асуджаць, не паліткарэктна. Я вось, дарэчы, не знаёмы амаль з лорам Дашкевіча. Мне на Дашкевіча заўсёды было похуй. На Дашкевіча, блядь, на Севярынца, на Пальчыса. Вось гэтая каманда досыць сумнеўная, што па поглядах, што па іхнім унёску ў змаганне з лукашызмам. Я, шчыра кажучы, не разумею гэтага ажыятажу, але адначасова з тым, мне похуй. То бок я нават не разумею жарту пра асуджаць, пра паліткарэктна. Я асуджаю толькі піздаболаў і людзей, якія іншых людзей падстаўляюць пад тэрміны, руйнуюць лёсы іхнія і жыцці проста дзеля сваіх нейкіх палітычных амбіцыяў ці нейкіх эфемерных ідэяў па тыпу таго, што вось, напрыклад, 20-й год вядомы эканаміст і аналітык палітычны Сергей Чалы называе хрысціянскім эксперыментам. Вось, я думаю, што калі б людзям у 20-м годзе распавядалі масава, што яны удзельнічаюць у хрысціянскім эксперыменце, жадаючых пратэставаць і выходзіць за сваіх палітычных лідараў, у народу было трошкі менш. Косава, там ляжыць мой прадзед, мы знайшлі яго на магілу. Мусіў я нарадзіцца на Калыме, а нарадзіўся раней часу ў Беларусі. Бацькі тады працавалі на Калыме. Ну, я памятаю снег, гор, кедр нейкія, трошкі дзіцячы садок, так? Што для цябе значыць Беларусь? Беларусь цяпер для мяне гэта яшчэ больш выразна зразумела. У выгнанні Беларусь гэта беларуская мова. Чаму ў Беларусі так мала людзей размаўляюць па-беларуску кожны дзень? Шмат гадоў нас вырызалі, нішчылі. Шмат гадоў мы самі выракаліся. Я думаю, нельга казаць і зводзіць усё толькі да таго, што ёсць нейкая знешняя сіла, якая нас вынішчала. Літоўцы размаўляюць. Так, Яна піша, ты ўсё верна кажаш, але калі ёсць нейкі крэдыт давера праз форму, які не надае магчымасці крытыкаваць, тады лепей і не ўзвышаць неяк.
бо на гэтым якраз розныя маркі і кукалчукі ў форме паразітуюць. Гэта праўда, але я лічу, што гэтым пытаннем павінны займацца або вайсковыя, або хаця б украінцы, або хаця б, ведаеш, якія-небудзь рэпрэзентанты вайсковых. Я просто стрымер, блядь, я на гэта гляджу збоку і вельмі не ў кантэксце. Ведаеш, калі я абсіраю палізняволеных, я магу мець абсалютную перакананасць 100%, што нават калі я абасру чалавека, які мне, напрыклад, у асабістым кантакце, у асабістай размове мог бы спадабацца, гэта ўсё роўна не крытычна, таму што, гэта проста нейкія рандомы, проста людзі, якія былі незадаволеныя рэжымам Лукашэнкі. Так яны селі. Гэта не дасягненне, і іхняя палітычная дзейнасць гэта таксама не дасягненне. То бок я, калі патраплю нават у самую, блядь, балючую кропку кагосьці, я магу быць упэўнены, што я не пашкоджу чалавеку, які зрабіў рэальны ўнёсак у барацьбу. А калі я патраплю, блядь, у самую балючую кропку чалавека вайсковага, пра якога я буду думаць, што ён хуесос, а ён насамрэч не хуесос, гэта патэнцыйна нашмат большы нейкі грэх на мяне накладае. Не ў хрысціянскім значэнні гэтага слова, а ў такім больш агульным. То бок, выражаючыся ў двух словах, палізняволеных я пакрыўдзіць не баюся, а вайсковых сапраўдных баюся. Вось і ўсё. Размаўляюць на сваёй роднай мове, іх таксама вынішчалі, іх таксама высылалі, іх таксама вывазілі. Яны захавалі мову некалькі мільёнаў чалавек, дзяржаўнасць, незалежнасць, самастойнасць. У Янкі Брыля ёсць такі вельмі круты допіс у кнізе ўспаміну. Самі мы вахлакі. Кажа, прыхожы ў нейкі там музей, здаецца, он прыходзіў, Літфонд, беларускі пісьменнік у Беларусі, яму кажуць: пішыце заявленне па-рускі. Ён кажа: я сідаю і пішу заявленне па-рускі. А потым выходжу і думаю, якія мы вахлакі, самі мы ва ўсім вінаватыя. У любой праблемы ёсць два чыннікі, адзін знешні, другі ўнутраны. Часта мы схільны ўсё зводзіць да знешніх чыннікаў, да знешніх праблем, каб апраўдаць тое, што мы самі вінаваты у тым стане беларускай мовы, які ёсць цяпер, мы вінаваты самі. Калі чалавек кажа: я люблю Беларусь і я люблю беларускую мову, а на ёй не размаўляе, гэты чалавек у лепшым выпадку хлусіць. Это тое ж самае, што жонцы, каханай жанчыне сказаць: я цябе кахаю, а там я не цалаваць і не дарыць ёй кветкі. Любоў, яна патрабуе дзеяння. Калі яна не мае дзеяння, то гэта хлусня. Як ты стаў такім цвёрдым беларусам? Калі казаць пра беларускую мову, гэта, канешне, было цяжка. Я памятаю, як мы раслі ў школе. Раней быў мяккі беларус такі, ведаеце, можна было сціснуць у руцэ, як свінец, мяккі метал такі, а цяпер проста цвёрды напітаўся жалезам. Рос я у невялічкім гарадку Менскай вобласці Старыя Дарогі, і мы лічылі беларускую мову калгаснай. Я памятаю такія адносіны у школе да беларускай мовы, яна лічылась калгаснай. Хоць па сутнасці это такі невялічкі гарадок, там все завязана на вёсках, і гэта неяк высмейвалася. Нас правучалі так, брыдзіцца. Нехта брыдзіўся, нехта ігнараваў, нехта ненавідзеў. І потым, толькі калі я ўжо далучыўся да маладога фронту, убачыў людзей, якія размаўляюць па-беларуску. Іх ніколі не бачыў чалавека, пакуль не далучыўся да маладога фронту, чалавека, які размаўляе па-беларуску. Я не бачыў ніколі. Пастаянна, можа там быць на уроках беларускай мовы, літаратуры. Нават бабуль, дзядуль? Напэўна, бабулі, дзедулі неяк размаўлялі, я не магу згадаць іхнюю мову. Ты ведаеш, яны памерлі рана, бабуль, дзедулі, калі мне было гадоў, напэўна, каля 10, і у мяне не адбілася ў памяці, як яны размаўлялі. Натуральна, яны не размаўлялі па-расейску, на той расейскай мове. Калі я ездзіў зараз
на радзіму сваю Косаўшчыну, па вёсках, дзе там мая родная. Калі раней вёска была карніцу і Беларусь. Так, пра Дашкевіча тлумачэнне. Ён дабравольна перайшоў у статус, які выконвае самыя брудныя наказы адміністрацыі. Не праз выбар швабра або смерць, а праз зацягі, праз якія большасць годна праходзіць. Што такое зацягі? Я не разумею, я не валодаю. Ведаеш, я не Владимир Мацкевіч, і, магчыма, мне не хапае турэмнай тэрміналогіі. Што такое зацягі? Брудная праца на адміністрацыю, гэта атрымліваецца, ён быў гэтым... як жа гэта у турэмнай тэрміналогіі-то? Хто яшчэ глядзіць стрым, можаце паясніць? Як называюцца? Гэта ж не чэрці, па-мойму. Чэрці гэта тыя, каму самім падабаецца, каб іх у задніцу трахалі. Ці не? А ёсць менавіта супрацоўнікі з адміністрацыі. Як яны называюцца-то? Не памятаю. То цяпер прыязджаюць, і там мае дзеткі там 6 годзікаў папраўлялі іх. Не сахар, а цукар. Вёска яна размаўляе па-расейску. На вот радзіме Касцюшкі. Таму шлях быў таксама цяжкі, і шлях, напэўна, быў такі, як Брыль апісвае, самі мы вахлакі. У Менску было такое, я іх называю выпрабаванне маршруткай. Не ведаю, ці зараз шмат маршрутак ездзіць у Менску. Ты сядзіш у маршрутцы. Табе трэба сказаць, спыніцеся, калі ласка, на наступную прыпынку. Ты разумееш, зараз вся маршрутка павернецца і будзе на цябе глядзець. Ты ёрзаеш на гэтым крэсле, остановитесь на остановке. Выходзіш і думаеш, как это паскудзіна, да? Самі мы вахлакі. Канешне, гэта цяжкі шлях. У Беларусі, дзе доўгія гады вынішчалася все, дзе доўгія гады... Піша, не гані. На каго не гнаць? Не ганіце, гэта ты да пасажу пра Мацкевіча. Слухайце, гэта вы тут знатакі турэмшчыны, а я не сядзеў нават ніколі, нават на сутках. Таму я зусім зялёны. Ды ганьбілася ўсё, дзе фактычна, я лічу, сёння адбываецца генацыд беларускага народу, гэта вельмі цяжка. Тады было цяжка і, напэўна, зараз цяжка. Але ты разумееш, што гэта трэба зрабіць. Ты мусіш зрабіць над сабой высілак. Гэтага не хочацца людзям рабіць. Людзі, і тым больш ты, якія пра сябе нешта заяўляюць. Ну, петухі, ён пайшоў. Ой, блядь. Дзякуй за інфармаванне. І прыходзіць да беларускамоўнай дзяўчыны і не могуць. Не, ну глядзі, пеўні гэта людзі, якіх прымусова ставяць у нізкі статус, а чэрці гэта якія добраахвотна ідуць. Так, ён перайшоў у статус прыніжаных пеўняў, каб жылося на зоне камфортней, ды выйсці раней. Дык можа лепей тады было і не пачынаць яму гэты шлях пра чарцей. Ну глядзіце, у петухі, у пеўні немагчыма пайсці. Пайсці можна ў чэрці, а ў пеўні можна, тыпу, не веду, пагадзіцца там. Хаця, зноў ж такі, не вельмі ясна, пры чым тут адміністрацыя. Тыпу, для пеўняў запеўняюцца нейкія асаблівыя ўмовы, і хацелася пачуць якія-небудзь доказы, або хаця б спасылкі, таму што я ж ніхуя не чытаў. Усё наперадзе. Окей. Ты маеш на ўвазе наперадзе ў гэтым інтэрв'ю? Я яго не глядзеў. Я, ў прынцыпе, нічога не глядзеў пра Дашкевіча. Дарэчы, я думаю, мы будзем скончваць ужо на сёння. Так.
Я думаю, мы будем скончивать, потому что мы уже стримим 6 годин. 6 годин. И я подстамился. Текс. А тым часам у Беларусі уваскрос Христос. Так. На тыдзень пазней. Спазніўся беларускі Христос. У параўнанні з польскім. Так, штосьці я хацеў... я хацеў тайм-код запісаць. 609. 609. Текс 09. І до конца. Паглядзім у наступны раз. Я жартую, Володя. Я не разумею бумерскіх жартаў. І турэмных жартаў я таксама не разумею. А яшчэ я не понимаю. Вось. Офігенны стрым. Дзякуй, дзякуй. Дзякуй за дзякуй. Вось, ну што ж, шаноўнае гаспадарства, будзем ужо закругляцца. Дзякуй усім, хто данаціў сёння. Дзякуй усім, хто пісаў паведамленні. Дзякуй усім, хто проста глядзеў нашу трансляцыю. Стаўце падабайкі, шэрце. У тым ліку тыя, хто будуць глядзець гэты стрым у запісе. Подписывайтесь на YouTube, на Twitch, на Kik, на Телегу, на Инсту. Долучайтесь до серваков у Дискорде. Подписывайтесь на Patreon. Там есть как бесплатные, так и платные. Хутчэй, правильнее было б сказать, як платные, так и бесплатные подписки. Платные подписки дают пэўныя бонусы, со списком которых я вам раю ознайомиться. Вось. Здаецца, ўсё сказаў. Вось. І прыходзьце на наступныя стрымы. А на сёння ўсім дзякуй і да пабачэння. Давайте.